Так. Усім прывітанне. Вітаю ўсіх тых, хто ўжо паспеў далучыцца. Вы знаходзіцеся на нашым традыцыйным, у гэты раз традыцыйным стрыме, але на нетрадыцыйнай пляцоўцы на Ютубе, таму што ў нас у мінулы раз было цэлыя два стрымы на Твічы, адзін з которых вы вельмі добра ведаеце і будуць ведаць усе яшчэ вашыя дзеці і ўнукі. Стрым з Паўлам Усавым, які адбыўся ў панядзелак. Хто яшчэ не бачыў хайлайт, можаце пабачыць яго на канале. У тым ліку звяртаюся зараз да людзей, якія глядзяць, дапусцім, сённяшні стрым не анляйна ў запісе. Гэта сапраўды варта вашага часу, я так лічу. Тэкс. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Зараз я возьму сабе чат у асобным акне. О. Так. Так, яшчэ адна рэч. Мне ж трэба адчыніць спіс замоўленых відэа, заказаных і, дай бог, каб не заказаных. Тэкс. Google Doc. Трымайце ў чаце. Я нагадваю, што ў нас фактычна чэргі ўсе пустыя. Адзіны такі банк, скажем, на якім ляжаць грошы, гэта банк Пазняка. Там ляжыць $5. Банк Пазняка дзейнічае такім чынам, што вы можаце закінуць мінімальную суму з донатам, закінуць відос з Зяноном Станіславовичем, і просто да вашага донату дакідваюцца тыя грошы, якія ляжалі дагэтуль у банку. Толькі не забывайце, прашу вас, напісаць, па якой чарзе. Дарэчы, наконт чаргі, так, гэта мы зараз замацуем. А наконт чаргі, мне ж трэба донаты ўключыць, і яны працуюць, я спадзяюся. Перад стрымом забыў затэсціць. Задонатьте хто-небудзь на Streamlabs. Затэсцім, працуюць донаты ці не. У мінулы раз ахуительна атрымалася затэсціць, таму спадзяюся, ў гэты раз таксама не расчаруеце. Тэкс. Іначай мне прыйдзецца проста глядзець відосы з нулявой чаргі альбо збіраць канфу. Дарэчы, наконт конфаў, наконт новых фарматаў у нас... Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Супер. Ну-ка. Так, прыхільнік Шабухі заданаціў $4. Дзякуй табе за донат. Працягваю той відос Шабуні з тайнай барлогай беларускага Леніна па першай чарце. Таксама прашу дадаць банк Шабуцкага. Банку Шабуцкага не будзе, прабач. Мне маё жыццё дорага яшчэ. Тэкс. $4 на відос з тайнай берлогай. Адзін не магу шукаць цяпер. Ты хоць спасылку даслаў. Я ж ужо выкінуў гэты відос са спісу. Трэба гугліць. Так, тайная берлога. Блять. Добра, што я на Ютубе гэта гуглю, разумееце.
Потому что, калі б я ў гугле забіў тайная берлога Ленина, то... Один толькі Езус ведае, што мы маглі б там знайсці сярод бязбожнага контенту ёбаных анімешнікаў. Тэкс. Я знайшоў гэты відос. Я яго для зручнасці закіну яшчэ і ў чаргу. Дарэчы, ты напісаў па якой? Ну там по-любому... А, так напісаў па-першай. Па-першай, гэта ў нас $4, яшчэ 40 хвілінаў. То бок, зараз у нас тайм-код 27:30 плюс 40. Гадзіна 7 хвілінаў 30 секунд. Так. Вось. То бок мы глядзім зараз 40 хвілінаў шабухі. Каму такі расклад не падабаецца, прашу альбо плаціць грошы, альбо ісці нахуй. У нас звычайна толькі такія выбары на стрымах адбываюцца. Такая у нас дэмакратыя. Дарэчы, вы так і не напісалі, наколькі добра мяне Стыдно и чуваць. больно. Опа. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Вось. Бачыце, працуе. Стрымлабс таксама працуе. Так, ты зачапіў маю радзіму. Ты зачапіла маю радзімую, гэта подла, звару бульбу і табе запіхаю далей у горла. За стэрэатыпы я разнясу цябе ў трэскі. Понедельник дойдет до Дорошенки. А? Як вам? Пишите плюс у чат, хто лічыць, што я мог бы без ніякіх перашкодаў зрабіцца найвядомейшым беларускім рэперам. Текст. Давайте знойдзем гэты донат зараз. Музычная пауза. Заданаціў $1 по другой. Так. Пачынаем збіраць жніво ад гойчыкаў. Як спявала Maybe Baby. По-моему, гэта была Maybe Baby. Гойчик, гойчик, почему такой скромный? Вот, это про вас, подарство. Так. $1 по другой. Так, видос цалкам замовленный, давайте. Это мы поставим на паузу. На паузу. Міцкевіч, так. Вядомы беларускі пісьменнік. Спадар Мацкевіч. Так, уключы шабуху заебаў. Не, шабуха будзе пасля таго, як мы паглядзім наступны відос. Так. Блять. Секунду, тут засталася канфігурацыя з мінулага стрыму, калі я спрабаваў пужаць вас відосам з Шарэнды Панасюк. Так, секундочку. Видосик. Так, видео с каналу Нейродюбель. Архивы. Называется Нейродюбель. Партизаны летят. Самый первый клип. Так, партизаны отлетели в космос. Давайте. Давайте будем глядеть. Разом с доброй музыкой. Белорусский пан Гурный Радюбель амаль поменял стиль и заиграл Охуенно. хардкор. Выпустил новый акустычный альбом «Гойки на мотоциклах». Удивил нас в этом альбоме. Чему? По-перше, альбом вельми долгий, 88 хвилин саунда. По-другое, ён призначены... Адчуваеце ахуительность гэтага відэа? Тамой насычаны рознымі жатачкамі славейскага фальклору. А па-трэцяе,
Па-трэцяе, ён напісаны ў традыцыі... Это як спявалася ў адным вядомым, блядь, пупе. Не пупе, у адным вядомым рэчым міксе. Тихо! Fuck you! Відос ціхі, правда, блядь? Ніхуя сабе. Свободного копирайта. Это значит, что на фотограмме так само и было написано. Любой человек может распространять... Што я з гэтым зраблю-то нахуй? Ну такі відос. Ён на максимум выкручаны. Я могу, конечно, дадаць тут, але по ідэі я не буду яго чуць. Напрыклад, калі паставім вось так, скажем, 200%. Ну, для вас ён будзе гучнейшы, для мяне ніхуя. Дерево, руки, как ветки, сочные корни бегут по земле, руки возносят тяжелые. Охуительно просто. Светится коровью и на стене. Я слухаў, нормально было. Секундочку. Вот это называется нормально. Радостно бледные руки горят, лес рубят, партизаны летят, А тут, блядь, походу нейкага партызана, які павінен быў гук нормально зрабіць, зарубілі нахуй. Таму слухаем так, як ёсць. партизаны летят, лес рубят, партизаны летят. А, до речі, ви ж не бачите. Я забираю свои наслаждения, ложусь без тебя, насколько вино ударным напором мое поколение на чистую землю кладет асфальт, гнется камыши, деревья шумят, лес рубят, партизаны летят, лес рубят, партизаны летят, лес рубят. Партизаны летят, партизаны летят, партизаны расцветали яблоки, груши, поплыли туманы над рекой. Я выезжаю на своей Катюше, да, я вовсе не герой. Гнется камыши, деревья шумят, радостно бледные руки горят и лес рубят. Партизаны летят, лес рубят. Партизаны летят, лес рубят. Партизаны летят, рубят. Партизаны летят, летят, летят. Партизаны летят, партизаны летят. Гэта быў гурт Нейрадзюбель сваёй новай песні з альбома «Бойкі на матацыклах».
Вось і ўсё. Добрай вам музыкі, панове. Дзяўчыначка симпатичная. Текс. Давайте я назад приберу моцнасць гуку на 100% замест ахуительно. Так, пачалося навучанне ва універсітэце. Цяпер у нас замест атрымліваецца. Значит, что я хотел сказать? Дык вось, гэта той самы відос з катэгорыі «Вы ахуееце ад таго, чым займаўся Максім Шабуцкі ў маладосці». Так, тут у чаце пісалі, што гэта самая музыка, мелася на ўвазе, я так разумею, тая самая музыка, якая грае ў галаве Шабуцкага. Так, гэта менавіта той фактар, які дазваляе яму здымаць свае ахуіцительныя ролікі, якія потым мы глядзім усім беларускім ютубам і твічом аднаразова. Текс. Пишите свои паведамленні, я там гляджу, люди набеглі. Пытайце што-небудзь, цікаўцеся. Пра палітыку, там, пра адукацыю, пра навуку, пра неўрабіялогію ў прыватнасці. Вось. Просто прапаноўвайце якія-небудзь тэмы для абмеркавання. Пішыце, як вашыя справы. Я буду ўсё чытаць. Пішуць, спадабалася? Ну, канешне. Канешне, я як галоўны аматар і амбасадор, насамрэч, Максіма Шабуцкага ў інтэрнэце не мог не заўважыць такі музыкальны геній, як тое, што мы толькі што глядзелі з вами. Так, мне нічога не цікава, я хочу паглядзець Шабу. Я разумею твоё жаданне паглядзець Шабу. І мы гэтым зараз і зоймемся. Толькі я ўжо пачынаю хвалявацца за твоё здароўе, разумееш? Цябе ўжо нічога ў гэтым жыцці не цікавіць. Вось ведаеш, ты гатовы адсмактаць за контент Максіма Шабуцкага, спадар Hello World. Таму што калі ты гатовы адсмактаць за штосьці, то гэта сведчанне таго, што ў цябе з'явілася залежнасць. Да гэтай пары ўсё нармальна, як бы. Але калі ты ўжо смактаў за Шабуцкага, то у мяне для цябе благія навіны, так бы мовіць. Текс. Ну што ж, у нас відэа з каналу Максім Шабуцкі называется «Тайная берлога беларускага Леніна». Мы працягваем прагляд. Але яно ўсё яшчэ не замоўленае да канца. Таму жадаючыя могуць прычыніцца. У нас замоўлена да 1 гадзіны, 7 хвіліны і 30 секунды. Вось. Там яшчэ каля 42 хвілінаў трэба да канца, каб было. Вось гэта па першай. Дарэчы, у вас ёсць магчымасць выратаваць мяне ад гэтага кашмару, блядь, і замовіць мне нешта цікавейшае на прагляд. І у вас гэта можа атрымацца досыць танна, таму што ўся другая чарга пустая. Вось. Ну, вы зараз гэта бачылі. Хвіліну таму, калі мы слухалі музычку па другой. Добра, давайте приступаем. Біяхакерская лекцыя ад Максіма Максімовича Шабуцкага, блядь. Отлично. Так, это, націскайце на эмоджи, кидайце рэакцыі, гэта ўсё ухваляецца, насамрэч. Так, что еще тебе рассказать? В 2 словах тут прикол хотел про Витебск рассказать. Блять, колькі ў яго надрукаванай хуйні па ўсёй кватэры раскладзена. Я тебе покажу сразу. Я не здзіўлены нават, калі б ён, дакладней не так, я б не здзівіўся, калі б ён зайшоў нам паказваць свой унітаз, і там тупа на араматызатары, я не ведаю, як ён называецца, втулка ебаная вось гэтая. Там замест просто сіняй хуйні раздрукаваны там твар Лукашэнкі, Пуціна, Максима Тайсона, блядь. Вось. Каб сраць было прыемней трошки. Хаця не ведаю, по-моему, калі твар Лукашэнкі набіць на ўтулцы, то галной будзе пахнуць яшчэ больш.
Этот, вот мой Витебск. О, ну все. Я спадзяюся, гэтую хату обклали, блядь, гексагеном и подорвали у пизду. Вот я тут на Ленина живу. Вот так вот у меня это выглядит. Вот это мой карниз. Сейчас я закурю. Вот это мой карниз, видишь, тут магазин. Вот я тебе сейчас сниму. Вот он длинный карниз. Он пошел в две стороны, да? Блядь, хто зараз у Витебску живе? Стыдно и больно. О, Стыдно и больно. Стыдно и больно. так, спадарства. Прыйшла ратавальная брыгада у выглядзе карыстальніка з нікнеймам ратую ад шабы. Заданаціў $1 па другой. 2 спасылкі ажно. Я так разумею, там зараз будзе Ігор Віхаркоў. То бок калі мяне ратуюць ад чагосьці такога, блядь, то абавязкова яшчэ крынжовейшай хуетой. Ну-ка. А, не, зноў малады Шабуцкі. Ну-ка, давайте. Прыабшчымся да клясыкі. Тэкс. А, по-моему, нам гэта замаўлялі ўжо. Ну, неважно, паглядзім яшчэ раз. Так, толькі дастасаваць трэба. Опа. Так, значит, у нас видео с каналу Neurodubel. Называется Нейродюбель «Ничего на свете». Глядим. Ничего на свете больше нету, ничего на свете больше нету, ничего на свете больше нету. Кроме видосов Шабуцкого. Ничего на свете больше нету. Ничего. И за это ничего не будет. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, я. Больше нету. Шабуцкий. Ничего на свете больше нету. Шабуцкий. Ничего на свете больше нету. Ничего на свете больше нету. Ничего на свете больше Ленин. Ничего на свете больше нету. Ленин. Ничего на свете больше нету. Ничего на свете больше Ленин. нету. Ничего на свете больше нету. Бело, русский Ленин. Максим Шабуцкий, Максим Шабуцкий, Максим Шабуцкий, Максим Шабуцкий, Максим Шабуцкий, Максим Шабуцкий, бу-бу. Еще один дубль Я давайте. считаю, что мне надо оставаться с насосом, потому что вас потом... Цудоўная кампазіцыя. Так. Але была яшчэ одна. Секундочку. Блять, не то. Во. Так, и другая композиция. Так само з нейродюбель тема называется «Крутой». Композиция «Крутой». Давайте, гэта мы, здаецца, яшчэ на стриме не чулі такое. Погнали. Давайте танцуем, ушате. Танцуем, ушате. Бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня.
бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, но почему я не крутой? Но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня. Я любил за 3 рубля за виды проездной холодной лаской до утра. Не хочешь, чтобы ему дубля. Она оставила меня, но почему же не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В сортире залитом водой Наташа бросила меня, Наташа бросила меня, но почему я не крутой? В Почему? сортире залитом водой Наташа бросила меня. Блять. Наташа, блять. Сука. Дзякуй за відос. Дзякуй за музыкальную паузу чарговую. Але, на жаль, такі контент каротенькі ён нас ад містера, блять, нуарнага дэтэктыва Шабускага не ўратуе. Таму мы вяртаемся з вами у Віцебск. Вяртаемся з вами ў Віцебск на вуліцу Леніна. Вось. Хто зараз у Віцебску знаходзіцца, чекайце, блядь, нясіце кветкі пад гэтыя вокны. Вот она, Ленина, пошла улица. У нас милиция ездит, блядь, с ними. Блядь, реально, я б з большим задавальненнем паглядзеў бы які-небудзь трэвел-влог Чаабускага. То бок вось як у ежы Сармата было, то бок я там крочу по Віцебску, крочу по Менску з усялякімі ментаўскімі каментарамі, тыпу вось, а тут я, блядь, служыў нахуй. А там у гэтым КТБшным будынку я срам. А тут у МВД, блядь, мяне ўпершыню пазбавілі анальнай цнатлівасці. Ну, нешта ў такім кшталце. Так. Якое твоё рыл меркаванне пра тое, што ты пачуў? А што я пачуў? Ты пра музыку? Да не ведаю, ну... Звычайная нейкая панкуха ад беларусаў расейскамоўных. Не знайшоў там нейкай асаблівай мастацкай каштоўнасці. Пра Віцебск, так... Ну, я кажу, як бы... Ну, панкуха. Я просто такую музыку перастаў слухаць у пэўны момант свайго жыцця. Я амаль не слухаю ніякага панку. І, ў прынцыпе, мяне пачалі прывабліваць больш цяжкія жанры таго ж металу ці, ў прынцыпе, року. Не ведаю. Не ўстаўляе. Вось у параўнанні да таго, што мне замаўлялі, скажам, што мне замаўлялі на папярэдніх трансляцыях на праслухоўванне. Быў цэлы альбом, я забыў, як называўся гурт. Дрыгва, здаецца. Вось это была топовая тэма. А тут, ну, панкуха, блядь, ну, гэтую хуйню можна кліпаць бясконца. То бок, калі ў гэтага гурта у Неўрадзюбеля не 500 альбомаў, то я не разумею, блядь, это музыка, як у Егора Летова, блядь, якую можна аднаму напісаць адначасова, блядь, і барабаны, нахуй, і гітару, і вакал, просто потым зрабіць выгляд, нібыта гэта ўсё у адну дарожку. Так, скліпаць, нібыта гэта гурт нейкі граў, усё. Гэта можа адзін чалавек усё рабіць. А насамрэч. Параноид. Так, што параноид? Вось. Вось у Егора Летова, блядь, 1000 недзе альбомаў. Ну, 1000, окей, 1000 кампазіцыяў. Калі ў Неўрадзюбеля іх не 1000, то гурт хуйня. Вы павінны разумець. Так, у сэнсе Iron Man. Iron Man мне замаўлялі ад Godstower кавер. Гэта таксама было няблага. Але мне замаўлялі альбом цэлы Дрыгвы.
таксама. Ён ішоў недзе 40 хвілінаў. Махаем. Там про змею, блядь, про злого пеўня, там усялякія такія народныя, карацей, народная фальклорная творчасць беларуская. Революционно, Про свинью Кузьму, там все такое. блядь, рукой помахаем товарищам. Скоро мы тут будем, подожди, Ленина это взрывать, блядь. Ну, не в прямом смысле. Что хотел рассказать прикол. Смотри, видишь столб? Вот он рядом со мной, тут 3 метра буквально. Видишь? Ты ўжо яго замінаваў, правильно я разумею. Для флагов. Блізка гэтага столбу, блізка гэтага слупу беларусы больше не ездим. Флагштоки вешают. Ну, не флагштоки, флаги вешают, когда праздники. А ты туда насрал, вот, блядь. Ну, я уже подержу так революционер. панорамную съемку, потому что, ну, лучше, чем, наверное, на мою физиономию смотреть. Так вот, тут перед ноябрем, перед 7 ноября, был такой прикол, ездили машины. До рэчы, хто на трансляцыі, ставце падабайкі, там рэпосты рабіце, распавядайце сваім сябрам, сваім бацькам, сваім дзецям, паказвайце, каб яны з маленства прывучаліся глядзець мае стрымы, данаціць, каб рэфлекс у іх выпрацаваўся. Ведаеце, як у эксперыменце з маленькім Альбертам, ці як ён там называўся, вотсонаўскі. Вешали флаги. И тут мужик на кране как раз вешает флаг, а я курю. Вот тут, ну, видишь, несколько прям несколько метров от меня буквально. И мужик вешает флаг, а я что-то, ну, знаешь, только проснулся вечер, как бы, ну, у меня график сбит, режим. И я у него спрашиваю, говорю, что-то, ну, знаешь, тут 2 метра друг на друга посмотрели. Я у него спрашиваю, говорю, здрасте, говорю, а что вообще за праздник? Что-то я тупанул так. А тут, ну, 7 ноября. Он на меня так посмотрел, задумался на секундочку. Говорит, молодой человек, когда-нибудь, говорит, что-нибудь про революцию вообще слышали? Я чуть не поперхнулся. Когда-нибудь про... Ну да, слышал тут. Ого-го, вось іде анон. Блять, перед тобой. Ну адразу, як глядзіш на ебала Шабускага, тут, блядь, з рэвалюцыянерам не пераблытаеш насамрэч. Дакладней наадварот. Як бы адразу зразумела, з кім ты маеш дачыненне-то, блядь. Русский Ленин стоит, блядь, слышал когда-нибудь про революцию? Ну так прикольно получилось. Привитание, меня зовут Белорусский Ленин, а вас я. Вот лежит план Багратиона, и тут мужик спрашивает. Видишь, прямо передо мной так, и живу на Ленина, да, и тут революционные флаги, ну вот как тут не делать? Да? Мне кажется, тебе вы про революцию что-нибудь чули, а ты починаешь такие, не, насамрэч тая рэвалюцыя была неправільная. Глядзі, у мяне вось на падаконніку, карацей. Флян Багратыён 2020. Судьба сама. Вот что вы будете святкаваць, блядь, праз пару десяткаў год. Это у меня напротив, это лицей какой-то. Да, реально, про 100 год у беларусаў паўстане пытанне заносу помнікаў нахуй Максиму Шабускаваму. Я не жартую зараз абсолютно. Или колледж, или лицей, не знаю. Тоже тут, ладно, расскажу тебе, коль уже приколы. Видишь, вот эти... Давай, расскажи прикол. Нам мало было приколов, расскажи, коли ласка. На первый, на втором этаже. Вот эти 1, 2, 3, 4. Вот над Это, до речі, Витебское метро перед вами. подсветкой, которая... И оно такое, так. Это спортзал у них. Я, короче, очень часто наблюдаю такую картинку. Вот утром, когда ложусь, там в 8 часов утра ложусь спать. И там в этом зале зал убитый, там, ну, это Беларусь, детка, тут все, ну, все нищие. Зал убит, в хлам убит. И единственное там Здогадайтесь, кто его забил. с инвентаря 2 какие-то стенки шведские, все, больше ничего нет. И вот один физрук стоит посредине зала, я вот сколько раз наблюдал картину, и пацан с девчонкой ходят просто кругами, циркулируют по этому залу. Это урок физкультуры. Бля, я вообще не понимаю, что это происходит. Хотя я живу в этой стране, казалось бы, ну, я уже привыкнуть к тупости должен, которая она везде окружает. Ну, видишь, не могу это объяснить. Не знаю, что это за лицей, какой-то, наверное, политехнический, полиграфический. Это тульпы просто, тебя оточили, блядь, уже давно. Какой-то или Заменили у всех людей на штучный интеллект. колледж, не знаю, что это, честно говоря, стыдно, конечно, живут. Вот они 4, видишь, 4 окошка. Представь, это спортзал. Представь, сколько... Для реально это выглядае як нейкая, як гэтыя фільмы называюцца ў жанры рэальных. Это found footage, это выглядае як found footage апакаліптычнага фільму, то бок апошні чалавек у Беларуси, які яшчэ не разумее, што ўсіх людзей падмянілі на штучны інтэлект. 20 метров, наверное, в длину. Ён пачынае заўважаць пэўныя патэрны як бы паводзінаў,
тых істотаў, якія яго атачылі, і паціхоньку дапетрываць, што гэта ніхуя не людзі. Уяўляеце сабе такі сюжэт? Ужасно вообще. Ну это вот козел же этот сюда не ездит. Ну точнее вот Витебск ездил, он сюда, что он не пошел смотреть, правильно, он сюда не возит. Ты видел, как тут вылизывали Витебск? Ой-ой-ой. Ну это отдельно у нас тема будет. Я тебе видео снял, как там у нас, блядь, стригут траву снегом. Я тебе покажу потом это видео. Там вот у нас библиотека, как раз живу, библиотека Угадача, библиотека имени, ну конечно же. Максима Шабуцкага, беларускага Ленина. Вот она, я тебе сниму, библиотека имени Ленина, ты прав. Улица Ленина, площадь Ленина, библиотека Ленина, и работает белорусский Ленин. Ну, давай уже завершу этот кусочек видео. Я потом на кухню вернусь, я тебе еще кое-что поясню, но просто хочу камеру поставить, а то трясется. Тем более, вроде я понимаю, что свет, наверное, появился. А чем выкликанная траска-то, блядь? Я тебе хочу показать, вот эта улица, пешеход, да, ну это вообще центральная улица. Просто что-то машин мало, тут видишь. Распоряди, коли ласка, так. Тоже, видишь, ночью вымирает, как у нас. Ну а что делать? Нищий город такой же, как и везде. Так вот, что хотел сказать. Видишь, вот пешеходный переход. И вот этот островок, он маленький, да, он, бля, не знаю, полметра, наверное. Я вот сколько одну и ту же картинку наблюдал. Тут переходит бабка все время. Бабки на вид, наверное, ну, лет 120, может 140. Она буквой Г ходит очень медленно, очень старенькая, очень-очень медленно идет. И она реально согнутая. И вот она все время доходит... Літери Г, типу як, блядь, конь у шахах, ці што, блядь? До середины. Як гэта працуе? И вот на этом островке останавливается. И с двух сторон несутся вот эти потоки. И вот я эту картинку... Мабуть, я кайф. Что ты доебался там, блядь? Видел раз 10. Вот это Что ты за бабкой сочишь, сталкер ебучий? показатель на самом деле нашего общества. Вот где мы живем, наших людей. А ведь тут кто We live in society, блядь. тут ездит? Это ж не... Цитата Максима Шабуцкага. Не исполком ездит, а обычные люди там. Все ездят, обычные. Менеджеры, учителя, врачи. Ну вот кто живет тут, блядь? Сантехники, снабженцы. Знову ж таки, я кажу, я яшчэ не разумею, што яго пасялілі, блядь, з вар'ятамі. Я апошні чалавек у Беларусі. Ну, быў на той момант. Ну, вся обычная страна, обычные люди ездят здесь. И вот за это время... Если Максим Шабуцкі выехаў з Беларусі і матрыца паламалася карацей. Гэта сімуляцыя больш не працуе. Вы калі паглядзіце на Google Maps, узятыя здымкі тыпу спутніку, там тупа чорныя плямы такія на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Там ніхуя няма. 10 раз, а поток пролетает, тут он бешеный поток идет, и ту бабку, понимаешь, она еще, если бы она просто стояла, ладно, но она, видишь, островок этот маленький, а бабка согнутая, и там в сантиметрах эти машины проезжают на скорости. Я уже, у меня такое желание, ну, мне, понимаешь, мне бегать, мне с другой стороны дома в арку, я в любом случае, ну это бред, я не успею. Ну, с козырька... Что значит не успел, блин? Блять. Что ты не успеешь, Максим? Прыгать. Надо мной тут магазин Евроопт, не Евроопт, тут одежда, секонд-хенд Так, тоже. согнутая бабка. Что ты хотел поспеть? Богатая одежда для богатых людей. Вот как раз подо мной центральный вход. Вот она, видишь, вот вывеска желтенькая светится, вот это центральный вход вот этого магазина. Вот он горит. О, что это я тебя... я тебя люблю. Доброе утро, любимая. Это мне, Да, наверное, это Александр подписчики написали. Юрьевич написал, тут ночью пришел. Так вот и бабка это стоит. Ссоры коли трахнул, там еще маленькая приписка была. И я вот за 10 раз, когда я это видел, она куда-то ходит, наверное, не знаю куда, в какую-то поликлинику. И за 10 раз один единственный остановился, вот с той стороны ехал, молодой пацан остановился, остановил поток рукой и провел эту бабку. У меня еще только мысль, знаешь, такая мелькнула, думаю, ну вот хоть из белорусов, ну хоть один нашелся нормальный, бля, гражданин страны. Я потом присмотрелся к этому пацану, бля, смотрел. Потом он запхал я, блядь, у свой воронок, и больше эту бабку никто не бачил. У него машина на русских номерах, на московских, думаю, ну вот тебе, бля, вот тебе и москаляку на геляку, блядь, и Крым наш. То есть, видишь, блядь, один нашелся, кто бабке помог, и тот оказался, и тот русский оказался. Да, это белорусияна был, блядь. Это, конечно, печальный показатель общества, потому что бабка, она баражирует, ну, это реально надо видеть, вот этот поток идет, и она на этом острове. Если бы она прямая была, баражирует. говорю, но она реально под углом Записывайте. 90 градусов согнута. Молодые аматоры маргинезу. Палку опирается туда, когда становится двумя руками, потому что так стоять не может.
И, бля, эта картинка, у меня сердце все время замирает. Я думаю, ну когда тебе бабка уже зеркальцем, потому что зеркала пролетают, машины, они вот несколько сантиметров. А когда поток идет, ты же понимаешь, полосы, вот видишь, они узкие, ну как бы машине тоже сманеврировать некуда в потоке, да. И я смотрю, люди, кто-то дергается там влево, вправо, ну это к тому, что, видишь, проблемы у нас не только проблемы, Ну, блядь, а коли бабку размажуць по асфальце, то Шабуцкі не паспее дабегчы, каб труп зацягнуць у кватэру. Таму тут реально, блядь, просто, ну, нечалавечыя умовы на гэтым вашым, на гэтай вашай вуліцы Леніна. Козел это козел, но у нас, видишь, другие социальные проблемы. Потому что вот к этим это отдельный разговор товарищам, да. Но вот он-то не виноват, да, в том, что люди-то. Это ж не он тут эту бабку объезжает. Поэтому как бы вот так. Ну, вернусь сейчас, наверное, на кухню, еще тебе пару слов скажу. Давай. А так пока, наверное, давай закончим. Ну вот здесь вот я живу, как бы вот закрываю эту тему, закрываем это окно. До речі, давайте ми проведемо експеримент. Секундочку. Зараз ми поглядим, ну-ка. Це треба на Яндекс.Мапах, тому що на гугловських панорамних відео гэтых няма. Так, давайте мы знойдем гэтае окно. Паглядзім, у якім стане оно знаходзіцца зараз. Мабыць, яго там ачапілі ці нейкую шыльдачку паставілі. Ну-ка. Ці трымаецца памяць пра вялікіх рэвалюцыянераў у маім родным горадзе, на маёй малой радзіме. Ну-ка. Вуліца Леніна, кажа. Так, зараз мы будзем шукаць. Стыдно и больно. Опа. Стыдно и больно. Так. Стыдно и больно. Окей, пошукаем пазней. Донат. Донат. Мус пауза. Заданаціў $1. Дзякуй за $1. Піша, годны гомельскі хардкор па другой. Так. Давайте, гомельский хардкор. Ну, давай. Видос. Ці композиция, хотя это клип худший. С каналу Торф. Называется Торф Министрель. Давайте послухаем. Так. Секунду. Опа. Так. Погнали. Музыканты, буду в последней очереди. Вспомнил, что не доделал то, что доделать положено. Походил, поработал, что-то ничего не качает. Бывших тут не бывает. Слышишь меня? Я сюда не за деньгами. Я копытные не беру. Падаете себе сами. Что это за мужчина с длинными волосами? Это же Егор Летов. Можно я постою с вами? Буду петь.
Ну, прыкладна так я сабе і запомніў фільм «Завод» Быкова. Хаця другая частка кліпу мне нагадала хутчэй дыс Ларына на Хаванскага, дзе ён бегаў з курыцай, блядь. Толькі тут замест курыцы быў конь. Так, Шабуцкі, Караш, Эксамон, багаты віцебскі край на рэвалюцыянераў. Ну, Эксамон, дарэчы, па-мойму, сапраўды такі досыць талковы чалавек. Блядь, я вось зусім забыў нават пра існаванне гэтай асобы. Я спадзяюся, у яго ўсё добра, таму што раней у яго контент быў, ну, цікавы. На ўзровень там некалькі галоваў вышэй за ўсё, што выпускаецца нават зараз. Ну, у сэнсе менавіта напоўненасці. У яго там выходзілі ролікі перыядычна з аглядам навінаў, з аналітыкай. І сапраўды можна было, ну, пагадзіцца з большасцю таго, што ён казаў. Прынамсі, гэта былі словы дарослага чалавека, а не усялякай шушары, блядь, інфантыльнай, універсітэцкай, адукацыйшчыны вось гэтай крынжовай, соевай. Ну, дарэчы, блядь, вось, мабыць, трэба пашукаць ягоныя кантакты насамрэч. Калі ён дае інтэрв'ю, можна было б запрасіць, чаму б і не. А Карыч, дарэчы, я не ведаю. Я даўненька ўжо казаў, што я не разумею той хейт, які льецца на гэтую жанчыну над усіх. Я асабіста не бачу нічога кампраметуючага ў ейнай дзейнасці. Ну, прынамсі, настолькі кампраметуючага, што нават якія-небудзь прыхільнікі Святланы Гарсіі маглі б пачуць нешта неладнае. Так, калі не памыляюся, ён ва Ўкраіну паехаў ваяваць. Так, гэта праўда. Але, наколькі я ведаю, ён усё ж такі нейкія інтэрв'юшкі даваў. Проста, ну, чалавек зразумеў, што яму цікавей ваяваць, чым здымаць нейкі контент на YouTube. І у мяне абсалютна ніякіх прэтэнзій, вядома, няма, толькі усялякім чынам падтрымка гэтаму чалавеку. Зноў ж такі паўтаруся, ён быў адным з самых талковых такіх антыціханаўскіх элементаў яшчэ да паўнамаштабкі ва Ўкраіне. Я глядзеў контент, мне было цікава. Хаця на той момант я яшчэ знаходзіўся на такім пераходным этапе ад ружовага такога, які яшчэ верыў у пастулаты 20-го году, скажем так, але паступова пачынаў сумнявацца у тым, ці сапраўды варта было гэтаму прысвяціць так шмат часу, так шмат сілаў, там атрымаць пэўныя санкцыі
ад дзяржавы. Не. Ну, карацей, скажем так, Эксамон, ён быў адным з тых людзей, якія выцягнулі мяне з гэтага ружовага балота, з гэтай ружовай багны. Вось. Неяк так. Ну, ён, Шабуцкі, яны ж тады разам тусаваліся у рамках руху супраціў. Наколькі я разумею, гэты рух зараз амаль цалкам выехаў ва Ўкраіну зноў ж такі ваяваць. Але ёсць яшчэ адзін чалавек, які таксама бавіў час у шэрагах палку Каліноўскага, прынамсі. Гэта Максім, беларускі Ленін Шабуцкі. Таму давайте працягнем прагляд відосу. Ну вот тебе панорамно еще раз, наверное. Вот это мой такой, этот самый у меня... Моя такая, тут склад, не знаю, комната, вон конституционный уголок мой на память. Да, мы уже на бачили. прощание еще, наверное, Радик покажу. Там, видишь, корка хлеба, граненый стакан даже нашел специально, поставил с фоткой. Правильно, может, когда-нибудь избудется. Не, лучше будем на позитиве заканчивать. Давай, наверное, на флаге закончим. Ну, сейчас вернусь, пойду. Так, ніякана хейту дакараш, але ўсё зразумела яшчэ АТА, калі яна мадэлявала будучыню Беларусі, у якой беларускія дабраволцы разам з сепаратыстамі вучаць жыццю быццю дзяцей у школах. АТА, я так разумею, гэта антытэрарыстычная аперацыя з 12-го году, з 14-го году, которая яна мадэлявала будучыню Беларусі. Так, просто як Туск нахуй са сваёй магічнай кулей мадэляваў, блядь, будучыню рэспублікі. Беларускія дабраволцы разам з сепаратыстамі вучаць жыццю быццю дзяцей у школах. Тыпу, што мы ўсе памірымся і будзем мірна суіснаваць? Не, ну сепаратыстаў-то ў Беларусі хуй да ніхуя, аб чым гаворка. Ці ты зараз пра Украіну? Ну, докладней, коли ласка. Ну, кофейку сделаю, да свет, может, нормально включу. Давай, пока на связи. Давай. Ну вот я действительно не заняло много времени. Что я рассказать хотел-то, напомни. Нагадывайте у чате, что я хотел распавесці. Тут про дурачка. Ладно, потом, в другой раз. Ну, коль жилище показал, наверное, логично будет несколько как-то слов о себе сказать. Покажи теперь убежище. Я, честно говоря, думал это как-то в книге написать, потому что в книге, ну, есть возможность как-то продумать, да, что сказать, как-то можно подготовиться, а тут так охуительно ты продумал на целые 2 книги. Честно говоря, даже не знаю. Я, до речі, я коли робив вокладку, прев'юшку для відосу, для хайлайту з Усовым, я хотел, каб мне чат GPT поменял карацей вокладку и все надписи з книжки «Архипелаг ГУЛАГ» Солженіцына на «Архипелаг Працлях». И чтоб вы думали, блядь, чат GPT адмовіўся рэдагаваць чужую уласную, вось эту интеллектуальную уласнасць. Разумеете, блядь, до чаго дайшло аўтарскае права? Нам вот при фотошопе Шабуцкага не дают. Пришлось уласнарушна хуярить, блядь, твар Шабуцкага, додавать некие кринжовые шрифты, писать Максим Шабуцкий, архипелаг Трудлаг. А ChatGPT мне писал, что ён увогуле не ебе, блядь, он знайшоў тыя самыя паведамленні на форумах нейкіх, на якіх писали про книжку Шабуцкага и писали, что яна нібыта там у нейкі друк павінна была поступить. Ну, походу, реально человек намагаўся выдаць свою книжку як тысак реструкт подпольно. С припиской, что коли вы не задонатите сами, то вы пидорас. Але не удалося, і гэтую книжку хуй знойдзеш. Походу, толькі прыватныя архівы Максіма Шабуцкага ўсё яшчэ змяшчаюць у сабе гэтыя шэдэўры сусветнай літаратуры.
Кніга архіпелях праслях. Бля, я думаў, гэта кніжка нейкі рофл. О, ты бачыў толькі вярхушку айсбергу, разумееш? Архіпелях праслях, рэструкт, дэструкт. Не, ну Шабуцкага гэта па-іншаму. У яго дэструкт гэта, я так разумею, архіпелаг праслях. А рэструкт, ролю рэструкту ў творчасці Шабуцкага грае хутчэй ягоная праграма «Всебеларуская гражданская рэволюцыйная аперацыя Багратион 2020». Я папрошу не блытаць гэта паняцце. Не трэба дзяліць архіпелях ад праслях. Гэта ўсё ідзе толькі разам і ніяк іначай. Рэструкт гэта Багратыён в гроб. Я менавіта гэта і сказаў толькі што. Я продукт, что себе сказать, я продукт страны, продукт вот этой системы. Такой я получился именно потому, что вот она такая страна. У меня просто в первые вот эти годы багратионовские, у меня там было время подумать немножко. Бля, цікава, у Шабуцкага быў бацька ў сям'і, ці ён усё жыццё з мамай вырастаў? Альбо наадварот. Мабыць, яго ў дзяцінстве мала любілі. Там ён вырас рэвалюцыянерам. Так, я пра Беларусь, пра відэо, якім яна ставіць на адзін узровень дабравольцаў ды сепараў. У 2021 асабіста яе спытаў ва ўкраіне, што гэта было і ці ок ёй пасля гэтага знаходзіцца ва ўкраіне. А я не зусім разумею, якім чынам сепары маглі апынуцца на тэрыторыі Беларусі. Ну тыпу, калі яны там нават ёсць, іх вельмі мала. Архіпелях не працлях, Максим Шабуцкі. Так, это наступна, гэта як Горгород 2. Это тая ж самая хуйня. Да, в себе разобраться и... Я, карацей, пра Караш мала што ведаю, але нешта мне падказвае, што у якім-небудзь 21 годзе, калі ўся апазіцыя узяла курс на тое, каб дамаўляцца з Пуціным, мець такие претензии, да, я не сказал Качар, да Караш, трошки крывадушненько. Так, дык мо сепары на карысць Польшчы. Дык я ухваляю таких сепараў. Беларусь трэба долучаць да Польскай рэспублікі толькі ў шлях. На самом деле, да. Атрымліваецца Караш-база тупо. Понимаю, почему вот это все получилось. Я ответ на многие вопросы нашел, почему у нас так все... Хочу дыумвірат, ведаеце, замест прэзідэнцтва там, прэм'ерства дыумвірат улады, дзе паловай краіны кіруе Зянон Станіславович, а другой паловай Ольга Караш. Ну, альбо Максим Шабуцкі на худы конец. Ведаеце, як там кейс тут Альгерт. Стыдно и Такая больно. хуйня. Стыдно и больно. Так, стыдно и больно. Ну-ка. Ну-ка. Что нам пришло тут? Муз пауза апошняя. Заданаціў $1,5. Шкада, што апошняя насамрэч. Але дзякуй за $1,5 і по другой. 2 спасылкі. Ну-ка. Давайте. Так, першае у нас гэта торф. Зноў ж такі людзі на балоце. Давайте, хто з балотаў, танчым у чаце і пішам плюсы. І эмоджы дасылаем. Вось зараз пакуль будзе граць песня, я чакаю эмоджы, блядь. Давайте, погнали. Усе, хто з балотаў.
Циничная. Ничего не делать и костра с головой в песок. Так и живем. Так и живем. Так и живем. Люди на болоте, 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 люди на болоте. Так. Дякую за відео. Вось гэтая сцена. Зараз яшчэ раз паставіць яе. Дзе тут чалавек тоне ў гаўне, а за ім назіраюць іншыя. Вось гэта тупа мае стрымы. Метафора на іх. Я гэта так зразумеў. Так. И другая спасылка у нас. Гэта... Так. Вось гэта. Трек от того ж коллективу называется «Семена». Ботаник Вершин. Ну, специально для меня. Прынамсі. Магчыма, для кагосьці з чату таксама. Пагнали. Пагнали.
Дякую за трек. Цікавий відеоряд насамрэч, вось гэты момант асабліва. Я просто як біёлях не магу прайсці міма, вось паглядзіце на гэты момант. Вельмі добра паказвае, як адбываецца транспарт уздоўж расліны ад каранёў да лісця. Я не памятаю, як гэта па-беларуску называецца, па-расейску было усціца. Такія маленечкія адтуліны у лісце раслінаў, праз якое выходзіць вада. І звычайна гэтай вады не тое каб шмат. Ну, праз усціцы, дарэчы, выходзіць гэта, па-майму, толькі у выглядзе газу. А ёсць яшчэ гэтыя іншыя, па-мойму, гідатоды, ці як яны называліся, блядь, не памятаю. Ботаніка ў мяне была ва ўніверсітэце досыць даўно. З якой менавіта што вадкая вада выходзіць. І, па-мойму, вось гэты эфект, як мы бачым зараз на відэа, ён ажыццяўляецца за кошт гідатоды, неяк так гэта называлася. Карацей, вада, яна павінна, транспартуючыся з каранёў да лісця, кудысьці выходзіць у рэшце-рэшт. І яна вось выходзіць такім чынам. А на таймлэпсе вось такім гэта вельмі заўважна насамрэч. Досыць цікава. Так, дзякуй за відэа. Вяртаемся да прагляду тайнай берлогі беларускага рэвалюцыянера. Дарэчы, я ж хацеў знайсці патаемную кватэру Максіма Максімовича. Ён казаў, так, там трэба было шукаць насупраць бібліятэкі Леніна. А дзе гэта у нас ёсць? Ну-ка. Вось яна. Так. Бібліятэку знайшоў. Так. Давайте зараз паспрабуем гэта вывесці на экран. Так. О. Значыцца, ну-ка давайте відос глянем яшчэ раз. Дзе яно было? Вось ягоныя вокны, яны выходзяць прям сюды. На гэтую выспачку. А дзе выспачка? Выспачка дзе? Ага, вось гэты кіёск. Бачу яго. Так, вось астравок. Слядоў размазанай бабкі не бачу. Так. Ну, карацей, недзе тут жыў гаспадар Максім. Дзе яно? Ну, вось атрымліваецца. Недзе тут, карацей, вось гэтыя окны. Не ведаю, які там быў паверх. Ну, шыльды не бачу, шчыра кажучы. І вокны тут адчыненыя, то бок, паходу, туды хтосьці новы засяліўся. Хата рэвалюцыянера пустуе. Магчыма, ён там захаваў недзе ў якой-небудзь шчыліне паміж цэгламі, якое-небудзь пасланне, паведамленне да нашчадкаў. Таму усім раю прыглядзецца да гэтых апартаментаў. Ебаны тралейбус, ну так, не дазволіў наглядзецца на хату вялікага чалавека. Так, яе канцэпцыя была памірыцца ўсім нацыяналістам ды ватнікам пра еўрапейскаму шляху ды савецка-расейскаму. Ну і як прадстаўнік першага лягеру спытаў без нейкіх выбарковых стаўленняў. Окей. Не, я насамрэч за тое, каб усе памірыліся і пайшлі разам шляхом новай Рэчы Паспалітай. Я як прадстаўнік другога лягера
Могу так заявить, что идите все нахуй. Усе пералічаныя, блядь, групоўкі могуць посмактаць пісяндру. Один день Максима Романовича. М. Шабуцкі 2020. Гэта я, дарэчы. Я з балотаў люблю нашыя палескія краявіды. Як ставішся, калі беларусы, паўтараючы за украінцамі, называюць балотамі Москву? Як я стаўлюся? Ну, в прынцыпе, я стаўлюся так, што калі такая прапаганда працуе, і калі яна сапраўды трыгерыць дупы вялікіх нашых братоў, то ну, трэба працягваць гэта казаць. Гэта як тролінг по тыпу таго, што Расійская Федэрацыя, нават Расійская імперыя, гэта ўсё калонія Кіеву. Таму што Кіеў быў сталіцай Русі, метраполій, а Москва з'явілася толькі там у якім, у 13 стагоддзі ці калі, ці ў 12. Ну, карацей, не тое, каб рана ў параўнанні з Кіевам. І калі у русаў просто падгарае задніца, калі яны пачынаюць сцены ебаць ад таго, якую дупа-боль выклікаюць у іх тэйкі наконт таго, што яны насамрэч калоніі Кіева, што яны там балоты, што яны фіна-угры, хаця, зноў ж такі, на мой погляд, што называць расейцаў фіна-уграмі, што называць іх, скажам, татарамі, там, манголамі, ардой, гэта хутчэй рабіць для русні вялікі камплімент. Ну і ў выпадку з балотамі як бы тое ж самае. Праблема, ведаеце, не ў балотах. Праблема з руснёй як такой. То бок гэта генетычна ніжэйшыя людзі. На гэта таксама можна рабіць ціск у сваёй агітацыйнай працы. Ну не агітацыйнай, скажам, прапагандысцкай. А так-то балоты, ну... По-моему, балоцістая глеба, яна не вельмі плодародная, яна кіслая тупа занадта. У гэтым праблема з балотамі. То бок, калі людзі кажуць пра кагосьці, што гэта балотныя людзі, звычайна маецца на ўвазе, што народы альбо папуляцыі, якія пражываюць на тэрыторыі такіх балотных мясцінаў, проста менш здольныя весці на пастаяннай аснове нейкую моцную сельскую гаспадарку. Ну вось ведаеце, як у творы «Дзікае паляванне караля Стаха» у Караткевіча. Акурат такі маёнтак апісваецца, недзе на Палесе, здаецца, што там акрамя балотаў і высушаных дрэваў ніхуя няма. Ну і сапраўды настрой у твору быў досыць дэпрэсіўны. Я сам на Палесе не тое, каб часта бываў у сваім жыцці. Я паходжу з паўночнай часткі Беларусі. Для нас балотныя краявіды гэта не тыповая рэч. Мы хутчэй прызвычаіліся да рэкаў вялікіх, такіх расцягнутых, шырокіх. Хаця ў выпадку Дзвіны, у выпадку Віцебску, пра шырокую раку больш не прыходзіцца весці гаворку, на жаль, кітайцы дапамаглі пазмагацца з беларускай прыродай, але ну, прызвычайныя да возера усялякіх. У нас у кожнага там, блядь, літаральна, блядь, кожны жыхар якой-небудзь Віцебскай вобласці валодае сваім уласным возерам. Ну, грубо кажучы, то бок ты выязджаеш за места і можаш, блядь, адразу некалькі азёраў выбраць для таго, каб яго наведаць, для адпачынку. Там, я не ведаю, у выпадку з Віцебском якое-нибудь Тулаўскае возера, там водасховішча ёсць, хаця гэта, ну, штучны вадаём, але ўсё ж такі людзі там таксама купаюцца. Ёсць возера на Варонах, ёсць яшчэ нейкая хуйня, карацей, просто раздолле. Я ўжо не кажу аб такіх заходнейшых рэгіёнах Віцебскай вобласці, тыпу Браслаўшчыны, дзе ад азёраў просто рэальна няма куды падзецца. Мы любім такую, як бы, больш чыстую ваду, у якой можна купацца, можна сваё цела туды пагрузіць. Вось таму, як бы, я не ведаю. Інтуіцыя мне падказвае, што палескія мясціны гэта такое відовішча не для ўсіх, скажем так.
Тым больш, што Беларусь подверглася праграме па высушэнню балотаў. То бок мало таго, што там быў пиздец праз балоты, цяпер пиздец праз тое, што няма балотаў. Ну, рэзкія змены ў экасістэмах яны звычайна ні да чаго добрага не прывядуць. Вось. Неяк так. Ахвігительная група. Шкода, што яны па-расейску. Ну, ведаеш, я акурат належу да той часткі дыскурсу, якая лічыць, што беларуская культура на іншых мовах, у тым ліку на расейскай, яна магчымая. У гэтым няма праблемаў. То бок я тут не згаджаюся з рыторыкай таго ж нашага хлопчыка. Ну, хто ведае, там у твітары маглі бачыць паведамленне ад нашага хлопчыка наконт таго, што расійскай, дакладней беларускай культуры на расійскай мове не існуе, і ўсё, што робіцца на будь-якой іншай мове, становіцца часткай культуры, прадукуючай гэтую мову. То бок, умоўна кажучы, які-небудзь ЛСП, Макс Корж, ось гэты гурт, які мы праслухалі, гэта культура не беларуская, а расійская. Вось. Я лічу па-іншаму. На мой погляд, культура, яна існуе незалежна ад мовы, і цудоўным прыкладам гэтага з'яўляецца існаванне двух ангельскамоўных культураў, адна амерыканская, другая, уласна кажучы, ангельская, якія маюць паміж сабой сходстваў, ну, прыкладна, блядь, 0 нахуй. Нават сёння, у перыяд глобалізацыі. Гэта ўсё яшчэ абсалютна розныя культуры, якія паслугоўваюцца адной і той жа мовай. Так, там можна казаць, што акцэнт, ну, акцэнты, скажам, Великабрытаніі розныя, там, шотландскія, чыста там брытанскія, яшчэ там розныя. Яны проста не распазнавальныя нават самімі амерыканцамі, але гэта розніца ўсё ж такі на ўзроўні акцэнтаў. Гэта не настолькі вялікая розніца, як паміж, нават паміж беларускай і украінскай мовамі. Вось. Гэта адна і тая ж мова, у рамках якой існуе дзве абсалютна розныя культуры. Калі мы кажам пра беларусаў, у нас дохуя усялякай літаратуры існуе выключна па-польску у арыгінале. Той жа Адам Міцкевіч. Ну, калі мы аддаем Міцкевіча палякам, то мы проста губляем велізарную частку літаратуры, якая распавядае нам пра нас. Таму што ўся творчасць Міцкевіча, яна засяроджаная на Літве, так званай. А Літва у тыя часы, там, пачатак 19 стагоддзя, калі свае творы пісаў вялікі паэт Адам Міцкевіч. Так, секунду. Літвой называлася сучасная Беларусь, сучасныя яе заходнія тэрыторыі. І калі мы хочам пазбавіцца гэтага твору, таму што, ну, а гэты твор, гэта фактычна энцыклапедыя такога народнага жыцця Беларусі. Гэта нараду з такімі творамі, як, скажам, гэта Новая зямля Коласа, як песня пра зубра. Гэта такога роду твор. Яго немагчыма пазбавіцца, не адмовіўшыся ад велізарнейшай часткі беларускай культуры. Так, мы можам перакласці таго ж Міцкевіча на беларускую мову. Але гэта не азначае, што сам факт перакладу будзе рабіць Міцкевіча часткай беларускай культуры. Я ўжо не кажу там пра Яна Баршэўскага, не кажу пра Дуніна Марцынкевіча, які таксама, па-мойму, пісаў па-польску, калі мне не здраджвае памяць. Я не кажу там, скажам, не ведаю, які-небудзь там Купала, напрыклад, першыя свае вершы пісаў па-польску. У нас проста трошкі іншая сітуацыя, не трэба ўсе дыскурсы, якія існуюць, вось гэта ўсе спрэчкі, якія існуюць паміж расейцамі і украінцамі, цягнуць у наш дыскурс, таму што у украінцаў, напрыклад, сапраўды велізарнейшая частка іхняй культуры існуе па-расейску. Ну, скажам, Булгакаў, Мікалай Гоголь, там некаторыя вершы гэтага Шэўчэнка, ну і розныя іншыя прыклады.
Па-польску, наколькі мне вядома, усё ж такі украінская культура не тое, каб моцна развівалася. У адрозненне ад беларусаў, у нас значна большая частка культуры існуе менавіта на польскай, а не на расейскай. То бок у нас павінна стаяць пытанне нават не пра расейцаў, таму што, ну, нягледзячы на тое, што я лічу, што беларуская культура можа існаваць па-расейску, прыкладаў расейскамоўнай беларускай культуры вельмі мала. Ну вось сур'ёзна, хто ў чаце можа падаць якія-небудзь прыклады, калі ласка, ў студыю, але я, ну, літаральна пару гуртоў якіх-небудзь расейскамоўных беларускіх магу згадаць. Макс Корж і ЛСП не лічацца, таму што гэта культура ані руская, ані беларуская, гэта тупа постсавок такі. То бок гэта культура і музыка для хомо-саветыкусаў. Вось. Скажем, ну а якія яшчэ прыклады? Я, канешне, магу задвинуць тэлегу аб тым, што Дастаеўскі, напрыклад, беларусам быў, таму што Дастаеўскі гэта быў такі род стараліцвінскі. Ён мае паходжанне менавіта што беларускае, як і велізарная колькасць расійскіх усялякіх дзеячоў, якія маюць то украінскае, то беларускае паходжанне. Менавіта што этнічных рускіх сярод прадстаўнікоў так званай рускай культуры не тое, каб шмат. Але, зноў ж такі, калі сур'ёзна, якая літаратура, якая культура існуе па-расейску, вось, беларуская менавіта. Ну, я уже не кажу аб тым, што культура, якая перадаецца на пісьме альбо ў выглядзе мовы проста вуснай, гэта не ўся культура, якая ў прынцыпе існуе. Людзям падабаецца засярэджваць увагу на тым, што вось якія творы былі напісаныя. Там, калі кажуць пра рускую культуру, паглядзіце, Чэхаў, Дастаеўскі, Пушкін, блядь, Талсты, аўтары якіх ведаюць па ўсім свеце. Ну і сапраўды, вы прыходзіце ў польскую краму кніжную, кнігарню, і бачыце там якую-небудзь гэтую зброднюю кару Дастаеўскага. Булгакова бачыце на польскай. Хто там яшчэ з расійскіх аўтараў? Ну, некаторыя таксама прадаюцца. То бок, ну, прынамсі, ў Польшчы пра іх ведаюць. Наколькі іх добра ведаюць на захадзе, я не бяруся судзіць, я ніколі не назіраў падобныя кнігарні, я не быў ані ў заходняй Еўропе, ані ў ЗША. Але культура гэта не толькі літаратура. Прашу прабачэння, культура гэта ў тым ліку зносіны паміж людзьмі, як яны выглядаюць, якое ёсць стаўленне да чалавечага жыцця ў той ці іншай краіне, які палітычны лад прадукуе тая ці іншая папуляцыя, якую музыку яны ствараюць, якія тэхналогіі. Гэта ўсё культура, і літаратура складае толькі невялічкую яе частку. Скажам, да нас дайшло не тое, каб вельмі шмат літаратуры менавіта з вялікакняжскага перыяду, вялікалітоўскага, выбачаюся, перыяду нашай гісторыі. У тым ліку праз тое, што значная частка помнікаў літаратуры было спалена, але вынесем гэта зараз за дужкі. Культура Вялікага княства літоўскага заключалася ў тым, што існаваў велізарная сярэдняя кляса, так званая шляхта, якая цаніла і ведала, што такое свабода. Свабода была адной з галоўных каштоўнасцяў такога фармавання, як Вялікае княства літоўскае і пазней Рэч Паспалітая. Культура расейская такога паняцця як свабода асабліва ніколі не ўключала ў сябе. Як ні круці. Нават расійскія баяры усялякія, яны проста, яны смакталі хуй усю гісторыю, што маскоўскага княства, што расійскай імперыі.
Гэта не было тое саслоўе, якое вырашала асноўныя пытанні ў краіне. Усё вырашаў цар, імператор. У Рэчы Паспалітай караля, уласна кажучы, па-першае, яго абіралі, па-другое, пасылалі нахуй увесь час. Гэта менавіта прычына, па якой Рэч Паспалітую называюць Амерыкай да існавання Амерыкі. Это менавіта, што такое палітычнае фармаванне, якое было вельмі свабодалюбівым яшчэ да таго, як сфармавалася, там, скажем, Канстытуцыя, у прынцыпе, лад жыцця амерыканцаў. Ну і нездарма у нас маюцца нават агульныя героі, той же Касцюшка, які ваяваў у грамадзянскай вайне не грамадзянскай вайне, які ваяваў у вайне за незалежнасць Злучаных Штатаў, таксама нёс у сабе падобныя проста каштоўнасці рэспубліканскія. Ну, уласна кажучы, Рэч Паспалітая перакладаецца на сучасную беларускую мову як рэспубліка. А Рэч Паспалітая гэта агульная рэч. То бок кожны чалец грамадства прымае ўдзел у кіраванні ім. Падобных культурных феноменаў вы не сустрэнеце ані ў заходняй Еўропе аўтарытарнай, ані ў Расіі, таксама досыць аўтарытарнай на працягу ўсёй сваёй гісторыі. Мы эгалітарнейшыя у добрым сэнсе гэтага слова і больш свабодалюбівыя. Мы скептычна ставімся да улады ў прынцыпе. Мы самі любім быць уладай. А такія рэчы, як вы разумееце, ў літаратуры, калі нават і адлюстраваныя, то ўскосна. То бок, каб пазнаёміцца з гэтай культурай, недастаткова проста прачытаць нейкія кніжкі, мастацкія. Трэба паглыбіцца трошкі ў гісторыю, там, пажыць сярод гэтых людзей, напрыклад, даведацца аб тым, што для іх з'яўляецца каштоўнасцю. Літаратура гэта пшык, як бы, ну гэта проста, стварае пэўны імідж для замежных дзяржаваў. Ну і, зноў ж такі, расійская літаратура, пра якую ведае ўвесь свет, яна стварае пра Расію імідж ёбанай, гаўнаматрасіі. Ёманых балотаў, на якіх жыць немагчыма, без скафандру, нахуй. Вось. Не самы лепшы тык для рускіх патрыётаў, насамрэч. Але я нешта запиздзеўся, на што гэта я адказваў, у прынцыпе. Пра расійскую культуру, так. Ну, то бок, я прасіў якія-небудзь прыклады, не ведаю, мабыць, тут хтосьці накідаў. Так, похуй яны нашыя, ябаны тралейбус, балоты нават пад Менскам былі калісьці. Марцінкевіч пісаў, што па-беларуску, а пінскую шляхту ён напісаў на берасцейскай гаворцы. Так, памятаю, вось падчас другой адсідкі напісаў пінскую шляхту. Чытала і плакала ўся маршрутка. Так, архіпелях, працлях па-расейску, напрыклад. Ну вось, зноў ж такі, хаця... Не ведаю, які там змест, мабыць, гэта тая самая літаратура Homo Советукусаў, савецкіх людзей. Так. Палова петербургскай інтэлігенцыі палякі. Нават сабчакі маюць паходжанне. Таўстога таксама часта перакладаюць. Толстого я бачыў, здаецца, один раз у польскай краме. Гэта не самы папулярны аўтар, і можна, у прынцыпе, можна зразумець чаму. Я Толстога не чытаў ніколі. У значнай ступені праз тое, што Толстой, ён рэальна быў нейкім падабенствам расійскага патрыёту. А Дастаеўскі быў тупо русафобам. То бок ягоныя кніжкі літаральна пра русню, якая гадзіць, у дзірку ў падлозе. І як бы па памеркаванні самого ж Дастаеўскага рускі чалавек ні на што не здатны без праваслаўя. То бок нахуй як бы гэтыя рускія народныя традыцыі, таму што як бы, рускія народныя традыцыі прыводзяць да таго, што людзі проста
сруць у дзірку у падлозе, зноў ж такі абмазваюцца калам і трахаюць жонак сваіх дзяцей. Ну вось, а праваслаўе гэта такая надбудова, якая дазваляе ставіцца да рускага насельніцтва так больш эмпатычна, скажем. Але фактычна гэта русафобская пазіцыя. Вось. Дастаеўскі лічыў, што без праваслаўя, блядь, лепей нахуй, блядь, бамбіць гэту краіну ў пізду, як бы. Так, усё залежыць. Калі мы сёння жывем, то ведаем, што сёння выбар ёсць. У 19 стагоддзі і пачатку 20 стагоддзя быў выбар паміж расейскай і польскай мовамі, іншай не надрукавалі бы. А у 19 стагоддзі па-польску, думаеш, вельмі добры друг быў? Да не тое каб, насамрэч. Не, праблема ў 19-20 стагоддзі, ну, у 19, скажем, гэта была праблема яшчэ вынішчанай шляхты, вынішчанай эліты грамадства. Там, ну, у 17 стагоддзі падчас войнаў там выразалі каля 50% насельніцтва ва ўсходніх ваяводствах Рэчы Паспалітай. А калі казаць пра 18 стагоддзе, паўстанні, войны, паўстанні, зноў ж такі. Разлад у самой краіне, бунты, чужыя ўплывы, там просто, ну... Частка людзей абірала іншы праект імперыяльны замест свайго ўласнага, а частка была проста фізычна знішчаная. І ў 20 стагоддзі праблема паўтарылася. Частка была фізычна знішчаная, другая частка выехала за мяжу і стварыла, ну, пэўную частку вось той культуры беларускай, якую мы можам да гэтай пары назіраць у тым ліку. Скажам, калі Паляхновіч не выйшаў з турмы своечасова, блядь, я пра Аляхновіча на кожным стрыме ўзгадваю. Ну, неважна, калі вам не падабаецца Аляхновіч, не ведаю, якая-нибудь Ларыса... Не, Ларыса Геніуш у Салку жила. Хто там такі яшчэ з эмігранцкіх дзеячоў важных? Я зараз не прыгадаю, але можаце ў чат накідаць. Гэта я да чаго? Да таго, што таксама праблема была хутчэй у тым, што людзей фізычна нішчылі, а народныя масы, яны проста няздольныя на тое, каб выконваць функцыю эліты, пісаць геніяльныя творы, ствараць музыку і ўсё на ўласнай мове. То бок у той час, там 19 стагоддзя, калі нават у музыцы з'явіўся такі нацыяналістычны тренд, Беларусь не магла прадставіць ніякай культурнай каштоўнасці, проста праз тое, што значная частка аўтараў, якія маглі пісаць музыку, значная частка сем'яў, якія маглі нарадзіць здольных людзей, якія маглі пісаць музыку, проста былі фізычна знішчаныя. І такія рэчы прыходзілася проста, ну, адкрываць, скажам, з нуля, абсалютна наноў, як нібыта іх ніколі не існавала. Ну, якія можна рэальна імёны ўзгадаць вядомых беларускіх кампазітараў 19 стагоддзя. Мне на розум прыходзіць Манюшка толькі, і то, як бы, ён толькі частку сваёй творчасці прысвяціў беларускай тэматыцы. Не ведаю, які-небудзь Адамовіч, ці як яго прозвішча было, які напісаў «Беларускае вяселле». Але, зноў ж такі, гэта хутчэй не романтызм. Хаця, мабыць, это можна аднесці да романтызму у класычнай музыцы. Хуй ведае. Хаця, мне здаецца, гэта хутчэй проста фолк. То бок ён перанес на свае нотныя сшыткі тое, што бачыў на беларускіх, уласна кажучы, вяселлях. Хто яшчэ? Ну, у палякаў ёсць Шопен.
У палякаў 19 стагоддзе знаменуе Шапен, уся музыка Шапена. І Шапен гэта ахуительны кампазітар. Гэта тупа база, блядь. Беларусам насамрэч трэба нейкім чынам Шапена таксама да сябе прычапіць, таму што гэта, блядь, раз'ёб, гэта імба. А у нас там, ну не ведаю, паланеса Агінскага хіба што яшчэ з папулярнай творчасці такіх беларускага паходжання кампазітараў, хаця зноў ж такі Агінскі, он хутчэй палякам быў. Вось. Ну і зноў ж такі хтосьці мог бы сказаць, што ў нас у сённяшнім 21 стагоддзі таксама выбару хуй да ніхуя. Калі ты жывеш у РБ, то выдаць якую-небудзь кніжку на беларускай мове, калі яна не будзе прысвечаная генацыду беларускага народа ў Польскай рэспубліцы міжваеннай, то табе як бы пиздец. Мало таго, што кніжку ты сваю не выдаш, то да цябе дадому прыйдуць проста і засунуць табе палец у задніцу. А то, што яшчэ больш габарытнымі, габарытамі большая, чым палец. Ну і зноў ж таки, я не зусім зразумеў, да чаго гэтае паведамленне было. Почему беларусіянкі такія еврейкі? А ў чым праблема? Ну, значная частка беларускай культуры гэта менавіта што габрэйскі ўнёсак. Я як чалавек з Віцебску гэта пацвярджаю, таму што габрэйская школа віцебская мастацкая гэта досыць сур'ёзны пласт беларускай культуры. Агулам беларусы досыць габрэяфільныя такія погляды нясуць. Мы любім габрэяў, асабліва тых габрэяў, якія жывуць сярод беларусаў. Таму што беларускія габрэі гэта фактычна белыя людзі. Гэта белыя людзі, якія нам блізкія і генетычна, і культурна. Ну і звычайна самыя разумныя жанчыны беларускія, яны маюць прыкметы габрэйскага паходжання. Як вось мы бачылі на адным з папярэдніх стрымоў, мне замаўлялі Касцюгову, здаецца, і нягледзячы на тое, што ў яе нейкая ружовая хуйня ў галаве, паходу, наколькі я разумею, пазіцыі па сучаснай сітуацыі, па палітыцы там у дачыненні санкцый, у перамовах з Лукашэнкай, яна выказвае абсалютна здравая, на мой погляд. Ну і ў мяне ў чаце усе разразіліся адразу жартамі пра тое, што адзіная разумная як бы прадстаўніца гэтага варушняку і тое габрэйка. Я як бы, ну, я толькі за, як бы, разумееце. Гэта аўтэнтычная народнасць, якая жыла на тэрыторыі Беларусі доўгія дзесяці, нават стагоддзі. Гэта як беларускія татары, гэта як польскія татары, якія да гэтай пары жывуць у Польшчы. І польскія татары, напрыклад, яны з'яўляюцца большымі патрыётамі Польшчы, чым большасць палякаў этнічных. Ось. Я не расіст, разумееце, я люблю некаторыя не беларускія нават народы, не польскія, якія жылі на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. У мяне з гэтым няма праблемаў. Арабаў не люблю, таму што арабы підарасы, але аб гэтым як-небудзь у іншы раз. Не ведаю, хто гэта сказаў, толькі што нейкія, блядь, скрызнякі нахуй в акно просто адчыненае, я не ебу. Значыцца, бан за рапсейскую — это геноцид русскоязычных. Минусы. Спевак Данчик. Я не ведаю такого спевака. Почему белорус говорит на этом диалекте великорусского языка? А у тебя что, проблемы некие есть? Ты что, не разумеешь диалект великорусского языка? Ну, такая у нас региональная звычка. У чым праблема-то?
Так, а у нас ёсць агінскі. Ну як бы у вас же няма праблемы з тым, што у вас увесь Урал размаўляе як людзі, якія здымаліся ў серыяле рэальныя пацаны, якая праблема тады з беларусамі. Так, а у нас ёсць агінскі, а пра агінскага сказаў. Але зноў ж такі там паланез і ўсё. Ён у большай ступені быў палітыкам, там публіцыстам, яшчэ нейкім хуйсмакчыстам, чым музыкай. А Шопен гэта фігура сапраўды істотная, прычым у сусветнай гісторыі музыкі. Беларусь такім пахвастацца, на жаль, не можа. Мы прыебалі свой нацыяналістычны перыяд у значнай ступені. Кніжкі дома выдаюцца, выдпаўніцтвы працуюць, не выдумляй выдаўніцтвы. Ну, выдаўніцтвы працуюць, але ты ніхуя не выдаш ніякую беларускую кніжку. Ну, калі яна не зусім якая-небудзь там дзіцячая, скажам, ну, дзіцячую літаратуру, мабыць, можна выдаваць. Хуй ведае. Але зноў ж такі, калі ты такім займаешься, то ты тупа звяртаеш на сябе ўвагу беларускіх спецслужбаў. Это як мяне ў чаце рэгулярна пытаюць, тыпу, блядь, ну за беларускую мову-то не затрымліваюць у Беларусі, што ты пиздишь? Нахуя ты нагнетаеш? Так, за беларускую мову вас не арыштуюць, вас не пасадзяць у турму за беларускую мову. Але беларуская мова ваша, яна зробіць, просто намалюе на вашай спіне, на вашым лбе, просто як у індусаў нахуй, кропку, мішень, у якую можна будзе цэліць любому мянту, любому кадэбісту. Гэта тупа тая рэч, якая звяртае на вас увагу адразу. Таму людзі, калі бачаць мента на вуліцы, калі яны ідуць, размаўляюць са сваімі сябрамі па-беларуску, бачуць мент ідзе, альбо там некалькі ментоў, адразу ўсе пераходзяць на расейскую. Чаму так? Калі ласка, адказ мне ў чаце. Назовите мне якую-нибудь книжку з сучаснай беларускай літаратуры, якая была б выдадзеная ў Менску. Усё выдавалася за мяжой, звычайна. Асабліва зараз. Я там магу яшчэ зразумець, калі вы знойдзеце прыклады, скажам, з 19-го году выдаўніцтва падобнай літаратуры, але у годзе 2025 гэта не актуальна. Таму што Беларусь 19-го году і 25-го гэта тупа розныя краіны. Так, не габрэйская, а жыдоўская. Жыд гэта натуральнае слово, як і ў польскай. Ну, калі гэта натуральнае слово, то чаму ты хочаш, каб я сярод варыянтаў габрэй і жыд? Хаця габрэй гэта таксама натуральная частка беларускай мовы. Абраў менавіта жыд. Ты думаеш, што я не магу сказаць слова жыд на ютубе? Мы на ютубе, блядь. Жыд. Жыд. Я жыд. Ты жыд. Мы жыды. У чым праблема? Так, база. Зачем общаться диалектами отсталых сел, если есть культурный и цивилизованный городской язык? Ну я ж не ведаю, а нахуя ты зараз пишешь мне на мове отсталых сел? І куды ты сел, я таксама не разумею. Я чуў, што рускія любяць на бутылку садзіцца, але магчыма ты меў на ўвазе нешта іншае? Так, на каком написана мировая литература? Блять. На ангельской, на французской триединая Святая Русь это канон. Ну так, только я не разумею, якое вы маеце дачыненне да Русі, уласна кажучы. Вы ж просто підарасы, якія скралі чужую гісторыю. Гэта так не працуе. Дарагі ты мой великабрат. Пераклады клясікі друкуюць добрыя зараз. Іліяда, Энеіда, паэзію еўрапейскую розную. Так, жыд прикольней гучыць. Вітаю.
Так, новую літаратуру не друкуюць у Беларусі, арнуў з жывёлы. Да ладно, навошта вы так? Навошта вы так пра жывёлаў? Блядь, прыраўніваць жывёлаў да расейцаў, гэта я лічу абраза ў бок братоў нашых меншых. Так, прынамсі цікавую. Пакуль ты 1 на 1000, то будзе мішень. Так, сёння сітуацыя імкліва мяняецца, мова актыўна пашыраецца і дома ў тым ліку. Гэта копіум. Гэта копіум. Я рады, што ты жывеш у асяроддзі, сярод якога беларуская мова актыўна пашыраецца. Усё ж такі тваё асяроддзе гэта не большасць насельніцтва Беларусі. Зноў ж такі гэта першае. Другое, як я ўжо сказаў, людзі, якія размаўляюць па-беларуску ў Беларусі, якія актыўна вядуць сваю дзейнасць прынцыпова па-беларуску, становяцца мішэнню для спецслужбаў. Іх могуць потым затрымліваць, то бок іх не затрымаюць за мову. За сам факт таго, што яны карыстаюцца беларускай мовай, іх не затрымаюць сапраўды. У гэтым ты маеш рацыю. Але іх затрымаюць за нешта іншае. То бок яны бачаць чалавека, які размаўляе па-беларуску, а калі ты малады чалавек у Беларусі, размаўляючы па-беларуску, то хутчэй за ўсё ты змагаронак для гэтых людзей. А значыць, цябе можна праверыць і абавязкова знайсці ў якіх-небудзь тваіх перапісках, тваіх падпісках, тваіх піпісках, блядь, нешта кампраметуючае. І вось ужо за гэта цябе пасадзяць на бутэльку. Гэта працуе так. Наконт кніжак «Адкрой тэхналогію», «Колас», «Папуры», «Рысь», «Паглядзі кнігі». Я так разумею, гэта аўтары. Я не ведаю, што за тэхналогія «Папуры» і «Рысь». Прабачце, але «Колас» гэта тупа салковая літаратура. Скажем так, улада не баіцца «Коласа», таму што «Колас» гэта салковы аўтар, хоць і беларускамоўны, які свайго часу пісаў вершы пра сталінскую канстытуцыю. Камон. То бок, калі вы мяне будзеце папракаць тым, што ў Беларусі ўсё яшчэ выдаюцца прыклады беларускай літаратуры з БССР, окей. Я гатовы прызнаць, што гэта сапраўды так. Я быў у беларускіх кнігарнях, я ведаю, як гэта выглядае. Я меў на ўвазе сучасную беларускую літаратуру, альбо антысавецкую беларускую літаратуру. А Ляхновіча шмат выдавалі ў Менску? Ёсць магчымасць зараз выдаць Ляхновіча, скажам? Альбо там «Дзве душы» Гарэцкага, я не ўпэўнены, што зараз можна выдаць. Так, што гэта за мужчына з доўгімі валасамі? Гэта Максим Шабуцкі. Если б не Россия, то белорусы жили бы на своих болотах. Так а мы и зараз живем на своих болотах. У чым проблема? У тебя нейкія комплексы, по-моему. Табе трэба зрабіць клізму з антыдэпрэсантамі. Вось. І начапіць клетку на апеніс. Я думаю, гэта табе дапаможа. Так. Ну, дарэчы, у турме могуць біць ды пагаршаць жыццё наўпрост за тое, што размаўляеш па-беларуску. Ну, мы проста пра іншае размаўлялі. Мы размаўлялі пра беларускую літаратуру. Беларуская літаратура ўсё ж таки не выдаецца ў турмах. Ты либераха, скорее всего, даже в Беларуси не живешь. Адекватные белорусы говорят по-русски. Так. Я не живу ў Беларусі, таму што калі б я жыў у Беларусі, мяне пасадзілі б за першы мой стрым, разумееш? Такая хуйня. Але ты калі будзеш выёбвацца на мяне, я цябе забаню просто. Не за тое, што ты русня, хаця ты русня. Не за тое, што ты руская свіння, хаця ты руская свіння. Я цябе забаню за тое, што ты наглы пиздец. Хочаш пісаць па-расейску ў маім чаце, подбирай словы. Иначе я тебе пиздану просто. Ебанутая ты макака ебаная.
Так, гэта выдаўніцтвы, а не аўтары. Гэта не аўтары, гэта выдавецтва. Дзве душы гарэцкага ёсць выдадзеная папуры, акурат купленая ў некалькіх апошнімі месяцамі. Окей. Дык а хто казаў, што мы тут адэкватныя? Адэкватныя беларусы гэта ліцвіны. Вось лепей быць адкрытым прынцыповым беларусам унутры краіны ці заціхарыцца і пашыраць свой уплыў, фінансы, каб важныя пасады займалі пранацыянальныя людзі. Як па мне, пытанне рытарычнае. А я не разумею, чаму гэта... Окей, адкрытым прынцыповым беларусам заціхарыцца і пашыраць свой уплыў. Ну, пытанне не да мяне просто. По-моему, я ўжо свой варыянт абраў. Я з'ебаўся просто з этой краіны. Вось. Пашырайце свае ўплывы далей там. Удачи. Мы зверы нахуй, зверолюди, резать. Слава Господу Богу, что большинство белорусов адекватны и помогают нашим мальчикам в борьбе с Западом. Блядь, чел, ты меня троллишь тупостью, и я тебя забаню. Тубок, ну, серьезно. Блядь, як тебе цалком забанить? Во. У вас он зник у чате? У меня чамусь кнопка есть только часово заблокаваць карыстальніка. Это кринж, блядь. Чаму я не могу его заблокаваць цалком? Ну, неважно. Так, мальчикам у трусиках, то не бань яго. Да, блядь, ну гэта нейкая нудная русня чарговая. Заляцела тролліць тупостью. Ну гэта не смешно нават. Камон. Відавочны тролль. Пайшоў ён у пизду. Гэта не нацыянальныя людзі. Гэта агентура. Гэта людзі, якія скампраметавалі сябе. Гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Текс. Алоэ, заданаціў 4,5 еўра з пакрыццём камісіі. Дзякую за 4,5 даля... Ой, блядь, за 4,5 еўра. Піша, возьми мае грошы як падзяку. Так. І спасылка, а па якой чарзе? Ты не напісаў. Так, чалавек хіба сарказнічаў, а ты з ім так. Да ён нудна сарказнічаў, разумееце? У маіх чатах няма асабліва ніякіх правілаў. Я максімальна вольнашчовец з гэтага пункту гледжання. Я вельмі мала людзей баню, вельмі мала людзей м'ючу. У мяне толькі на Дыскордзе там сярод правілаў знайшоўся пункт не быць руснёй. Вось русню я баню ў Дыскордзе. На сваіх стрымах у мяне захоўваецца толькі одно правіла. Не псаваць мне настрой. То бок, калі вы мяне троліце, то трольце, калі ласка, смешна, як-небудзь арыгінальна. А пра адэкватных беларусаў, якія размаўляюць па-расейску і памагаюць нашым мальчыкам, ну, блядь, рэальна на 3-й год паўнамаштабнага канфлікту ва ўкраіне слухаць неяк падзаёбвае. Вы проста рэальна нудзіце мяне, нахуй. Таму ідзеце ў пізду адразу. Зноў ж такі паўтаруся, у мяне не забаронена размаўляць па-расейску. У мяне не забаронена нават прасоўваць нейкія руснявыя тэйкі. Але троліць мяне тупасцю, прычым тупа, тупа мяне троліць тупасцю не дазволена. Вам, блядь, па дупе, блядь, та будзе і адразу бан, нахуй. Падумайце 10 разоў. Так, ці можна ў чаце паказваць пэніс? Да, можна, ў прынцыпе. Віцебск, толькі ў чаце байсола. Так. Кидайте свае пэнісы, лепей, это, блядь, Максиму Стрыжаку. Блядь, а як яго імя? Андрей Стрыжак. Кидайте свае падзелкі Андрею Стрыжаку. Пенісны король Беларусі. Такс.
Ну, до речі, мне задонатили на відос, і я могу його одразу поставити. Тому що там 4,5 евро, а відос 7,5 хвилинов. Давайте мы его глянем. Так, блять. Блять. Стыдно и больно. Сука. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Погнали. Поздравляю, Владимир Владимирович. Мой золотой. Ви ніхуя не бачите. До речі, відос каналу Сота Vision називається «Путин – золотой мужчина. Правит дольше Брежнева. Россияне о президенте России Путине в его 73-летие». Вот на экране. Глядим. Поздравляю, Владимир Владимирович. Мой золотой Віншуем. мужчина. Так. Чтоб живой, самое главное, остался и не съели его. А кто может съесть? Запросто. Змей Горыныч, например. Настоящий. Вот в тех зданиях. Я вообще... Бля, мужик, походу, не адаптовался под новую ситуацию, и он просто сбег с мультфильма, блять, про Алешу Поповича, не володая актуальной инфой. против него ни одного слова не могу сказать. Это человек, Змагарыныч. я не знаю, откуда нам он подан, но он столько всего делает, что... Так, куда мне? Мне сюда, наверное. Сегодня день рождения у Владимира Путина, ему исполнилось 73 года. Чем он вам запомнился за этот год? Да, я других президентов, в принципе, не помню значимо. Не знайшла слова, так шмат варыянтаў, чым ён мог бы запомніцца. Складана абраць нешта одно. Медведева и кто там был еще до Путина, господи. Борис Николаевич Ельцин, во. Хороший год был. Молодец. Владимир Владимирович молодец. Так и дает Западу пример, как надо вести работать. Мы очень Дальше. довольны, что Путин у нас именно Бля, відоси, створені нейросетками, да, йшли до реально високих якісних показчиків, як ми бачимо. государственный деятель. Единственное нас беспокоит СВО. Спасибо ему за все. Вот так вот. Спасибо йому за СВО, ти хотіла сказати. ГТРБ, ГТРП, Я больше не буду отвечать. GTA. Не хочу. Работает как может. Ну, вось бачыце, людзі не могуць вызначыцца столькі пазітыўных якасцяў Пуціна. Складана назваць одну конкретную. С полной отдачей. Договороспособностью, грубо говоря, какими-то шагами в... Ну, крокі ў яго такія невялічкі, ён усё ж такі 1,60 м з кэпкай. улучшение ситуации в мире. Как-то так. Я еще не в очень, так сказать, сознательном возрасте. Все его основные действия и, как бы так выразиться, Стыдно и больно. Так, Стыдно и больно. секундочку. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Постмастер Би. А, не, стоп, блядь, тут два доната было. Охуеть. Питмастер Би задонатив $1. Маргінес, ти забанив хохла, який прикидається руснею. Я поважаю Білорусь і євреїв, особливо євреїв. Розбань єврей білоруський. Ну ладно, ладно. Так уже і бить. Просто не троль мене, блядь, з тупостю, розумієш? Хопить. Я зрабіў твои паведамленні бачнымі. Калі ты тролліш тупасцю, то тролль тупасцю разумна. Тупо тролліць тупасцю на маім канале нельга. Так, здаецца, тыпу разбаніў. Текс.
Ну, до речі, відосів ніяких тут нема, тому працягваем глядзець замоўлены. Неўрасеткі. Гэта сапраўды новае слово у контент-мейкингу. Все его действия, которые были направлены на формирование системы, при которой мы живем, это так называемые издержки и противовесы. К сожалению, я был в неосознанном возрасте, вот, но чем он... У мяне аднаго адчування, што ён распавядае хутчэй пра то, як ягоны бацька ебаў у сраку, а не пра Пуціна. Хаця, магчыма, Путін трахнуў яго ў сраку, і ён проста не зразумеў пытання. Хочется пошутить про развитие демократии, как было в том ролике с Жириновским. Не знаю, помните вы или нет. Так, памятаем, конечно. Кто вы, дядя? Все ролики Жириновского на память. Вы чем вы занимаетесь? Борьбой. Ну, в общем, посмотрите на внимательный. Такой же год, как и всегда, как и все прошлые сроки. Вот. Хотел сказать сраки. Чтобы, если честно. Ой, не могу ничего сказать. Честно. Ну еще что, реально, сколько получается теперь в топ-3, наверное, правителей по возрасту попал, в принципе, за всю историю. Только Брежнев был, 75-м был. Да. Все, ну и Сталин 74. Ну, например, да. Как вы относитесь к такому долгому сроку управления? Нормально. Тяжело сказать. Трымается. Но опять же, здоровье ему. Да, какую деятельность ведет человек, находящийся на этом посту. Но, наверное, больше положительно, потому что есть некая стабильность. Вот. Определенный курс задается, и как бы страна и государство идет именно по этому курсу. Так, это як, зноў ж таки, не могу не працытаваць іншы гачы ремікс, где спявалася, что Россия взяла курс на Саксамдик. Больше, наверное, с положительной точки зрения. Мы, как сторонники монархии, чем дольше человек один правит, тем лучше. Потому что больше возможностей показать себе человеку. Ну, гэта, дарэчы, літаральна мае погляды. Гэта я, дарэчы, на відосе, калі вы не зразумелі. Тут просто, зноў ж таки, штучнай інтэлігенцыі, вось гэты твар быў зменены на такі больш пасуючы да оркастану. Развивать государство. Чем он вам запомнился за этот год? Пытаюсь, якая чарга. Гэта, ну, фактычна другая. Хаця я мог бы паставіць, мабыць, і па трэцяй. Вось. У нас просто, ну, акрамя гэтага відосу, іншы відос толькі з Шабуцкім, які ў першай чарзе. І фактычна усе відосы, па якіх вы мне пераплошваеце, я ставлю адразу. Борьбой за мир против войны. Так, за мир, за Киев. Именно за этот год? Ну, своими волевыми решениями и хорошей политической борьбой. Так, а гэтага, здаецца, трахнули у ягоны маленечкі руснявенькі рот. Теми остальными странами. Потому что они на нас... Хотя, походу, яму яшчэ и переебали, потому что, блять, косынники уебан. Да, блять, у яго бандераўская кофта, гэта наш. Гэта наш зубр, тупо поглядите, блять. Чорна-чырвоны, ён хаваецца, блять. Ён думае, ніхто яго не раскусіць, але ну, мы не такія ўжо і нулёвыя, як бы. Мы такія тэмы адразу заўважаем. Грубо говоря. И он отлично себя проявил. Молодой Бандера, блядь. Поэтому я очень благодарен ему за то, что он наш президент. Не знаю, не могу, честно говоря, ответить. Я так само, блядь, я пропустил момент, калі расейцы тупо пачалі патаемна падтрымліваць Бандеру. Пиздец. Охуеть. І у гэтага хлопца таксама, блядь, паглядзіце на гэта. Яны реально все ў чорна-чырвоным ходзяць. Бандераўцы, блядь, реально бабка Бандераўка. Блядь. Пиздец. Что-то конкретного не особо слежу за деятельностью, так сказать. Ну, он хороший лидер, ведет и переговоры, и все вот это меня устраивает вполне. Он хочет сохранить державу великую, могучую. Путин аккурат вядомы тым, што ён вядзе перамовы. Постоянно, просто спасибо ему большое. И с днем рождения.
Не знаю. Спасибо, даже Путин. Чем запомнился? Лучше меня с днем рождения поздравляйте. У вас тоже день рождения? Ну, Да. поглядите, який пухляш. Да я всегда о нем помню. Потому что... Я ще У вас раз. тоже день рождения? Да. Да я всегда о нем помню. Як ефектно повернувся там, блядь. Потому что у меня вызывает человек только уважение. И очень на него надеюсь. Считаю, что это единственный человек, который сегодня может что-то изменить в мире. Не просто в России, а в мире. Лучший президент. Люблю. Ну вось вы думаеце, што чалавек можа так выглядаць у прынцыпе? Паглядзіце на гэта рапушынае ебло. Это ж реально як у Лаўкрафта, блядь, тень над Инсмутом. Хорошего желаю. До 100 лет дожить. Ой, мне он всем запомнился, я просто его люблю. Заебали реально замаўляць, вось, ну хтосьці падумае, што гэта рэальныя людзі, рэальныя, ну тыпу, апытанка. Можна тупо цэлыя каналы весці з такімі відосамі. Людей наёбывать на шекеле. И всегда его поддерживаю. Ему как бы сейчас, может быть, нелегко. Ну, один борется. Молодый, як бы хлопчик расце у ложек Кадырову. С Европой, да, с Западом. Но мы его поддерживаем. А почему вы его поддерживаете? Потому что лучше нет. Потому что меня сын мой заебал, хочу его на фронт отправить, як мага хутчэй. Президента. Во всем мире. Сегодня день рождения Владимира Владимировича. Чем запомнился? Ну, на самом деле, этот год был достаточно интересный в истории Российской Федерации, как ни крути. Что мы продолжаем проводить различные... Не, мамку твою крутили, блядь. Экономические форумы. Мы продолжаем развиваться и поворачиваем сейчас полностью свой курс на восток. Мы сейчас налаживаем отношения с Китаем, с Индией, с очень крупными странами. Да, с Индией вы охуительно наладили контакты и стосунки. Маленький гой. Странами, что в свою очередь способствует развитию экономики Российской Федерации. Ну и плюс ко всему нас ожидает сейчас налоговая реформа. Блять, у тебя на голове больше волос, чем контрактов поміж Индией и Российской Федерацией сучасные. Которые, как любой предприниматель, мы ожидаем. Ну, повышение налогов тоже, в принципе, этим тоже запоминается. Что мы это на себе чувствуем. Но, тем не менее, мы видим, что на международной арене мы показываем свое лицо. Подвышаюсь податки, так нашим народам не треба. Темы, связанные с Украиной, поэтому... А вот на этой арене, в принципе, очень хорошо. Ну, чем запомнился за этот год? Ну, во-первых, посетил Соединенные Штаты на Аляске. Тут не знаю, насколько продуктивно, но, тем не менее, в целом запомнился, ну, знаете... Так, мне таксама спадабалася вандроўка Лі Мэдысона. Ягоны пераезд у Злучаныя Штаты сапраўды, ну, адкрыў нейкую новую эпоху ягонай интернет-творчасці. Попытками стабилизировать нашу внутреннюю политику, учитывая, что еще творится во внешней. Но, тем не менее, можно пожелать ему только удачи и терпения и постараться все-таки, как сказать, в такие нестабильные времена, ну, какой-то создать у нас здесь островок стабильности. Вот, с днем рождения! Новогодним обращением. Что было такого запоминающегося в новогоднем обращении? Я уже не помню. Уже год прошло почти. Пытанне, чым вам пытанне, зноў ж таки, чым вам запомніўся Путін за апошні год свайго праўлення? Новогоднім зваротам. А што такога было ў новогоднім звароце? Да я, блядь, не памятаю. Даже не знаю, не могу вспомнить такого. Там был просто в новогоднем звороте сеанс гипнозу, походу. Там он участвовал в конференциях, наверное. Ну, честно, я даже не следил за жизнью Владимира Путина. Так вот скажу. Потом камера поворачивается, а там манус малюется. Вот, но он, наверное, с тваром Путина, как бы прогледживающимся. Я могу передать ему поздравления, если дойдет до него вдруг. Стыдно и больно. Опа. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Блять, ебать вы мне закидываете грошима. Ну-ка. Давайте спочатку. Перший донат был на Streamlabs.
Так. Піт Мастер Бі задонатив $1 по першій насолоджуйся. Так. Давайте мы занесем. Я нагадываю, что у першей у нас яшчэ Максим Шабуцкі. Тому так, по першей, значится, $1 это 10 хвилинаў. Так, там яшчэ вельмі хутка. Мы гэты відос паглядзім. Так, а што у нас на Donation Alerts? А вы готовы задонаціў $1 з пакрыццём камісіі? Дзякуй за донат. Эй, Нохчин, тоже чуть-чуть Беларусь. Увага на сцяг. Адзін з найлепшых гімнаў, нагледзячы на тое, што па ўсёй даўжыні паўтараецца радок пра Аллаха. Па другой. Так. Па другой. Так, відэа з каналу Хлябц, ці як гэта прачытаць. Гімн Чуру Ичкерия 1991-2000. Ояла Ямашсо. Русский перевод. Энксепс. Так. Перевод. Слухаем.
твою мать, Цудоўна, дзякуй за відос. Так. Давайте поглядим, что у нас там с чергами-то, блядь. Так, другая чарга пустая цяпер. І мы павінны вярнуцца да прагляду Шабускага. Давайте почитаем чат. Так, что я комментовал апошняе? Так. Семінар Арифлейм пачнем, раз усё можна. Да калі ласка, на здароўе, так бы мовіць. На спажытак. А як аж Олег Гайдукевич? Ну, магчыма, трэба зладзіць дэбаты. Я не супраць быць пляцоўкай. Быць рэферы паміж Гайдукевічам і Стрыжаком. Так, фу, блядь, ідзе дысклеймер. Гэта РБ, так, гэта Віцебск, самы нацыянальна арыентаваны горад. Не, гэта быў не Віцебск. Гэта Новаполацк. Якія светлыя твары, адразу бачна звыш людзей. 200 IQ. Так. Стыдна і больно. Чаму адныя пенсы амаль рэшта што паехал... чаму адныя пенсы амаль рэшта што паехала на СВО? Да не, по-моему, там полова на полову было недзе. Полова пенсаў, полова досыць маладых людзей, там реально, ну, шкаляры нейкія нават. Не ўсе, блядь, ватныя як адзін. Ну, там было пара чалавек, якія адмовіліся выказвацца, і ўсё. Гэта не робіць карціны. Так, не, вы не подумайте, Витебск не такі ватны, як усе іншыя абласнікі. Ну так, самы ватны абласнік у Беларусі гэта Гродно, вядома. Акцэнт незвычайны такі ў іх усіх, нібы ім усім упадло адкрываць зяпу. Да ў іх проста біба Пуціна ў роце. Нічога такога. Это ўсё проста тлумачыцца з навуковага пункту гледжання. Беларусь ідзе ў светлае будучыню пад сцягамі чорнага сонца. Стаўленне стрымара до Нуменора і роду Дунедаін. Я не ебу, што гэта такое, пытанне не да мяне. Якая чарга я ўжо адказваў, зараз першая. З Шабускім, блядь, там, ну, колькі, скажем. Яшчэ паўгадзіны відосу, калі што. Таму, калі хочаце перабіць нечым сваім, то, калі ласка, па другой чарзе. Ультраныжній. Дык мы тут антыбандераўцы, асуджаю. Польшча памятае, дык гэта рашка ўсё ж, дзякуй багам. Ну, як бы так. Ну, рашка, так. Ну, просто ў Беларусі падобную апытанку не правядзеш. Там усе людзі будуць цябе адразу нахуй пасылаць. У Беларусі ніхто не будзе адказваць на пытанні з падобнага роду такіх, не ведаю, эксперыментаў. Там, то бок, калі б у Беларусі запыталі, скажем, чым вам запомніўся Лукашенко ў гэты год свайго кіравання, усе людзі проста апускалі вочы і ішлі як мага хутчэй у накірунак супрацьлеглыя інтэрв'юеру. Ну, у Беларусі гэта так працуе, а русня яна не баіцца нічога. І насамрэч, як я ўжо неаднаразова казаў на сваіх стрымах, расейцы тупа не ведаюць, што такое палітычныя рэпрэсіі. У Расіі няма літаральна ніякіх палітычных рэпрэсіяў. Вось. Калі параўнаць колькасць палізняволеных у РФ і колькасць палізняволеных у РБ, то можна заўважыць
у працэнтным стасунку досыць цікавыя заканамернасці насамрэч. Так. Ну, дарэчы, Бандеру я сапраўды асуджаю. Вось, як і дзеянні украінскіх нацыяналістаў падчас Другой сусветнай вайны ў дачыненні да палякаў. Так, это монтаж. Конах Джохар, лол, памятам Воўнь. Віцебск, барацьба падоўжыецца. Так, можаш яшчэ 20 разоў напісаць Віцебск у чат, я толькі за. Текс, давайте. Ну, у нас атрымліваецца выбору няма. Толькі шабуха, толькі хардкор. Так, напэўна, і не ў працэнтным можна заўважыць. Я не ведаю, ну колькі скажем, ну давайте загуглим з цікавасці. Давайте, сколько политических заключенных в говноматрасии? Так. Ну, вось артыкул з 24-го году. Ёсць какие-нибудь лічбы? Блять, нихуя няма. Ну, мемориал нейкі падае, что там 769 фамилий. Охуительно. 150 миллионов русні. У Беларуси 1500 на 10 миллионов, блять. Блять! Сука, просто пиздец. Кожный раз, нахуй. Это як у тым меме, блять, с закрывавленным Езусом. Тупо, ну, литерально, нахуй. Багратионовские. У меня там было время подумать немножко, да, в себе разобраться. И на самом деле, да, я понимаю, почему вот это все получилось. Я ответ на многие вопросы нашел, почему у нас так все в стране происходит, откуда эти корни зла. Что я имею в виду, я тебе... 1500 ў моманце сядзіць, а голам у нас трыльён прыкладна неіранічна. Ну, гэта... Расеец мог бы табе сказаць, што ў іх таксама ў моманце сядзіць там каля 800 чалавек, калі акругляць, а насамрэч там мільярды прайшлі, блядь, праз гэтыя турмы. Ну, факт у тым, што мы бачым, у турмах 800 чалавек у Расіі на 150 мільёнаў, а ў Беларусі на 10 мільёнаў чалавек. 1500 нахуй. У якой з гэтых двух краінаў існуюць рэальныя палітычныя рэпрэсіі? Адкажыце, калі ласка. Масавыя палітычныя рэпрэсіі, то бок не такія рэпрэсіі, калі аднаго чалавека судзяць, каб іншым было непавадна. За мем там які-небудзь аднаго чалавека пасудзяць, каб іншыя проста мемы гэтыя не пасцілі, каб яны ссаліся. І беларусамі, блядь, у якіх трываюць працэсы над людзьмі, якія ў 20-м годзе выходзілі на мітынгі, якія ў 20-м годзе пісалі каментары і ставілі падабайкі. Гэтых людзей знаходзяць і судзяць у турму на некалькі год. Дзе іх паліваюць гаўном, прымушаюць па 10 000 разоў на дню чысціць сцены і трымаюць ва ўмовах, якія не нашмат лепей за умовы, у якіх трымаюць вайсковых палонных у Расіі, блядь, вайсковых палонных украінцаў. У Расіі няма палітычных рэпрэсіяў. Так, хто прайшоў праз рэпрэсіі? Ну, блядь, ну трыльёнаў там не набярэцца, мне здаецца, хіба што за ўсю гісторыю Беларусі. Прычым яшчэ з часоў Русі. Ну, аллегорически, вот у нас был, например, такой министр внутренних дел Наумов. Я этот момент очень хорошо помню, когда вот милиция работала, я помню, после суток как-то приехал домой. Очень тяжелые сутки были, потеряшку искали. Потеряшку, ну, девочка потерялась. Девушка потерялась, но обычно вообще там какой-то временной отрезок, я уже не помню, 48 часов, бля, выскочила, не помню, честно говоря. И тогда уже там тревогу забивают, да, но тут специфика была, девочка, она эпилептик была, а здесь, ну, понимаешь, и тут камера падает, как бы напоминалка приходит, опускается вниз, и там, ну, каратей...
Ну, не Гэта девочка. не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, гэта правильно. Гэта вы правильно. Так, секундочку. Правильно. На моих стрімах так і треба. А ко ви готові задонатити у $1,5? Дякую за донат. А пише рандом відео номер 228 по другой. Давай. Я заўсёды готовы глядзець ваши рандомные відэа за грошы. О, охуенно. Зараз поядим. Видос с каналу Денис Реакция. Называется «Реакция на абсурд Пестанс». Я не ведаю, як гэта правильно читается. Ну, в сенсе Денис. Да, это Пестанс я ведаю, як читается, конечно. А Денис абсолютно не ебу. Так, на России сядзяць толькі медыйныя, хто шмат пиздзіць. Ну так. Ну, нават медыйныя далёка не ўсе сядзяць. То бок паглядзіце, колькі нават зараз існуе расійскамоўных, расійскіх менавіта людзей, якія жывуць у рашцы, стрымераў, блогераў, папулярных, з велізарнейшай аўдыторыяй, якім нішто не перашкаджае рабіць свой контент, калі яны проста не кранаюць нейкіх асобных тэматаў. І то, нават калі яны іх кранаюць, то пасодзяць толькі аднаго, самага віднага, для паказухі. Астатніх пакінуць у спакоі. Гэта, дарэчы, менавіта тая памылка, якую дапусціла ў прынцыпе ўлада ў Беларусі. Улада ў Беларусі з нейкага хуя вырашыла, што сістэма становіцца стабільней, калі проста хуярыш усіх людзей, якія нават патэнцыйна маюць здольнасці быць з табой нязгодным. Не разумеючы, што людзі з 20-го года ўсе ўжо, блядь, па 10 разоў бы пераабуліся, калі б іх пастаянна не ебалі ў сраку усялякімі тэрмінамі, пасадкамі і забойствамі у турмах. Людзі ўжо даўно ўсё забылі б, з'явіліся якія-небудзь папулярныя блогеры, якія стараліся б весці там нейкую прапагандысцкую павеску на моладзевую, умоўную такую прабеларускую аўдыторыю. Гэта ўсё з'явілася б само сабой. Але ўлада ў Беларусі вырашыла, што ёй гэта ўсё не трэба, што ёй хопіць проста перадачу Григорыя, блядь, ёбанага ў сраку Азаронка. Ну і пиздец. Дзяржава у такім рэжыме можа існаваць толькі за кошт падтрымкі з Расіі. То бок такім чынам Лукашенко сам сябе проста узалежнівае ад фактычна свайго геапалітычнага ворага. І ён сам разумее, што гэта геапалітычны вораг. Але бомбячая срака калхозніка не дае супакоіцца, не дае перастаць генацыдзіць свой уласны народ, які асабліва ва ўмовах вайны ва ўкраіне мог бы паслаць нахуй апазіцыю і сказаць, ну прынамсі пры Лукашэнку няма адкрытага сутыкнення з Расіяй вайсковага. А такія людзі абавязкова з'явіліся б у публічнай прасторы. Яны не з'яўляюцца, таму што людзі ведаюць, што калі ты нават шчыры лукашыст, але пры гэтым існуеш незалежна ад дзяржавы, не атрымліваеш прамыя загады, там, метадычкі, то табе пиздец, таму што караецца любая ініцыятыва, нават праўладная, калі яна не спускаецца зверху. Вось, а ў Беларусі, калі вы хочаце стрымы беларускія рабіць, там контент нейкі па-беларуску, то рано ці позна вам прыйдзе пиздец. Так. Прабачце, апошні раз перарву усімі любімага Шабускага. Я скажу табе по секрету. Выбачаюсь, я скажу табе по секрету. Я ебал рот Шабускага. Я ненавижу, блядь, Шабускага. Я ебал ягоную маму на спине.
ягонай мамы. Я, блядь, ёбнуся на сваіх стрымах глядзець Шабуцкага. Донать, калі ласка, як мага больш. Як мага больш нажорыстыя відосы. Я не вытрымаю, блядь. Моя менталка не вытрымае. Я ёбнуся на стрымах. Ако вы готовы, калі ласка. Калі ласка, у твоих руках знаходзіцца маё ментальнае здароўе. У тебя есть усе шансы мяне выратаваць. З пасткі, блядь, ёбанага Літвінбела, ёбанага прыхільніка Шабухі. Я не хочу помирать. Я не хочу ў дурдом. Ако вы готовы? Я не супраць. Калі ты перабіваеш сваімі донатамі Максима Шабуцкага. Аковы? Аковы? Эй! Ты мяне чуеш, Аковы? Аковы? Карацей. Ты мяне зразумеў, Аковы, правильно? Мы адзін аднаго зразумелі, я спадзяюся. Всё. Так, ну скразнякі нейкія гуляюць, я не ведаю, чым гэта выклікана, выбачаюся. Я там выключаў мікрафон, каб яйкі свае пачасаць і прапярдзецца. Значыцца, хочу смяяться 5 минут, ха-ха, глыбіня культурных спасылак, абсурд, нямецка-віцебскі гурт, натальны рэспект. Сёння адно маскалеўшчына замаўляецца. Ну, маскалеўшчына і Максим Шабуцкі, беларускі Ленін, блядь, не ебацца. Так, дык мы ж маскалі, мы балотныя жыхары. Так, дарэчы, там же ось, так, видос. Давайте поглядим видос. В связи с большим потоком реакций и растущей очередью немного увеличиваю цену. Поймите меня правильно, мои хорошие подписчики, пожалуйста. Так. Новый прайс-лист. Трек без мата 200 рублей, трек с матом 300 рублей, Хуя вне себе. очереди 650 рублей. Цена на видео 1 минута 35 рублей. 1 хвилина 35 рублёў. Які зараз курс? 35 рублёў у далярах гэта колькі? Давайте я загуглю зараз. Так, 35 драўляных to USD. Так, карацей, палова даляры. За 10 хвілінаў атрымліваецца, блядь, у 10 разоў больш. 5 даляраў. За 10, пиздец, у яго прайсы ў 5 разоў больш, чым у мяне, нахуй. Скажите мне яшчэ дзякуй, што я такі відос не запісаў, блядь, што прабачце подписчики з гэтага моманту, нахуй, калі вы замаўляеце відос там ніжэй за 10 евро, то я вам просто на ротан хутчэй магу даць, блядь, і насраць вам у далоне. Як бы відосы глядзець не буду, буду сядзець маўчаць, закидваць у канфу всялякіх ноунеймаў, якіх вы ўпершыню ў жыцці бачыце, у прынцыпе. У яго там Jesús у тле. Да, по-моему, гэта нейкая лялька типу у сукенцы. Не думаю. Jesús носил сукенки, по-моему, не. Хотя хуй ведае. Маргинес, відэа з Шабуцкім 5 далераў, відэа без Шабуцкага 10. Не, я думаю, все ж таки наадварот. Шабуцкі ён як мат працуе, ведаеце. Зянон Станіславович лічыць, што ў беларусаў ніколі не было матаў, што маты ўсе былі заведзеныя звонку, з Расіі, з Польшчы. І я прытрымліваюся таго ж меркавання наконт Максіма Шабуцкага на сваіх стрымах. Аўтэнтычна ніякага Шабуцкага ў мяне быць не павінна. Гэта ўсё завезенае маімі падпісантамі. Так, ну давайте протягнем прогляд. Приятного просмотра. Всем привет, ребята, с вами я, Денис, и сегодня будем с вами в связи с большим потоком реакций и растущей очередью. Денис, 35 рублей. Я хочу гэты фрагмент відэа выразаць і уставляць ва ўсе мае новыя ролики. Я думаю, я прыкладна так і зараблю ў выніку.
Всем приятного просмотра. Всем привет, ребята, с вами я, Денис. И Так, блядь, он реально так лишить. Так, и он реально так лишить. сегодня будем с вами слушать абсурд Пестанс. Буду впервые слушать, надеюсь, будет интересно. Коротко об тым, что я называю патологичной любовью до белорусов с боку поздняка. Интересно, может быть, неинтересно, по звучанию, по мелодии. Ну, как всегда, да, вы понимаете. Ну, хорошо, давайте. Муслим Магомай, большое спасибо тебе за 2. Так, давайте поглядим на его на Donation Alerts. 26 тысяч рублей собрано. За месяц, блядь. Пизда. Кольки зараз курс, нахуй? Я еще раз. Блядь. Ось $1, кольки гэта? Ну, блядь, раней было легко лічыць, тому что 100 рублёў был доляр. Але зараз... Ну окей, нават калі на 100 подзяліць, 268. Ну гэта не нашмат, насамрэч больш, чым у мяне. Не нашмат. 200 рублей, благодарю огромное тебе, спасибо. Привет, Денис, привет, послушай, пожалуйста, эту песню, она без матов. Хорошо, давайте с вами послушаемся, хочу пожелать приятного просмотра и, конечно же, приятного аппетита. Погнали. Ну, я прочитал, что такое абсурд примерно, типа нелепость, небылица, чушь, типа, так и не понял. Еще я вел, что хуже, абсурд или невежество? Типа пишут, больше всего невежество это хуже, чем абсурд. Не знаю, что именно хуже, что не хуже. Блять. Это, блять, реально, ну, тупо уровень экспертизы Максим Шабуцкий. Давайте просто будем слушать. По тексту еще прочитал там я немножечко, я не знаю, осуждать такое не осуждать, но там он пишет, что пора всем умереть, жизнь что-то там очистить, вот это вот. Осуждать такое нет. На некоторые моменты меня прям реально... Бля, походу ты Библию прочитал вместо этого текста просто. Не понравились. Это что такое? Вообще жесть. Не знаю. Цікаво, колькі яму год? Честно. Сказать? Ладно. Потому что калі яму больше 10 год, то у мяне благие навіны для ягонай мамы. Выбачаюся. Так, а пока музончик нравится. Да, он даже со злостью-то поет так вот. Вот так вот как-то. Как я понимаю, да. Это что-то жесткое там. Я загуглил, что такое Денис. Денис это оказывается какое-то имя. Я это еще загуглил, Денис это лучше, чем Никита или нет. И мне написали, что Никита все-таки хуже, чем Денис. Мне как понятно, ему что-то не устраивает, да? Потому что он таким голосом поет. А еще текст там был, да, такой вот, не устраивал автора, реально. Всякого всего было прям про убийство, все, прям реально. Про бякошное прям. Про убийство. Фото вообще, блин, капец. Это вообще меня в фотошопе, наверное, делали эту фотографию.
Капец, у этой чела что-то с глазом, конечно, судя по тому, как он ковыряет его пальцем. Эх, самого слезы потекли. Бля, реально, мне что-то хуярило меня, пацаны. Я не знаю, что могу сказать. Ну, именно мелодия, как всегда, мне понравилась все, да. Ну, я не знаю, по звучанию именно что-то есть такое прикольное у него. Но просто он, знаете, так озвучил, потому что его сильно так вот с таким злостью он озвучил, то что ему что-то не устраивает, я не знаю, вот сам. Но реально, текст, когда прочитал, я офигел, там такого в начале было, что пусть все умрут, очистится мир, что-то типа что-то такого, да. Короче говоря, все там было прям, ну реально, про смерть, смерть и смерть, там в гроб, что-то там. Приятно, все такое приятно. я очень сильно не одобряю. Я тоже. Плакать охота. Вот, так Я что, заплакал. ну, оценочку так поставлю. 5 или даже 4 из 10. Подписывайтесь на канал Денис Реакция и на мой телеграм-канал. Если хотите тоже задонатить, донатьте в Донаталиус, я буду очень рад. Ставьте лайки и пишите комментарии. Всем пока-пока. Вы бачыце гэтыя вочы? Гэтыя вочы поўныя слязьмі. Нахуй. Так мяне крануў гэты трек нечым незадаволеным. Нейкага незадаволенага, дакладней, у жыцці чалавека. Да слёз. Ахуенна, можна яшчэ контенту з гэтага каналу, калі ласка? Так. Муслім Магаемаў. Бля, у мяне такая ж рэакцыя была. Не жыццё, ён блытае з расай. Так, нешта такое прыпамінаецца мне з новага запавету, блядь. Так, ха-ха-ха, хейл абсурд, сука, у мяне слёзы цякуць, ха-ха. Жорстко, why трекс у нас ничего не устраивает. Загуглил, что такое архипелаг про цлях. Это горш ці лепш за Багратыён 2020. Блять, Маргинес, у тебя ежжи усядился. Ежжи, Аллах. Нет Ой, выбачаюсь. Нет Бога, кроме Аллаха, ежжи. Яму уже замаўлялі Гадстауэр. Мне замаўлялі Гадстауэр. Неаднаразова. Сука, як жа мне смешна. Чаму з 10 ён таксама з балотнай? Да походу. Все ж таки Дионис. Вы бачылі калі-небудзь у Беларусі Диониса, нахуй? Сапраўднага, незавезенага. Я не чуў. І не бачу. Фух. Так. Поглядели видос. Давайте поглядим, что у нас по чергах. По-моему, там далей только Шабуцкі. Так. Калі хтосьці хоча іншае паглядзець, то замаўляйце по другой чарзе. Так, а мы пераходзім да прагляду зноў ж такі тайнай берлогі беларускага Леніна. Але я даю вам перадышку невялікую зараз. Калі хтосьці хоча задоніць, у вас ёсць магчымасць гэта зрабіць, а я адыйду пассаць. А вы пакуль паслухайце музыку.
Так, EGEC, што за трек пытаюць? Гэта я не ведаю канкрэтна, што за трек быў, асабліва пакуль мяне не было. Я паставіў альбом Аль-Сірат, гурту польскага паходжання. Іхні першы альбом Signa Tempori. Вось, можаш яго знайсці ў Дыскордзе, я дасылаў музыку. Вось, зусім нядаўна гэта было. Які канкрэтна трек я табе не скажу, таму што тут яны ўсе разам цэлым альбомам і без тайм-кодаў. Таму слухай сам. Так, гэта бабруйскі гурт Black Moon Warrior 88. Ну, як вы маглі пачуць, там тэксты ангельскія і польскія. Да бабруйска не маюць, на жаль, ніякага дачынення. Тэкс, давайте вернемся. Дарэчы, я не ведаю, тут донаціў хто-небудзь штосьці. Давайте проверим. Так, на Donation Alerts нихуя. А на Streamlabs так само нихуя. Секунду, почекайте. Такс. Про што я казав? Так, я чекав. На Streamlabs так само ніхуя. А на Tribute, мне здається, уже вельмі давно ніхто не донатив, тому ми переходимо до прогляду відос Шабуцкага. Давайте. Берлога Ленина. У студии. Ось, погнали. Может просто где-то лежать, там задыхаться, поэтому пришлось искать. И вот мы сутки там дрючились, а это еще какой-то колхоз. Я нагадываю, Шабуцкі распавядае, як ён дручыўся з малой дзяўчынкай. То есть по грязи, по говну ночью. Это сутки ужасные были. Я их хорошо этот момент помню. По грязі, так, то бок клізму таксама ніхто не поставіў, ніхто нічога не очистил. И она, в итоге, она бухать поехала. Ну, так часто бывает, 90% вот этих всех потеряшек. Это не значит, что не надо искать. Ну, специфика. Ну, и как вот минируют у нас, да, здания, институты. Ну, что же понятно, что это заведомо бред. Мне трудно искать, но тяжело потерять. Но все равно что надо отрабатывать, как ни крути, потому что цена будет несоразмерна, если там взорвет. Хотя еще, честно говоря, из мировой практики, из истории там терроризма, честно говоря, ни разу не помнил, чтобы там террорист позвонил. Обычно взрывают, потом уже письма пишут. Ну да не суть в этом. Вот. А что этот день помню хорошо с этой потеряшкой, потому что меня наш замполит, ну все, вот, кто особенно если меня смотрят сотрудники правоохранительных наших органов, особенно милиция, там действующие, бывшие, слово замполит, это понятно. Ну это и у военных то же самое, это в МЧС то же самое, любые военизированные. Я веду только и полит там про заливную рыбу, блядь, и то, як дать себе закуколдить некому алкашу с Петербурга, вот это я веду. Так. Организация силовой структуры. Понятие замполит, это... Я даже не знаю, с чем его сравнить. Это грунтовное понятие в моей программе в гроб Багратион 2020. Вондер — это такая, знаешь, биологическая субстанция, которая она послана для того, чтобы на самом деле людям усложнять жизнь. Вот просто она для этого. То есть все вот эти дебильные, блядь, построения. Это я как и я, ну, там, блядь, Солярисе Лема. Флаги какие-то, блядь, барабаны, приказы, декреты, указы, служу живая субстанция. Вот это все генерируется вот оттуда именно. Ну, это как есть отделы идеологии, там, молодежные всякие. Вот это все оттуда растет. Но понимаешь, замполит, идеолог, блядь, в исполкоме. Соя, так. Живая соя. И замполит воинская часть, это я, до речи. Вещи разные, потому что тут силовая специфика накладывается, и когда эти вещи сублимируют, это, бля, коктейль, я говорю, дядька Нобель, он бы охренел от эффекта, да, вот этого
И замполит меня утром на крыльце, он дрючил, стоял. Блять, мы зноў будзем яшчэ 20 хвілінаў слухаць нейкіх ахуительных баек з ментаўскога жыцця Шабуцкага. Ну гэта рэальна тое, што вас цікавіць? Типу, ну блять, ну замовце што-небудзь даўжэйшае па другой, калі ласка. Блять, ну гэта ж немагчыма. Ну я мог яшчэ не каментаваць, было цікава, калі ён паказваў вуліцу, калі паказваў свае нейкія, блять, суплементы да ежы. А гэта што гэта, блять, яшчэ, сука, нахуй 20 хвілінаў гэтай хуйні слухаць. Дерьмом поливал. Почему? Потому что обувь грязная. Говорит, маму твою дерьмом поливали, блядь, всем отделом твоим милицейским. Обувь, сука, она грязная, блядь, на самом деле. Пидорасина, ёбаная. Она будет грязная обувь, потому что когда ты в 5 часов ночью по говну ходишь, там по колхозу, ну, ищешь эту девочку, да, ну у тебя, наверное, немножко, да, когда ты приезжаешь. Максим Шабуцкий либертарианец, где по говну шукает девочку. Машины вот в райотдел, да, и, бля, да, как бы для всех это рабочий день, там, вторник, среда, там, 10 утра ты приезжаешь, но для тебя это как бы не рабочий день, ты как бы суток, да, и ты вот только добираешься, там, не поевший, не поспавший, и вот он меня, блядь, на крыльце встречает, вот он меня 15 минут стоял, говном поливал, говорит, почему? На яйко он тебе почесал, не. Мы любим Шабуцкага, я мы Шабуцкие, ну ясно, чат ебанатов. Знову черговий раз. Кукурудзу вирощують в Білорусі. Так, і пихають її у задницю. Я зараз сяджу на кукурузі такой. Масаж простати. Ён нібито тролить своїм відеокалом. Ти маєш на увазі прихильника Шабуцкага ці самого Максима? Тому що, калі у тое, што мяне троліць Шабуцкім, я яшчэ магу паверыць, то паверыць у тое, што Максим Шабуцкі сам набраў сабе амаль 60 тысяч подписчикаў на троллингу ментаўскім, я ў гэта верыць адмаўляюся насамрэч. Пытаюсь объяснить человеку, да, что человек, он, ну, как правило, замполиты, те люди, которые они на земле, они вообще не работали, они никогда не по раскрытию, то есть они ни хера не знают. Разумеете, что это реально канал тупо, блядь, для ментов, нахуй, его целевая аудитория, менты, нахуй, сраные мусора, блядь. Нахуй мы это глядим постоянно, кожный стрим, нахуй, блядь. Это на самом деле это такие, знаешь, кадровики, штабисты, блядь, они, ну, то есть, чтобы там какое-то задержание, какое-то раскрытие, у них такого не было. То есть они это не знают, для них это что-то абстрактное. Я им пытаюсь объяснить, что, говорю, блядь, ну, я как бы тут вообще по барабану, блядь, обувь должна быть у сотрудника, ты лицо, блядь, белорусской милиции. Я просто помню этот день, вот я домой приехал. Прихильник Шабухи. После обеда, пока материалы поздавалось. После обеда там еще электричка, 2 часа перерыв был, я, блядь, не попал. Короче, приехал домой, не знаю, часа в 3, наверное, помню. Блядь, ну, первое, поесть хоть какой-то суп, я помню этот момент, я этот день хорошо помню. Я включаю новости, что-то белорусские включаю. Прихильник Шабухи, алло, я памятаю день, как я трахал ваших мамок у сраку. Тогда был, и он просто, блядь, у сракота, без клизмы, нахуй, в какие-то телогрейки, в кирзовых сапогах, там, куда, блядь, ты цемент высыпал? Не туда сыпь, давай. Министр внутренних дел. И, ну, он возглавляет Федерацию хоккея. Я тебе к чему вообще эту предысторию? Я понял, почему многие ответы, да, почему я такой получился, почему страна такая получилась. То вот я к чему, что я в проекции того, что сейчас вот новости. Я тоже давно не смотрю. Вы все за одной пизды вылезли разом с прихильником Шабухи и когда они свалились в низший дивизион, когда они просрали все и свалились к монголам в низший дивизион. Все, я после этого даже просто так фрагментарно, я уже за ними не слежу. Ну и КХЛ, честно сказать, я никогда не любитель был особо этого формата, хотя хоккей мне в целом нравится. Но я вот в новостях как краем глаза вижу, там Минская Динамо 10 поражений, Минская Динамо 12 поражений. Ну так а если у тебя Федерацию хоккея 10 лет возглавляет министр МВД, ну так а ты как хотел, чтобы вы, блядь, где играли? Если у тебя председатель правления Нацбанка Каменщик, то ты какой хотел? Чтобы у тебя девальвации не было, деноминации? Да серьезно, блядь. Нет, так это все отсюда пляшет. И я вот к чему? Вот видишь, 10 лет отвозглавлял министр МВД, а через 10 лет Динамо по 10 поражений. Скажешь, что это не связано? Не, мой дорогой друг. Просто реформы, понимаешь, тупые реформы, они имеют свойство такое
эффект отсроченности, да, то есть реформа, она может как бы завтра принести какой-то печальный нюанс, такую консеквенцию экономическую, которую раз, и завтра видно, что там обменник, нету там валюты в обменниках. А есть эффект отсроченный, когда все это там вскрывается через 5, через 10 лет. Вот тут то же самое. Поэтому, ну, про себя что тебе рассказать? Я продукт такой же системы. Формироваться я начал, наверное, это все-таки где-то какая-то ошибка была и мамы, потому что, ну, я после 9 класса, дело в том, что среднеспециальное пошел получать. И пришел, у нас такая есть Насимашка в Минске училище 40-е. Оператор микроэлектроники, у меня там специальность была, ее сейчас, кстати, нет уже, ну, 21 век, казалось, никому не нужно. Что я там за 3 года научился? Вот купить научился Донат, профессионально. Донат. Еще я научился... Иисус Христос. Ну, Ежи, всё, ладно, блядь, как бы всё. неси глину на небеси, ну коли ласка, ну блядь, ну ёб Дело в том, твою что там мать, не да, выгоняли. блядь. Выгоняли оттуда, не Сколько выгоняли. можно, Оттуда ну, сейчас нахуй. это назвали колледж, все это Пиздец, сфера ну дай мне обслуживания. Там, донат, ну, колледж, дай это донат, понимаешь. коли ласка, Как вы, дай мне ребята, донат. да, не садитесь, вы музыканты не годитесь. У нас любят вот эти переименования, блядь, проспекты. Это у нас там из советских времен все это, блядь. Когда одни и те же там фабрики переименовывают, то революционное, то крупское, то, ну, вот это вот все у нас любят это. И это не останавливается, этот процесс, я смотрю даже на постсоветском пространстве, это переименование. Субстанциально там внутри что-то фактуру менять никто не любит. Вот переименовывать у нас эти процессы вообще не, смотрю на постсоветском пространстве. И поэтому, ну, сейчас это колледж сделали, но это печально. 3 года оттуда не выгоняли. 3 года я там ни хера не делал, вообще ни хера не делал. Пишуть, я б задонил, але не могу знайти відео одно, шукаю. Блять, USLS. Я молю просто нахуй. Вырытую от гэтага калу, блять. С Куфидонскага. Колькі, блять, реально. Ну, люди, ну вы менты, блять, усе суд справились нахуй у чаце. Ці вам просто падабаецца глядзець на то, як я пакутаю. Таму што іншага тлумачэння я знайсці не магу. Кому там цемент, блять, у задницу залили, кому монтажные пены в очи нахуй захуярили. Блять, вам это цікаво реально нахуй, про нейкіх Іполітаў, блять, з заліўной залупай. Колькі можна гэтую хуйню глядзець кожны стрым нахуй. Ну реально ўжо лепей глядзець стрымы Ціхановскага, чым гэтага абасранага, блять, скуфа Залупенка нахуй, Альбертовича ёбаного. Там заниматься. Бля, пробовал, заходы делал, опять китайским боксом занимался. У нас был тренажерный зал. То есть у нас он реально был, он был неплохой. Но вот сейчас, через призму времени, да, я понимаю, что 16-летний парень... Суевый маргинез не вытрымлівае поток базы от Чаду Шабузскага. Видео довести, не перебивай его. Добро. Все, я умываю руки. Все, глядите Шабузскага. Ему тренер нужен. Ну как ни крути, ты не можешь прийти. Это сейчас еще какой-то вот интернет есть, доступность. Раньше не было, мы когда учились, что интернет. Я права по бумажным этим самым билетам, когда сдавал первый раз 18 лет на права, не было компьютера дома. И поэтому, ну какой тренер? Я был единственный, наверное, исключение, кто был записан в Академии физкультуры в библиотеку. Поэтому да, я туда ездил, вот эти, читал еще старые журналы, эти «Качай железо», там все эти вейдеровские методики старые. Ну кто занимается профессиональным бодибилдингом, знает там все эти Франко Коломбо, там Дориан Яц, вот эти Шварценеггер, блядь, ну вот вся эта старая школа вот этих культуристов, которые еще такие не сильно химики, которые еще были, да. И на толку, ты, блядь, приходишь в этот тренажерный зал после занятий, стучишь там, закрыто, идешь к физруку, закрыто, блядь, стучишь в коморку к физруку, он открывает там сигареты в зубах, выходит, блядь, сегодня в тренажерном зале сам день. Ты дверь закрываешь, выходишь, стучишь. Это маргинез, які зашли в тупик. Так. Донат. Донат. Так, секунду, блядь. Прихильник Шабухи задонатил $3, продолжаю бягучее Авито. Сука, пидор, блядь.
Каб тебе волки съели нахуй, отгрызли тебе твои яйки, блять, милипиздрышные. Сука ты, конченая, блять, ведьма нахуй, ёбаная. Сука ты, горж за Диониса, блять. Тупо нахуй, блять, гиена ёбаная Европы. Сука, блять, язва моих стрымов, нахуй. Где гэтая залупа, блять? Яшчэ 3 доллара, давайте будем глядеть, блять, цалкам нахуй эту хуйню. Яшчэ нахуй полгадзіны. Дзякуй вялікі. Так, что вы тут пишете? Колькі скіп? Скіп у 2 разы больш, то бок зараз табе трэба задонатіць, ну, блять, колькі. Скажем, нам засталося паглядзець яго яшчэ там 15, 37, блять, карацей 8 плюс 15. Карацей долларов 10 ты, блядь, заплатишь насамрэч за скіп. Я раю не скіпаць, я раю замаўляць у другую чаргу. Хаця скіп, конечно, для мяне было б лепей, таму што гэта абазначала, што мы ўвогуле ніколі не дойдзем да гэтага відосу. Тупа нахуй скіпаць будзем. Але для вас карысней, я думаю, просто донаціць у другую чаргу. Так, давялі чалавека, гэта што за халтура, ахуенна. Трэба більше шабухна. Дзякуй, блядь. Гэта твоё маленькае пекла пажыццёвае, Маргінэс, так? Я ўжо ў аду, сынок. Так. Ну, погнали, блядь, что хуй тут зробишь. Протягиваем. Или сейчас с пацанами, вот мы пришли, блядь, заниматься в зал, даже без тренера, сами там кое-как этих журнальных программ накачали, ну, навырезали, блядь, пришли, а зал закрыт, вот физрук бухой. Куда жаловаться? Министерство образования, 16-летний пацан пойдет, ну, это оно так не делается, да. А выходишь с училища, а у тебя ларьки стоят, а в ларьке там Балтика 9. 9 это как, блядь, полбутылки водки выпить, да, и стоит копейки. Ну вот что пацанам делать? 4 пацана вышли там, блядь, тренировки нету, куда идти? Ну вот, приобщают к спорту молодежь. Ну, конечно, пошли, блядь, по 2 бутылки взяли этой 9, пошли за больницу, там, семечки плевать, сидеть, блядь, гитару еще взяли. Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле. Ну, а потом вот это все, оно ж ведь, понимаешь, как, вот ты идешь там около магазина, да, и стоит там вот мужик там, лет 40 там ему, да, вот он стоит там в 8 утра, он, блядь, руки трясутся, у него там абстиненция дичайшая, он, братишка, выручи там рубль, вот ты смотришь на него, да, и ужас, да, вот, ну реально, просто ужас, ты не можешь как-то прокомментировать, а ты посмотри на его жизнь. Можа, у канфу кагосьці паклічаш, гэта тупа менс-культура. Я думаю, што у канфу я сёння не буду нікога клікаць, таму што у нас на наступным стрыме 15 кастрычніка будзе стрым пра фільмы. І на ім павінны з'явіцца беларусіяна і правы угол. Будзем абмяркоўваць фільмы «Дзіцяці розмары», «Барбар» і «Weapons» з гэтага году. Вось, я яшчэ напишу пост потым у тэлезе. Таму як бы рыхтуйцеся да канфы ў сераду. Ну а сёння давайте відосы будем глядзець. Жизненный путь. Ты думаешь, как он начал? Вот он сюда под магазин. Он просто шел и случайно пришел под магазин? Нет. Когда-то перед его лицом вот так вот в училище закрыли дверь спортивного зала. И он пошел, блядь, пить за больницу Балтику 9. И я знаю по людям, там у нас кто-то сел, кто-то... Хорошие ребята были, умные, блядь, головастые, но... Ты хули кота неправильно зовешь? Ты маешь на увазе, что я не называю его желтым? Когда вот такая херня, когда хорошо, если дома тебе что-то дают, а если дома ни хера не дают. Как мне повезло, так я... Забыл, блядь, який ж ты тупый все ж таки, Team 4025. Тебе реально, ну... У тебя невысокий IQ. Тест помылился.
Ты реально тупы, ты не разумееш, вось, мабуть, у цябе высокі IQ, але з распазнаваннем эмоцыяў у цябе вельмі хуёва ўсё ў жыцці. То бок ты вось, не разумееш, калі я пачынаю жартаваць на нейкую тэму. Пачынаеш мяне реально пытаць, ці я, жартуючы на нейкую тэму, блядь, разумею, пра што я жартую. Просто ты уебан нахуй апошні. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Ебать. Нихуя себе. Нихуя себе. Ну-ка, блядь. Идите нахуй со своим шабутским ебаным, блядь. Сука, покемоны здесь сраные. Так, Заморский задонатил 15 доляров. Пиша. Я чалавек міласэрдны. Цяжка бачыць, як чалавек пакутуе. Донат на скіп Шабуцкага, астатнія ў запілку... блядь. Запілку на Кянона Станіславовича. Я тут написано у копілку на Зянона Станіславовича. Окей, папаўняем банк Пазняка, але вы ўсё яшчэ ніхуя не замовілі. То бок, каб я запусціў відос з Пазняком, вы павінны даслаць пасылку. Ты вось зараз мог даслаць яе, і я паставіў. Гэта не працуе так, што я просто рандомны відос з Пазняком уключаю. Вы павінны мне яго даслаць. Ну, але дзякуй вялікі, зараз банк Пазняка складае 20 доляраў. І ёсць вялікі патэнцыял, каб рэальна нейкі відосы замовіць, нават вялікі. Вось, нават па другой чарзе. З мінімальным донатам. Вось зараз першы, хто замовіць відэа, я спадзяюся, блядь. Я рэальна, нахуй, буду маліцца зараз, што не існуе ў прыродзе відоса, дзе Зянон Станіславович знаходзіцца ў адным памяшканні з Максімам Шабуцкім. Я просто молю, нахуй, Господа Бога, каб гэта не адбылося. Але дзякуй за 15 доляраў. Гэта топовая хуйня насамрэч. Вось. Я не ведаю, будзе які-небудзь мінімальны донат, таму што я не бачу, мабыць, там было нешта яшчэ. Здаецца, не. Ну, то бок, зараз рэальна вельмі лёгка перабіць шабуху. Адзіная прычына, чаму гэта не адбываецца, гэта вы проста здзекваецеся над стрымерам, блядь, у прамым этэры. Так. О, гэта той педарас, які катоў жыўцом закопваў. Я замовіў, блядь. А што ты замовіў? Чакай. Вось гэта мы не глядзелі гэты відос яшчэ. Рэальна, паходу не глядзелі. Ну-ка, ну-ка. Так, мы гэта не глядзелі. Дзякуй. Дзякуй. Так. Значыць, глядзім відос зараз. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, походу ЗП выдалі, блядь, сёння. Іначе я не магу гэта патлумачыць. Прыхільнік шабухі заданаціў 3 доляры. Гэтае відэа па першай. Просто, блядь. Нахуй, ёбните его кто-нибудь, я вам сам заплачу. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Секунду. Стыдно и больно. Трэба занесці ў першую чаргу. Это 30 хвілінаў. 30 хвілінаў. Грошы 3 доляры. Так, донат. Мус пауза 1 доляр. Гэта ж зараз прыйшло, правильно? Так. По першай 2 спасылкі ажно. Давайте мы іх занясем, але я папярэджваю, што хутчэй за ўсё мы гэта сёння не паспеем паглядзець.
Таму што ў першай чарзе там ужо некалькі відосаў, яны вялікія. Так, і другая спасылка залятае ў першую чаргу. Ну і тут на іх быў $1. Дзякуй за донаты усім. Вялікі дзякуй. Так. Реально ратуеце тупо стрим, реально, ну, блядь, я, мабыць, не памылюся, калі скажу, што гэта самы грашовы стрым за апошнія, ну, не ведаю, некалькі месяцаў. Реально ЗП людзям выдалі, яны ўсё марнуюць на тое, каб катаваць стрымера Максімам Шабуцкім. Зверы. Зверы, што вы са мной робіце, у прынцыпе? Патлумачцеся, калі ласка. Патлумачце свае паводзіны. Так, у нас відос. Відос по другой чарзе з каналу Стопа Стопскі. Называется «Стопа от Хмельницкого до Бандеры. Думка Кресова. Гость Гжегош Подвуйny». Так, давайте. Так, там кібіцовы рэп пра Бандер у бля Шабу вимкнули, далі відео в черзі. Маргінез було відео. Ну так я його поставлю зараз. Пра катоў гэта не рофл, ён літаральна так пісаў. Ну гэта да яго, пэўна, пытанне, не да мяне. Я з катамі нічога ў сваім жыцці ніколі не рабіў. Такога, за што магло быць сорамна. Сва Профан напісаў нейкую хуйню, але выдаліў за чымсьці. Што у яго ў вёсцы было традыцыяй закопваць катоў жыўцом, калі ён не патрэбны. Шаба, дзякуй за донаты, скончваем на сёння. Не, на сёння мы яшчэ не скончваем, будзем сядзець яшчэ недзе 2,5 гадзінкі, таму усё толькі наперадзе. Давайте ставім відэо. Погнали. To dla naszych rodaków, bestialsko wymordowanych na terenach Małopolski Wschodniej, na Wołyniu, na Kresach. Dla każdego, kto zginął tylko za to, że jest Polakiem. I dla Ukraińców, żeby sobie przemyśleli troszeczkę. Mijają daty, oni chcą rezać lachy. Zera do bohatera Осуджаю. i Bandera. To patos, jak małojcy w sklepie. Łyczek gorzałki, by mordowało się lepiej. Ta Ukraina jest jak smutna dupka. Ze swoich gierojów ta młodzież jest dumna. Przez pokolenia słaby to PR. Tak jak twój pradziad, idź i zabijaj. Lachą pożogą, Осуджаю. idź w oczy świecić. A na sztachety powbijaj dzieci. Na śpiące wioski uderz nad ranem, bo ludobójstwo jest zaplanowane. To mir kozacki, styl hajdamacki. Na oczach dzieci gwałcić ich matki. Przybić do drzwi lub porżnąć piłą. Piękne zwycięstwo, więc mocno się piło. Tyle lat o prawdę wołają ofiary. Piękne zwycięstwo, więc mocno się piło. Prawda to droga, by się narody zjednały. Nikt nie obwinia was o grzechy dziadów. Proszę już tylko nie bierz przykładu. Ty możesz zatrzymać tą spiralę śmierci. Wasi geroje to nie byli święci. Można budować coś tylko w prawdzie. Przyznaj, że czyny te były straszne. Porzuć ten kult OUN UPA. Chcesz budować szczęście na niewinnych trupach? To do Ukraińców, szczególnie młodych. Nie pozwól robić ci z mózgu wody. Poznaj tą prawdę i miej zdanie własne. Opamięć nie zemstę.
mówię poważnie. Pozwól do czasów tym narodom wrócić, gdy w pokoju żyli Ilach i Rusin. Wszystko możliwe, lecz stańmy w prawdzie. Szacunek i pamięć to rzeczy ważne. Tyle lat o prawdę wołają ofiary. O pamięć, nie zemstę, mówię poważnie. Prawda to droga, by się narody zjednały. Szacunek i pamięć to rzeczy ważne. Берегла ту польську дитину, не дала прибити до плота, від бандитів утікала, і хмара силенна дитина одна, від бандитів утікала, і хмара силенна дитина одна. Tyle lat o prawdę wołają ofiary. Szacunek i pamięć to rzeczy ważne. Prawda to droga, by się narody zjednały. Tyle lat o prawdę wołają ofiary. To do młodych Ukraińców. Nie pozwólcie sobie psuć głowy kultem morderców. Wiem, że szukacie tożsamości, ale nie tędy droga. Przez pokolenia, poczynając od Chmielnickiego, przez Koliczyznę, Hajdamaków, kończąc na Banderze, wmawiają wam, że to co robili to było bohaterstwo. Co to za bohaterstwo? Mordować niewinnych ludzi, kobiety, dzieci, za to, że byli Polakami. Nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Z Panem Bogiem. Дзякуй за відэо. Я не іранічна асуджаю дзеянні УПА на тэрыторыі Польшчы, валынскую рызаніну. Але нешта мне падказвае, што калі загугліць, што горш, валынская рызаніна ці рэп пра валынскую рызаніну, вынік вас можа здзівіць, так скажем. Зноў ж таки, мою пазіцыю па валынскай рызаніне вы ведаеце. Я не люблю нацыяналістаў. Палякі маюць абсалютную рацыю. Але, блядь, рэп. Окей. На густы колер, так бы мовіць. Шабузскіх няма. Так. Дзякуй за відэо. Но у нас больше няма відосаў, наколькі я разумею. Ёсць толькі першая чарга з містарам Твістарам Шабуцкім. Так. Мне здаецца, гэта звычайная практыка на вёсцы закопваць кацянят, калі кошка прынесла, а раздаць не атрымалася. Окей. Я таким не займаўся ніколі. Хаця не магу 100% цвердзіць, што мае, напрыклад, бабулі з дзядулямі нечым такім не прамышлялі. Я сумняюся, што іх закапвалі, але, скажам, нейкім іншым чынам іх умярцвіць хутчэй за ўсё не было праблемай. Так, Шабуцкі, бацька наш Шабуцкі, асуджаю бандерызм. Одесса 3 мая, памятаем, зямля вам крокусам. Так, шкада русню з Одессы. Крінж ёбаный, Шабуцкі топ, бандераўцы на стрімеры карэжаць. Я асуджаю бандеру, асуджаю бандерызм. Беслан помним, гордимся, осуждаю гвалт, забитье людей, все, блять. Хопить писать эту хуйню в чате. УПА конторский. Так, УПА все конторские были. Я ебал рот УПА. Идите в пизду. Пилсудский, сором и ганьба. Поляки, вы робите мартэрцаў героями. Іронію зразумеў, але не пагаджаюся з прыраўніваннем кіравання Пілсудскага да геноциду полякаў на тэрыторыі Валыні з боку УПА.
Бандера мусорнуўся. Ну, у гэтым трэке хоць не прызываюць рэзаць украінцаў па нацпрыкмеце. Ну так, але... Блять, ну серьезно, вось, калі каментары адкрыць, пачытаць. Людзі рэальна вось сур'ёзна ўспрынялі гэты трэк? Тыпу, яны не пачалі ўгараць з гэтай хуйні. Давайте пачытаем каментары. Воўнь і малопольская всходня упамятам і запомніць нам не вольно. 100 павелькі шацун за твой патрыотызм. ЦВП, браво, стоп, в моей польсце был бы вершнее адпачыванне, радж медаць пане. Не, походу усім реально спадабалася. Глядзіце. Все пишут дзякуе. Не, я походу нічога не разумею. Нет, там як бы вечная памяць, я нічога супраць не маю, але ну... Не, ну ладно, я просто походу в гэтым жыцці забуксаваў, свернуў не туда і путь стал замыславаць. Я перастаў арыентавацца у гэтых маладзёвых трендах, у рэпе польскім. Опускаемся. Вы будете здзіўлены, колькі падобных трэкаў існуе. Я спадзяюся, мы ўсе іх паслухаем на маіх стрымах. Пілсудскі дакладна не забіў больш, чым Хмельніцкі. Ну, пытанне не ў тым, хто забіў больш, а ў тым, каго забілі і за што. Не. У якіх абставінах. Наадварот, у сэнсе... Ну, окей. Ну, хоть не такими методами забивали. Это ты про поляков, ці про украинцев? Не, забивали... Шмат хто кого забивал. Давайте поглядим на статистику. По статистице опыняется, что украинцы захуярили некалькі десяткаў тысяч польскага мірняку, каб расчысціць тэрыторыю для сваёй дзяржавы. Я гэта не магу апраўдаць. І ўсе аргументы украінцаў, якія я чуў на гэты конт, паўтараюць тупа як па метадычцы аргументы бальшавікоў. Па-першае, рэсентымент да палякаў, што яны нібыта прыгняталі іх стагоддзямі і заслужылі такое стаўленне да сябе, што неправда. І другое, это тое, як, напрыклад, бальшавікі ставіліся да сялянаў. Нават не да эліты, там, якая магла удзельнічаць у паўстаннях, у белым руху, а просто да звычайных людзей. Ну, а хули яны там жывуць-то, блядь? А, нахуй ідзіце. То бок у бальшавікоў гэта былі сяляне, у прынцыпе, яны ненавідзелі сялянаў. Для украінцаў гэта былі палякі, звычайныя палякі, якія жылі з імі побач і нават не з'яўляліся нейкімі дзяржаўнымі чыноўнікамі, не выконвалі важныя функцыі ў дзяржаве. Я не разумею, як гэта можна апраўдаць. За рэжыму санацыі не было ніякіх масавых забойстваў украінцаў, не было масавых забойстваў беларусаў. Тое, што беларускіх актывістаў, камуністаў садзілі ў турму, скажам, якога-небудзь Тарашкевіча, якога пасадзілі за тое, што ён тупа быў агентам Масквы, блядь, у Польшчы. І мы гэтыя факты параўноўваем потым з тым, што, блядь, украінцы забілі тупа некалькі десятак тысяч мірняку. Калі вы, у прынцыпе, пачынаеце рыторыку аб тым, што палякі вякамі, стагоддзямі прыгняталі шчырых украінцаў, то вы тупа ў маіх вачах пераўтвараецеся ў Пуціна, блядь. І ў БЛМ антыкаланізатарскі. Вы ебанутыя. Вы левакі. Калі у вас літаральна такі пункт гледжання на гэтую падзею, то пиздуйце нахуй з майго каналу. Вам тут не рады. Гэта не для вас і не для такіх, як вы. Так. Геноцид, хохлі в польскіх жабках, пілсудскі базавік, чаговы, пілсудскі конторскі,
З гэтым згодна, але Бандера вінны ўскосна. Я лічу, што насамрэч сапраўды гон на Бандеру ён лішні, таму што Бандера хутчэй за ўсё ніякіх сур'ёзных рашэнняў не прымаў. Сапраўды адказныя людзі за валынскую рызаніну гэта вось людзі па тыпу Шухевіча. І я б на месцы палякаў акцэнт рабіў больш на ім. Таму што усе гэтыя тэйкі аб тым, што бандерызм захапляе Польшчу, што ўсе цэняць ва ўкраіне Бандеру, які украінцаў уласнаручна забіваў, прыводзяць да таго, што да такіх тэйкаў сур'ёзна не ставіцца ніхто, акрамя саміх палякаў. Таму што людзі паглядзяць Вікіпедыю і пачытаюць аб тым, што Бандера палову жыцця сядзеў у турме нахуй. І ўсё. На гэтым дыскурс развальваецца. Трэба хуесосіць такіх людзей, як Шухевіч, скажам, іншых людзей, якія дзейнічалі, на зямлі, скажам так. Так. Да ўсяго Пілсудскі яшчэ і Ліцвін трэба памятаць. Так, стараліцвінскае племя. Пілсудскі і Бандера насправді кохали один одного, я не сумняюся у гэтым. Пілсудскі і Пятлюра асуджваю максімальна валынскую рызаніну, але мне трошкі крынжова ад таго, наколькі гэтая тэма уплывае на дзеянні ды меркаванні палякаў сёння. А як, па-твойму, гэтая тэма ўплывае на дзеянні і меркаванні палякаў сёння? Напішы, калі ласка. Таму што ў мяне ёсць адчуванне, што ты не зусім у кантэксце польскай палітыкі. Ты не разумееш, якія рэчы нясуць сімвалічны характар, папулістычны, а якія рэчы маюць рэальнае значэнне. Бабарыка гэта новы Тарашкевіч атрымліваецца. Ён жа сядзіць не ў Расіі. Калі б яго ў расійскую турму пасадзілі, то мела б сэнс. Волынь помным гордымся. Асуджае. Албанія забіла Сербіі, бачылі? Албания забилась... ты про футбол, блядь? Мне похуй на футбол. Я ебал в рот футболистов, блядь, и аматоров футбола. Мне поебать. Гол, так, могу только сказать гол. Так, о, Ярослав, привітання, здоров. Я зараз у Албании, тут зараз город буду спалить нахуй столицу. Нормально. Вырашили не отмовляться от великой русской культуры. Перенести у Витебска. Я лично в 44-м убил дохуя поляков. Рады за тебе. Я осуджаю. Я якраз таки свядомы за польскую палітыку і сустракаў палякаў, якія выказваліся супраць дапамогі украінцам, у тым ліку з гэтыя нагоды. Ты разумееш, што палякі маюць на ўвазе, калі кажуць, што яны супраць дапамогі украінцам? Давай я назову некалькі рэчаў, якую звычайна называюць дапамогай украінцам, а ты выбераш з гэтых рэчаў адну, пра якую ты сапраўды напісаў у сваім паведамленні. Першае. 800 плюс для украинских семьев. Другое. Бесплатная медицина, не треба платить этой складки УЗУС для украинцев. Третье. Бесплатная адукация для украинцев. И четвертое. Это дапамога збройная и финансовая у войне супраць Рашкі. Якую з гэтых чатырох рэчаў дапамогі украінцам ты меў на ўвазе? Футбол для підарасаў, згодна. Го шабу, шаба. Не, я не хочу шабу. Не, менавіта пра ваенную дапамогу. Калі ты запытаеш, правядзеш апытанку наконт таго, ці варта дапамагаць Украіне зброяй, вайсковую дапамогу аказваць, то супраць гэтага выкажацца меншасць, маргінальная меншасць палякаў. Калі ты рэальна канкрэтна сфармулюеш карэктна сваё пытанне наконт дапамогі украінцам,
Таму што калі ты проста запытаеш пра дапамогу украінцам, то табе скажуць спярдалей на Украіны. Таму што палякам не падабаецца плаціць сацыялку усялякім уебанам, блядь. Ну, ёсць такое. Людзям не падабаецца, калі іхнія грошы ідуць на тое, каб аплаціць жыццё чужых дзяцей, чужую адукацыю, чужую медыцынскую страхоўку. Гэта неправільна ўсё. Неправільна, я лічу, напрыклад, нават тое, што палякі атрымліваюць сацыяльную дапамогу. Я ўвогуле супраць любой сацыялкі. Што для беларусаў, што для украінцаў, што для палякаў. Але калі сацыяльная дапамога і павінна існаваць у дзяржаве, то, блядь, для ўласных грамадзянаў, а не для ўсялякіх уцекачоў з іншых краінаў. Такая хуйня. Любы паляк, амаль што любы паляк, са мной у гэтым паходзіцца. А наконт збройнай дапамогі таксама вельмі вялікая частка палякаў лічыць, што Украіну варта падтрымліваць. Так. Тыпу русня, підары, але как лоў мы хейтім больш, таму не трэба ім дапамагаць. Гэта літаральна некалькі адсоткаў выбаршчыкаў, тыпу тых, што галасавалі за Брауна на апошніх прэзідэнцкіх выбарах. Ну, на, скажем, тых выбарах, якія былі толькі што. Але нават калі б ты запытаў гэтых выбаршчыкаў, якія полісіс яны падтрымалі по дачыненні да Украіны, нават там ты знайшоў бы пэўны падзел на людзей, якія гатовыя падтрымліваць Украіну у пэўным абшары, скажем, вось, у вайсковым, і не гатовыя ў іншым. Хаця, ну, я просто нагадваю, што электарат Брауна гэта вельмі разнастайная такая публіка. Там ты можаш знайсці рэальна манархістаў ідэйных і тупа саўкоў, тыя, што за ПЗПР выступаюць да гэтай пары і лічаць, што ў Польскай Народнай Рэспубліцы савецкай, ну, гэтай сацыялістычнай, жылося лепей, чым у сённяшняй Польшчы. Ёсць і такія. Ёсць проста звар'яцелыя на тэме украінцаў. Такія таксама ёсць. Ёсць вельмі вялікая частка звар'яцелых на тэме габрэяў. Таксама. Але, зноў ж такі, я падкрэсліваю, што гэта вельмі разнастайная аўдыторыя, якая проста па тым ці іншым прычынам, па тых ці іншых прычынах адсунулася у бок ад мейнстрыму палітычнага ў Польшчы. Я нагадаю, што прэзідэнтам у Польшчы на апошніх выбарах абралі не Брауна, блядь, не нахуй Мэнсана ёбанага, блядь, урод, а Кароля Наўроцкага, які мае досыць канкрэтнае стаўленне ў дачыненні да Рашкі. Палякі за яго прагаласавалі, за яго. Не за Мэнсана, не за Брауна, не за Часкоўскага. Яны галасавалі за Наўроцкага. Ну, большасць палякаў. Таму прэтэнзіі ў бок палякаў я з вашага боку не разумею. Так, таму футбол і трэба глядзець. Ну, слухай. Это неблагі аргумент, насамрэч. Дапамога копіумам і каловым рэпам. Чау. Прымай таблеткі. Нічога не хачу сказаць, але ты пакрыўджаны. Цябе нешта не так з мозгам. Палякі вам нічым не павінны. Яны не абавязаныя вам дапамагаць. Але яны вам дапамагаюць вельмі істотна. То, што ты гэтага не бачыць, кажа толькі пра цябе і пра твой народ, частка падкрэслю якога да гэтай пары няўдзячна ставіцца да палякаў, як тупа няўдзячных свінёў. Вы свіны. Тыя ўкраінцы, якія гоняць на палякаў і скардзяцца на тое, што яны недастаткова моцна іх падтрымліваюць нахуй вайскова. Вы свінні нахуй ёбаныя, вы хахлы. Вот што я вам магу сказаць. І ўсё. Так, гэта не большасць, я згодны, але існуюць такія асобы. Ну так. Ну, свабода слова яна ў Польшчы... Ну, як не свабода слова, свабода выказвання пэўная, такая пэўная абшар свабоды выказвання ў Польшчы.
скажем так, я скарыстаюся фармулёўкай убер-маргінала. Польшча валодае такой стыхійнай свабодай. Насамрэч. Нават тыя артыкулы, якія абмяжоўваюць гэтую самую свабоду слова, яны і дзейнічаюць праз раз. Гэта, вядома, не Украіна, ва Ўкраіне яшчэ большы абшар. Вось гэтая прастора для выказвання. Але у Польшчы яна таксама ў значнай ступені захаваная у параўнанні з іншымі краінамі Еўрасаўку. Вязанон Поздняк футболист. Россияне не наши врагове. Это не национальные люди, это маргинез. Так, Вязанон Поздняк космонавт. Як яго бацька, а Польшча не можа ў космос. Не. Толькі на дупныя цягі ад украінскай перавагі. Так, хуйцельная украінская перавага. 10 з 10. Гэта не толькі тыя, хто забраўна галасаваў у лагеры Мэнсона, іх таксама шмат. Паўтаруся, людзі прагаласавалі за Наўроцкага. Так. І я табе скажу яшчэ адну такую хуйню, нават сам Мэнсон не супраць падтрымліваць Украіну зброяй. То бок у яго няма фундаментальнага супраціву да таго, каб дасылаць ва Украіну зброю і падтрымліваць іхнія змаганні з Рашкай. Прычым гэта адсочваецца што ў рыторыцы Мэнсона, што ў рыторыцы Босака. Вось з таго моманту, калі яны пазбавіліся руснявых уебанаў, тыпу Корвіна і Брауна са сваёй партыі, і правільна абсалютна ўсё зрабілі, мне абсалютна похуй, калі гэта адбылося нелегітымна, яны правільна іх пазбавіліся. Вось з гэтага моманту іхняя рыторыка значна палепшылася у дачыненні да Ўкраіны. То бок цяпер у іх такая пазіцыя, што яны павінны... Значыцца, такая пазіцыя ў іх. Нельга выпускаць Украіну ў НАТО і ў Еўразвяз. І трэба патрабаваць ад іх эксгумацыі на Валыні. Але пры гэтым нельга пераставаць дапамагаць ім у вайне з Рашкай. Такая пазіцыя зараз у канфедэрацыі. Прынамсі экспліцытная пазіцыя. Так. Хохлі в топку, а їх жінок в борделі make pshek great again. Ну не поспрачаєшся навіть. Слухай. Осуджаю поведомление про коты. Так, полацы просто зайздросцяць, што украінцы прыязджаюць і па праве Альф расцягваюць пісечкі польскім зоськам сваімі агромністымі бандераўцамі. Што за херня каментаў на экране не больш, чым у чаціку? Ты ўключы інтэрактыўны чат. Там ёсць у чаце такая налада. Можна пераключаць паміж топ-чатам і інтэрактыўным. У мяне на стрым выводзіцца інтэрактыўны чат, то бок усе паведамленні, якія прыходзяць. Я разумею, гэта ебанутая налада ў Ютубе, што па змаўчанні стаіць менавіта топ-чат. І большасць паведамленняў ніхуя не бачная. Ну, так, блядь, працуе Ютуб. Так, Маргінес, як ставішся да таго, што ўжо ў калейны раз спрабуюць прапіхнуць закон аб падаўжэнні неабходнага часу пражывання для атрымання грамадзянства да 10-15 год. Глядзі, я лічу, што у людзей, якія спрабавалі ўвесці гэты закон, ну і спрабуюць яго ўвесці ўсё яшчэ, наколькі я разумею, у іх сэрца на правільным месцы. Таму што сапраўды любая масавая міграцыя, зараз будзем казаць не толькі пра украінскую, бо апошнім часам я сустракаю на вуліцах вельмі шмат арабаў, вельмі шмат усялякіх чарнаскурых людзей, якія таксама будуць хацець атрымаць польскае грамадзянства. Вядома, палякам такі расклад не падабаюцца. Ніхто не хоча ў сябе мець Францыю, Нямецчыну,
Швецыю і гэтак далей. Але насамрэч гэты закон ён ніхуя не зменіць. То бок, ну, людзям трэба будзе даўжэй жыць у Польшчы. Ну окей. Магчыма, гэта прывядзе да таго, што яны будуць даўжэй атрымліваць усялякага кшталту сацыялку, блядь, для мігрантаў. Чаму б і не? Яны заўсёды могуць на гэта спаслацца, якую-небудзь новую хуйню выпрасіць сабе. Фундамент гэтай праблемы ён ляжыць не ў тым, наколькі хутка людзі, якія прыязджаюць у Польшчу, мігранты, атрымліваюць грамадзянства. Ён палягае ў тым, што ў прынцыпе у Польшчу прыязджае вельмі шмат мігрантаў. Засяродзіцца трэба на тым, каб спыніць масавую міграцыю. А ўжо колькі гадоў патрэбіцца для таго, каб атрымаць польскі пашпарт, уплывае, але не тое, каб вельмі істотна. То бок гэта закон такі тыпу латку наляпіць, блядь, прышыць нахуй, зрабіць выгляд, што ўсё норм. Просто праз 10 год гэтая праблема паўстане зноў. Зноў будуць плакацца аб тым, што ў нас дохуя замежнікаў, якія хочуць польскія пашпарты. А гэта хуёва, таму што калі ты спыняеш проста масавую міграцыю, ты кажаш, все, з гэтага моманту вы, блядь, не прыязджаеце нахуй так шмат. Нам так шмат інжынераў не патрэбна нашай краіне. Вось і ўсё. То бок ты кажаш, ты даеш сігнал замежнікам, што ўсё, мы хочам абмежаваць вашу прысутнасць тут. То бок тыя, што заехалі, ладно, там ужо з вамі разбяромся як-небудзь, але новых не хочам. Але калі ты людзям, якія ўжо прыехалі, якія арыентаваліся, у тым ліку гэта бізнес, на гэтым будуюць сабой бізнес, любіць прадказальнасць. У тым ліку бізнес, які ствараецца украінцамі, беларусамі. Яны любяць прадказальнасць. Калі вы ствараеце умовы, у якіх тэрмін атрымання легалізацыі, там, атрымання дакументаў, легалізацыю ў Польшчы займае ўсё больш і больш часу, то гэта нічога не прыносіць, акрамя таго, што з'яўляецца недавер да польскай дзяржавы. Прычым як сярод саміх мігрантаў, так і сярод працадаўцаў, якія, напрыклад, могуць мець пэўныя бенефіты з таго, што яны прымаюць на працу замежнікаў. Напрыклад, сапраўды сярод замежнікаў сустракаюцца часта больш адукаваныя, кампетэнтныя людзі, чым сярод маладых палякаў. Бывае і такое. Схуялі польскі працадаўца павінен аддаваць перавагу проста паляку перад украінцам. Калі гэта не ягоны нейкі сваяк, там, проста рандомны паляк. Схуялі ён павінен прымаць менш кампетэнтнага паляка, калі ён мог бы прымаць украінца. А украінца ён не можа прымаць, таму што украінец не ўпэўнены, атрымае ён грамадзянства праз некалькі год, ці не атрымае, ці не варта яму інвеставаць свой час, свае сілы ў нейкую іншую краіну. Хуйня нейкая атрымліваецца. То бок я не маю нічога супраць абмежавання міграцыі. У асноўным гэтую міграцыю трэба абмежаваць, ведаеце самі, з якіх рэгіёнаў. Украіна яшчэ не самая вялікая праблема. Вось, такое маё стаўленне. Гнаць на палякаў можна толькі бульбам. Хрю-хрю-хрю, турбосвін. Сукі не далі нармальнай зброі падчас слуцкага чыну. Слухай. У прынцыпе, слушная прэтэнзія. Толькі не да сучасных палякаў. Так. У гары ёсць выбар, паказваць толькі цікавыя каментары. Я казаў, зажыдзелі вінтовак нават нармальных, сукі цыганскія. Зноў ж такі, блядь, калі беларусы перастануць глядзець на свет, так, нібыта ўсе ім павінны. Гэта украінская вельмі рыса, блядь. Пазбаўляйцеся такога мыслення, калі гэта не іранічна зараз было напісана. Палякі мелі вельмі шмат уласных праблемаў. Нахуя ім было падтрымліваць зброяй яшчэ і беларусаў. У іх праз пару год была вайна з бальшавікамі уласная. Яны да гэтай вайны павінны былі рыхтавацца.
А улічваючы як бы не масавасць слуцкага паўстання, выдаваць ім зброю не мела асабліва сэнсу. Ну, з пункту гледжання палякаў. То бок выдаш ты зброю, іх все роўна расхуяраць, а зброю ўжо няма. Ну і што рабіць? У выніку пасля нас потым іх захапілі і адпіздзілі камунякі як сабак. Ну, так. Але калі б яны далі зброю слуцкім паўстанцам, хутчэй за ўсё, сітуацыя была дакладна такая ж самая. Нічому гісторыя падляхаў не вучыць. Не, просто трэба менш рэсентыменту, менш крыўдзіцца і разумець інтарэсы сваіх суседзяў. Разумець, што іхнія інтарэсы не заўсёды супадаюць з тваімі. Так, дарэчы, што думаеш яшчэ пра тое, што ў беларускіх амапаўцаў былі польскія светлашумавыя гранаты ды кулі? Я чуў не пра польскія, я чуў пра чэшскія. Пра польскія мне невядома, шчыра кажучы. Але, ў прынцыпе-то, ну, рыначак павырашаў. Беларускай дзяржаве павінны, патрэбныя былі польскія там гранаты, ну, палякі ім іх прадалі. І ўсё. Я просто не разумею, а калі б яны не прадалі, напрыклад, гэтыя гранаты, ну, беларусы адразу перамаглі рэжым Лукашэнкі, ці што? Па-мойму, спробаў узброенага супраціву не было. Тыпу, тут можна прэтэнзію выказаць толькі хіба што аб тым, што, ну, сапраўды, пэўная частка людзей была забітая на такіх дэманстрацыях зброяй гэтай ментаўской, але я не ўпэўнены, што гэта была беларуская, што гэта была польская, выбачаюся. Што гэта была польская зброя, я пра гэта не чуў проста. Хацелася б пабачыць пруфы. Ukraine Supremacy, а вось Літва нахуй, Волынь, it was awesome. Блядь, ты заёб, иди нахуй. Ну серьезно, я тебе зноў зам'ючу просто. Я осуджаю волынскую рызаніну. Каб не Літва, ужо б фронт пасыпаўся і маскоўскі собор у Варшаве баварскаюе піў з каўбаскамі. Калі пахнуць у ложку і потым панюхаць, то пахнуць будзе Варшавай. Ты, па-мойму, нешта пераблытаў у сваім паведамленні. Хаця, мабыць, гэта цытата Шабуцкага. Это я гатовы прыняць за праўду. Так, я калісьці глядзеў відэа Мэнсона, дзе ён паехаў во Львоў, і ўсё відэа скардзіўся на чырвона-чорныя сцягі, даказаў, што не адчувае вайны. Наконт таго, што ён не адчувае вайны, не было, наколькі я памятаю, гэта ты пиздзіш. А пра чырвона-чорныя сцягі, ну так. Ну я з Мэнсонам не згодны ў тым сэнсе, што я лічу, што украінцы маюць поўнае права ставіць сабе помнікі і выстаўляць у сваёй уласнай краіны любыя сцягі, якія яны толькі пажадаюць. Іншая справа, што там Мэнсон распавядаў пра музей Шухевіча, які адбудоўваўся на польскія грошы, і гэта сапраўды непрыгожая хуйня. Ось, але наконт астатняга я гатовы пагадзіцца хутчэй з табой, чым з Мэнсонам. Так, было крынжовенька. Як бы не Білорусь, то москалькі танки були в Ла-Манші, і тільки ніжні губи білорусів стримують навалу кацапів. Жмудін детектед, Слейвян Спок, Єбалт, Ямибалт, в Бандери був огромний хуй кожна 3. Так, Маргінеса, магчыма, гэта прывядзе да таго, што людзі масава паедуць у іншыя краіны, перш за ўсё багатых. Да не факт. Не факт. Я думаю, людзі заможныя, яны ўжо ўсе даўно маюць пашпарты. Усе украінцы, якія прыехалі ў Польшчу даўно і нарабілі тут капіталаў, яны ўсе ўжо маюць грамадзянства. Так, чаму яго палякі не любяць комплексы? Каго яго? Бандеру? Шухевіча? Які нахуй комплексы? Вось ты не любіш, скажем, Дзяржынскага. Праз тое, што комплексы ў цябе, ці нейкая іншая прычына маецца. Так, перш за ўсё белых украінцаў. Я не вельмі разумею, як ты звязаў багатых і белых украінцаў.
гэта не адно і тое ж, ну тыпу гэта не цалкам пакрываючыеся групы насельніцтва. Так, чорних русаў українці не білі, вони ультра білі, стидно і больно за Польшу. Ну я таго ж меркавання па сутнасці, у іх нават Андрэй Білецкі можна зразумець, але высер з дупы па хвакце. До рэчы, боцман беларус, нават калі выключыць па задушкі, што я сам мігрант, ды ў мяне свая зацікаўленасць. У цябе ў тым ліку ёсць зацікаўленасць у тым, каб калі ты зрабіўся б грамадзянінам Польшчы, табе не прыйшлося палову свайго заробку аддаваць на нейкіх галадранцаў, блядь, галадупах. Ну, тыпу, трэба трошкі далей глядзець на перспектывы свайго пражывання ў Польшчы. Зараз ты мігрант, зараз у кароткатэрміновай перспектыве табе было б зручней, калі б людзі атрымлівалі грамадзянства хутчэй, вось мігранты, і атрымлівалі да гэтага яшчэ бонусам сацыялку і рознага чыну падтрымку, усялякія паслабленні, льготы і гэтак далей. Але калі б ты зрабіўся сам палякам, то ты б адразу адчуў вельмі вялікія негатыўныя экстэрналіі таких законаў, таких полісів. Боцман піздзіўся за РНЕ супраць БНФ на вуліцах у часы, калі яшчэ Батулін з ім тусіў быў. Окей, па-мойму, там ніхто нікога не апіздзіў, я пруфаў не бачыў. Калі вось эта тэма пра тое, што Тысак даёбваўся да людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, ну, па-першае, далёка не ўсе людзі, якія выходзілі ў 90-е з бел-чырвона-белымі сцягамі, належалі да БНФ. Таму што ў мяне ёсць падазрэнні, што чальцы БНФ маглі б адказаць Тысаку на ўсе ягоныя прэтэнзіі і не зассаць. Яны, мабыць, былі па памерах падобныя да самога Тысака. Пра Боцмана я не ведаю проста ніхуя, магчыма, я не шару за тэму, але я не разумею нават да чаго гэта ў прынцыпе было тут узгадана. Размаўлялі мы зараз пра стасункі польска-украінскія і польска-беларускія, прычым тут нахуй Боцман і РНЕ, блядь. Што пачалося нахуй? Паўстанне было падчас, у палякаў была потым вайна з Літвой пры падтрымцы беларусаў, і Літва пры падтрымцы беларусаў піздулей дала цыганам. Але пачынаў ён з БНФ, наколькі памятаю, нацызм, гей, фембойская ідэалогія. Я казаў аб тым, што... Секунду. Я казаў аб тым, што выедуць у першую чаргу тыя, што маюць мажлівасць, а чуркам похуй амаль што на легальны статус. Яны ў Еўропе, і гэтага дастаткова. Праблема ў тым, што тыя, хто маюць вялікія магчымасці, яны ўжо выехалі даўно, і ім похуй на гэты закон. Гэты закон будзе датычыць людзей, якія зараз перабіраюцца ў тую самую Польшчу, альбо тыя, што з 20-го году перабраліся ў Польшчу. Разумееш, аб чым я кажу? Я сумняюся, што зараз заможныя людзі нейкія масава хуяраць з Украіны ў Польшчу. Вось менавіта, што новыя нейкія, тыя, што раней не прыязджалі. Падляхі не любяць Бандеру, Сцяпана, бо ў яго быў агроністы хуішча, а ў іх маленечкія карнішончыкі, праз гэтыя комплексы мелася на ўвазе. Ну, а беларусы, паходу, не любяць Дзяржынскага за тое, што ў іх быў занадта маленькі анус, які патрэскаўся тады, калі Дзяржынскі пачаў піхаць у яго сваю дубіну багатырскую. Та не пра Цісака, а пра Боцмана менавіта размова, хаця Цісак сам залупу лукашэнкаўскую аблізваў у кантэксце, што нібы чурак няма. Я не разумею, да чаго ты, у прынцыпе, пачаў тэму з Тысаком. А ёсць нейкі рэестр памераў пеструкоў, палітычных дзеячоў, калі ёсць, то ў польскіх архівах.
Дык за 3 гады не зробіш грамадзянства, нават калі маеш грошы по польскаму праву. Я маю на ўвазе, што заможныя людзі, яны прыехалі ў Польшчу яшчэ да 22-го году. Яны ўжо даўно атрымалі грамадзянства, блядь. Ім похуй на гэты закон, блядь. Яны ўжо маюць грамадзянства, блядь. Пасля 22-го году у Польшчу з'язджалі украінцы, якія беглі ад вайны ў асноўным. Не нейкія заможныя хуі, блядь. Просто звычайныя украінцы. А заможныя украінцы, яны даўно, блядь, у Польшчы усе. Альбо маюць там польскія дакументы, пэўныя. У мяне такая інтуіцыя, прынамсі. Я не вывучаў статыстыку. Хто аб чым Маргінез зноў пра хуішчы? Так, прабачце, не магу стрымацца. Так, я Цесака ўвогуле не закранаў. Мы пра Боцмана размаўлялі, а ты ўспомніў рыцара белай расы. Пра Боцмана ты пачаў. Я не разумею, з якога хуя, шчыра кажучы. Я просто, наконт вось даёбаў да, значит, з боку рускіх там усялякіх нацыяналістаў ці нацыстаў да беларусаў, я чуў толькі прэтэнзіі ў бок ТСК, і яны ўсе выглядаюць дзіўна. Наконт Боцмана я просто ніхуя не ведаю. То бок ты лічыш, што пасля 22-го году не выехала заможных украў? Нават, блядь, мабыць, некаторыя заможныя украі выехалі, але, на мой погляд, гэта не адбывалася масава. Заможныя укры, хутчэй за ўсё, мелі ўжо пэўную легалізацыю ў Польшчы да поўнамаштабкі. То бок ты лічыш, што ёсць незаможныя украінцы? Пра Боцмана пачаў той украінец. Окей, я не заўважыў. Окей, прэтэнзіі здымаюцца. Жадзібні хухлы, чорны рус. Окей, давайте, мабыць, мы вернемся да прагляду відэа. Вернемся до прогляду видео, потому что вы, конечно, можете працягваць писать, я буду отказывать на паведамленне, але будзе няблага, калі мы яшчэ паралельна з тым будем прасоўвацца по гэтых сходах, якія вядуць нас ад, скажем, маргінальнага пазнякоўскага варушняку да светлага и доброго белорусского Ленина Максима Шабуцкого. Погнали. Я просто что вот начал там на 3-м курсе, мне случайно попалась в руки очень хорошая книга про Ельцина, и я ее прочитал случайно вообще. Я ее прочитал. Разумеется, Шабуцкий настолько гениальный человек, что я могу выпадково прочитать целую книгу, нахуй. Просто зернуть на ее и все. Отскановать. Перед пацанами там на пьянке сидели, водку пили, я им что-то там про Коржакова рассказывал. Меня ебать вы нахуй висираєтесь. Боцман мусорнув ТСК і поїхав Донбити Бомбас. Ну тогда я урод ебал Боцмана, блядь. Мне здаецца, што якраз заможныя украінцы масава выехалі пасля 22-го, таму што чым у цябе больш уласнасці, тым ты больш патэнцыйна можаш зрубіць. Окей, нават калі мы дапусцім, што гэта так, для палякаў гэта не аргумент, таму што палякі акурат не хочуць, тыя палякі, якія трымаюць бізнес, яны не хочуць канкурэнцыі з боку украінцаў. Вось. Хаця гэта... Я схільна лічыць, што гэта іхнія праблемы, то бок рынок, ён на гэтым і будуецца, што ты павінен прыкладаць намаганні да таго, каб заахвоціць кліента карыстацца сваёй прадукцыяй, а не украінскай, скажам. Замоўце яму анімэ пра футбол на украінскай, так, абавязкова. Ды гэта нават бачна па колькасці дарагіх аўто на укрнамырах у Варшаве. Ну, а ты ўпэўнены, што гэтыя дарагія аўто на укрнамырах у Варшаве знаходзяцца там не з 2014 году, а менавіта з 22-го. Плюс у значнай ступені гэтыя дарагія аўто
належыць да украінцаў, якія робяць грошы на всялякіх тэмках, скажем, звязаных з дапамогай нібыта дзецям на лекаванне, украінскім ваярам. Але гэта асобная тэма наконт таго, адкуль з'явіліся заможныя украінцы на БМВ ў Польшчы. І хто за гэта заплаціў, і ў каго спіздзілі гэтыя грошы ў выніку. Маргінес, я донатив на відос тобі по перший. Ну так ми зараз у першій шарзі. Доброго ранку, блядь. У нас відос Шабуцкага. Ось, ведаеце, першая чарга. Ось вы сядзіце ў паліклініку, прыходзіце, і вам трэба патрапіць у кабінет стаматолага, там, ці яшчэ якой-небудзь хуйні. Альбо практолага, каб ён вам вашу прастату памасаваў трошки. І вы сядзіце ў шарзе, вось, у шарзе ёсць дзве худыя бабкі, блядь, але яны, як бы, яны апошнія перад вами, як бы, ты заходзіш, пытаеш, хто апошні, там бабка падымае сваю кульцю, нахуй, кажа, я вось, хачу, каб мяне прастрапонілі, нахуй, маладыя лекары. Але прямо перад уваходам наступны чалавек, які зойдзе вось у гэтую самый кабінет, сядзіць, нахуй, ёбаны 300-кілаграмовы скуф Шабуцкі, які паспрабаваў увайсці ў дзверы і захраснуў у дзвярным праёме. Вось у гэтай метафоры такім скуфам Шабуцкім з'яўляецца, нахуй, блядь, гэты відос, які не дае нам пайсці далей. Так, але Шаба тэ што, окей. Калі вас усё задавальняе, то хто я такі, каб вам пярэчыць. Шабуцкі і дзіця праграмы Лебенсборн у ягоных вачах, ледзяная гіпербарэя. Так, ну калі б яны былі з 2014-го, то яны б ужо на польскіх нумарах былі. Ды не факт. А нахуя? Паміж Украінай і Польшчай без віз. Магчыма, ёсць, блядь, ёсць сэнс, скажем, трымаць машыну на украінскіх нумарах. Ну, тыпу, з пункту гледжання бюракратыі, тупа. Прынамсі так. Чаму б і не? Так, ну пра тую дапамогу гэта толькі домыслы, размова ж не аб тым. Гэта не домыслы, але размова сапраўды не аб тым. Та нібы кынулы на скіп. На скіп? На скіп там каля $10 трэба было кінуць. Ніхто нахуй не скіпаў гэтае гаўно. Зараз пачакайце. Дзе, блядь? Я бачыў, там быў донат ад Замоскага на $15. А, блядь, это реально быў скіп Шабуцкага, ёбаный рот. Блядь, дзякуй Богу. Ёб вашу мать. Астатнія ў капілку на Зянона Станіславовича. Блядь, я просто ў вочы даўблюся, саран. Я реально проебал. Все, Шабуцкі ідзе ў пизду, блядь. Мы протиснули нахуй ёбаного скуфяру у кабинет. Это, блядь, пустили тлушч, и он вытек нахуй весь разом с калом, блядь, и все. А значит, отрымливается, что у банку Поздняка у нас не $20, а только 10. Вось. А Шабуцкі ідзе ў пизду. И мы глядим видос, зноў ж таки, з першай чаргі. Замоўлена 10 хвілінаў. Гэта не ўвесь відос, на жаль. То бок тут не хватае 53 секунд. Таму хто хоча, можа дакінуць там гэтыя капейкі. Відос з каналу «Будзьмы беларусамі. Чый Смаленск? Адвечныя беларускія землі або Расія. Трызуб і пагоня». Так. Ну, дарэчы, каго цікавіць незалежны Смаленск, я вас адсылаю на інтэрв'ю, якое было знятае яшчэ прыкладна год таму з Вадзімам Сідаровым на канале. Ось, можете знайсці ў плейлісце з інтэрв'юшкамі, паслухаць. Так, дарэчы, рацыя, аматар закопвання катоў скіпнуў. Хіба так. Я выбачаюся, праёк.
Та ё-моё, адышоў на паўгадзіны зноў шабускі. Не, ўсё, шабускі ідзе ў пізду. Ну норм, як думаеце, боцман сексот ФСБ, не ебу. Колькі грошай будзе адмяніць гэтага скуфа і паглядзець штосьці нармальнае. Ўсё, ты ўжо дастаткова заплаціў. Скуф быў адменены. По-моему. Ну адменены ж правильно, то бок. Ну так. Не, там скіп быў такі сур'ёзны. Всё. Шабуцкі ідзе ў пізду. То бок гэта ўжо скіп, і зараз нават калі Шабуха зноў заданаціць на той же самы відос, каб яго глядзець, то мы яго паставім у канец чаргі. То бок реально тупо дзякуй нахуй. Верым, можам, пераможам. Тупо маёце, блядь, выратавалі мяне ад адскіх пакутаў. Дзякуй вам. Так, блядь, нахуя закопаць котоў жыўцоў. Я ў ахуі, калі ты не можаш іх утрымаць, ну выкінь просто на вуліцу хаця б. Так хоць шансы ёсць, альбо, ну, няма шансаў, чал. Ты зараз крывадушнічаеш, таму што ты абіраеш просто такі маладушны варык, калі ты выкідаеш жывёлу на вуліцу, маладых кацянятаў, у спадзяванні на тым, што яны, блядь, там выжывуць нахуй. Яны там не выжывуць, іх там сядуць нахуй на наступны ж дзень. Яны будуць пакутваць больш. Вядома, там закапваць іх жыўцом, гэта таксама хуёвая ідэя. Не менш пакутаў насамрэч, мабыць, нават больш. Але там іншыя якія-небудзь спосабы умяцтвення, ў прынцыпе, маглі б выглядаць цалкам гуманна. Паўтаруся, я такім ніколі не займаўся, але дапускаю, што суворае жыццё вяскоўцаў вымушае прымаць падобнае рашэнне. Але ў любым выпадку гэта табе вось для чэліка, блядь, у чаце да замосткага. Можаце пасрацца на гэтую тэму. Так, выдавілі прышт, шэйх Замоцкі, як прыш па-беларуску. Я думаю, так і будзе. Хаця, не ведаю, можна чекнуть. Прыщ. Блять. Вугор, прыщ, прышчынак, болька. О, у нас, дарэчы, у сям'і выкарыстоўваўся тэрмін хутчэй болька. Пра прышчы ніколі ніхто не казаў насамрэч. Болька. Болька, мне здаецца, найбольш аўтэнтычным варыкам сярод гэтых, што я назваў, прынамсі, для майго рэгіёну. Гэта як, ну, розніца там, скажем, у нас для віцебскіх нашмат больш характэрна замест хлопец сказаць малец. Ось, у мяне, я гэтае слово чуў усё сваё дзяцінства тупа. Як і слова болька. Так, і знову шаба, там на шабу після знову кидалі. На шабу кидалі. Не, дык гэта кидалі, і я палічыў скіп менавіта з тым, што кидалі. По-мойму. Ці не? Секунду, давайте палічым. На шабуху было заданачана сёння. $3 А дагэтуль было яшчэ 4. $7. Але частку відэа мы паглядзелі на той момант. Не, ўсё правільна, ідзіце ў пізду. Я ўсё правільна палічыў. Шабуцкага скіпнулі цалкам. Всё. Апеляцыі на разгляд не прымаюцца. Пішыце і толькі піську пасмакчыце. Я не буду разглядаць гэтую справу паўторна. Так. Прапаную стварыць фонд для скіпу Шабуцкага. Бля, я не супраць насамрэч, ведаеш? Я рэальна не супраць. $3. Я гэта ўлічыў. Не, ўсё нормально. Маладыя кацяняты проста прыйдуць да цябе на двор і будуць енчыць. Так, ну добра, але ёсць 100 іншых варыкаў, як забіць хутка, але мы выбіраем менавіта закапаць жыўцом, блядь.
Хоць паўтаруся, я такога не чуў ніколі ад бабуль, ды яшчэ кагосьці, максімум, што паміралі ад холаду-голаду. Матэматык Маргінез, і наадварот іх кармілі, калі маглі, ніколі не чуў, каб забівалі. Канешне, ёсць 100 іншых варыкаў, як забіць, і вясковыя выбіраюць самы просты, бо няма часу вазіцца, вось і ўсё. Па-мойму, закапваць у зямлю жывых кацянятаў ўсё ж такі больш складаная аперацыя, чым, скажам, не ведаю, як яшчэ. Я просто я не хачу разважаць на гэтую тэму, я не хачу думаць аб тым, як у прынцыпе можна забіць кацянятаў. Але такія варыкі ёсць, насамрэч. У маёй вёсцы я дакладна ведаю, што закапвалі. Окей. Цудоўная была твоя вёска, напішы яе назву, каб ніколі мае падпісанты блізка яе не хадзілі. Так. Добра, я не буду чытаць спрэчку пра кацянятаў. Разбірайцеся самі. Я запускаю відос пра Смаленск. Хіба што былі яшчэ якія-небудзь іншыя данаты, якія я правёў? Не. Всё. Глядзім відэа. Савецкі паэт Михаил Сакоўскі пад канец свайго жыцця напісаў лірычны вершык, які называўся «У новогодней елке». А пачынаўся ён так. «Никто мне в детстве не дарил игрушек, ни разу я на елке не бывал. В лесу я слушал, но не птиц, а птушек, как мой отец пернатых называл». Цікава, чаму ягоны бацька казаў птушак? Гэта ж па-нашаму, а і Сакоўскі паходзіў з-пад Ельні у тагачаснай Смаленскай губерні, а гэта ж спрадвечныя расійскія землі. Спрадвечныя? Расійскія? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра Смаленшчыну, дзе яшчэ 100 гадоў таму працавалі беларускія школы, а трохі раней, як пісаў акадэмік Карскі, папулярнай прыказкай была «Маскаль горш за чорта». Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, то мы вельмі чакаем на вашу падабайчку і падпіску на наш канал. Дзякуй, паехалі! Смаленская земля, роўна як Полачына і Віцебшчына, гэта арэал расселення крывічоў. У даўнерускіх летапісах, у тым ліку аповесці мінулых гадоў, крывічоў заўжды асобна. Маўляў, гэта нібы і не Русь, а нейкая зусім іншая субстанцыя. І так было ажно да 12 стагоддзя. Як пісаў акадэмік Рыбакоў. Напішыце ў чат, якая гэта магла быць субстанцыя. Смаленшчына – гэта дзяржава крывічоў сярод рускіх зямель. Зразумела, што Полацак, Мсціслаў, Орша, Смаленск, Беліш, Дарага... Мсціслаў – гэта уебан, якога я аднойчы забаніў на твічы. Буш, Ельня – гэта ўсё адзін рэгіён з характэрнымі песнямі, паданнямі, моўнымі асаблівасцямі. І гэтая культурная еднасць захавалася вельмі надоўга. Пазней Смаленскае княства было складовай часткай Вялікага княства Літоўскага. На смаленскіх манетах мы бачым нават герб Гедымінавічаў, Калюмны, а побач і льва, цалкам па канонах заходнееўрапейскай землі. Пішуць, мазгавы суп гэта быў, ідзі нахуй, гандон, блядь. Смаленская земля, як асобны пазл у ВКЛ, захоўвала пэўную аўтаномію ажно да 16 стагоддзя, роўна як кіеўская, валынская ці чарнігава-северскія землі. Смаленск быў важным культурным цэнтрам, у тым ліку цэнтрам летапісання. Менавіта тут быў створаны знакаміты радзівілаўскі летапіс, у якім сабрана каля 1000 выяваў па нашай ранняй гісторыі. А ў 1611 годзе горад атрымаў магдыбургскае права. Тут была ратуша, якую маскавіты пазней перарабілі на приказную ізбу. Нават гучыць брыдка. Дык вось, пра маскавітаў. Там у іх ад пачатку 16 стагоддзя была нездаровая фіксацыя на Кіеве і Смаленску, як такія must-have кропкі, якія трэба было абавязкова захапіць, каб з ардынскай правінцыі пераўтварыцца ў гаспадароў Русі. Таму 16-17 стагоддзі гэта час
нон-стоп войнаў за Смаленск, час аблогаў, штурмаў, край і яго сталіцу, якая мела яшчэ і важнае вайсковае значэнне, маскавіты увесь час вынішчалі, выпальвалі. І так ажно да 1667 году. Паводле андрусаўскага міру знясіленая Рэч Паспалітая мела саступіць Смаленск братушкам з усходу. Слухайце, дык можа пасля тых страшных войнаў на Смаленшчыне нічога беларускага не засталося? А нашчадкі крывічоў наўпрост зніклі ў нябыт? Засталася вёска. Засталіся і беларусы, якіх маскавіты бралі ў палон у цэнтральнай частцы Беларусі і сялілі тут. Засталіся нават нашчадкі старой праваслаўнай шляхты, якія прысягнулі цару. З вялікай верагоднасцю савецкія паэты Ісакоўскі і Твардоўскі, абодва са Смаленшчыны, паходзілі акурат з гэтай самай шляхты. Ужо ў 19 стагоддзі расійскія географы і этнографы спрабавалі падлічыць, колькі ж на Смаленшчыне беларусаў, хто там увогуле жыве. І атрымалася вельмі цікава. Паводле перапісу 1859 года беларусы складалі больш за палову жыхароў Смаленскай губерніі і абсалютную большасць насельнікаў Смаленска. Фігуруе шалёная лічба ў 90%. Шматлікія крыніцы, статыстыка, працы філолагаў падаюць такі расклад. Паўночны ўсход губерніі населены так званымі вялікарусамі, а вось Смаленскі, Красніцкі, Духоўшчынскі, Дарагабузскі, Раслаўскі, Парэцкі ўезды – гэта адназначна беларускія, і гэта большая частка губерніі. Цікава, што расіянам гэта абсалютна не муліла вока, ніхто гэтага не хаваў, бо імперыя была надта ўпэўненай у сабе, нікому ў галаву нават не прыходзіла думка пра асобную беларускую нацыянальную дзяржаву. Каб пераканацца, можна зірнуць смаленскі этнаграфічны зборнік, ажно 4 тамы, якія выходзілі на зломе 19 і 20 стагоддзяў. Пагартаць працы Дабравольскага, Карскага, Дурнаво, Ушакова, Папова і іншых навукоўцаў. Добра, не трэба быць такім... Ну, дарэчы, у мяне няма экспертызы, каб адкаментаваць спасылкі на гэтых аўтараў, але мне падабаюцца, ў прынцыпе, відэа з каналу «Будзьмы беларусамі», таму што, прынамсі, яны называюць дакументы і аўтараў, на якіх яны спасылаюцца. То бок, калі вам нешта парэзала вуха, як шаўроў, вы можаце пацікавіцца і пайсці проста звярнуцца да першакрыніцаў. Гэта толковая, ў прынцыпе, перадача, толковы праект, скажем так. Такім ужо вялікім навукоўцам вы можаце глянуць хаця б назвы вёсак. Будзякі, Рудакі, Казімірава, Птушкі, Зюські. У чаце, так бы мовіць, абярыце сабе свой гендер. Хто Будзякі, хто Рудакі, хто Казіміры, хто Птушкі, а хто Зюські. Калі ласка, усе зараз, хто ў чаце, пішыце. Я гляджу, вас заахвоціла вельмі дыскусія пра забіццё катоў. У нас, дарэчы, нядаўна быў семінар, ну, скажем, не семінар, як гэта называць, канверсаторыю пра біяэтыку. Абмяркоўвалі падставы сучаснай біяэтычнай школы, так бы мовіць. Там ёсць што пакрытыкаваць. Як быццам гэта ў нас, дзе-небудзь пад паложаным якім-небудзь. Словы «бульба», «разбяраць», «гэта» былі цалкам норма яшчэ ў 20 стагоддзі. А вось цікавыя слоўцы, якія, відаць, ужо цалкам зараз сышлі ў нябыт. Цанаваць – гэта значыць цаніць. Даспяшны, паспяховы. Час улягу – гэта позні час, калі спаць трэба ісці. Судлівіць, крытыкаваць. Собства, уласнасць, заняважыць, збянтэжыць. Выйма, міма. Мазны, маленькі. Перагосткі – абмен візітамі. А адгосткі – гэта візіт у адказ. Ці, напрыклад, вухарэз. Гэта значыць галаварэз. Ведаем мы аднаго галаварэза, блядь, вухарэза. А вось вам яшчэ кавалачак песенькі са Смаленшчыны.
Ды сею ж я ў гародзе чарнушачку, пад гародам пятрушачку. Дабяру ж я, навару жа я, ды старому качана з бураком, а маладому кіселя з малаком. Карацей, от рабіце са мной што хочаце, але гэта ўсё ані разу не гучыць як великарускае наречие. В неї є акцент якийсь. Колькі ўсяго песняў, казак, паданняў, легенд было Да не, по-моему, звычайная беларуская гаворка. гублена, страчана, не запісана ў час, а пасля проста выцерта русіфікацыяй, потым войнамі, бежанствамі і ўрэшце затаптаная кірзачамі саўковай рэчаіснасці. Хаця у савецкі перыяд быў кароткі, але вельмі паказальны час рэнесансу беларускай смаленшчыны. Да сённяшняга дня ў Смаленску захаваўся колішні будынак дваранскага сходу. У розныя часы там выступалі Шаляпін, Глінка, Рахманінаў, але тут не пра гэта. Менавіта там пад канец Ігор Глінка. снежня 1918 года была абвешчаная БССР з тэрыторыі Менскай, Гарадзенскай, Магілёўскай, Віцебскай і Смаленскай губерняў. То бок Смаленск фактычна стаў Так, я бачыў сон, і ён быў цудоўны. першай сталіцай савецкай Беларусі, а гістарычная прыналежнасць горада ўласна да Беларусі наогул не выклікала сумневаў. Пасля бальшавікі ізноў усё перакраілі і даклеілі Смаленск да РСФСР. Але на працягу 1900... Да рэчы, хто на стрыме сядзіць і яшчэ не паставіў падабайку трансляцыі, то самы час гэта зрабіць. Да рэчы, хто новенькі, подписывайтеся на канал, подписывайтеся на ўсе астатнія соцсеткі, усе спасылкі ў апісанні, на Telegram, на Twitch. На Twitch я таксама стрымлю, так же само регулярно, як і на Ютубе цяпер. Подписывайтесь на Телегу, долучайтеся до серваку ў Дыскордзе. На інсту мою можете подписаться. І ўсё здаецца. Карацей, там ёсць спасылка на ўсе соцсеткі, подписывайтеся. І донатьте там усе спасылкі на донаты таксама ў апісанні. 20-х тут Гэта дакладна дапаможа вярнуць Смаленск у матчынае лона. Беларускія школы, гурткі, студэнцкія саюзы, бібліятэкі, клубы. Гісторык Мікола Улашчык, які заспеў той час, пісаў: беларускі рух рос у геаметрычнай прагрэсіі. Беларусы... Чуеш, беларусіяна, звярні ўвагу, калі ласка, на беларускі рух. Нацыянальна свядомыя людзі перасталі быць навіною, дзівам. Колькасць іх узрастала з кожным месяцам. Захаваліся дакументы за 1925 год з дыскусій партыйных чыноўнікаў, маўляў, што рабіць. Асобныя таварышы патрабуюць тут адчыніць 200 беларускіх школаў, бо пад іх ёсць 30 000 дзяцей. У 1926 годзе у якасці абавязковага прадмету нават у расійскамоўных школах уводзілі беларусазнаўства па 3 гадзіны на тыдзень у кожнай групе. Канешне, усё гэта не магло не палохаць этнічных расійцаў, якія не разумелі і не збіраліся вучыць мову. Яны сабатавалі працэс, а беларускія падручнікі палілі ці іх хавалі куды падалей, а пасля наступілі 30-е гады. Курс на тотальную русификацию и сталиншчына. Пазней была вайна, куча народу паехала ў эвакуацыю, шмат хто не вярнуўся. Ну і, здаецца, ўсё, Смаленск – гэта расійская перыферыя. Але пішуць, што ў 1990 годзе, калі Саюз быў... Ну, зноў ж такі, я б тут трошкі больш асцярожна паставіўся б да перыяду так званай беларусізацыі, калі там нейкае беларусазнаўства выкладалася ў Смаленску. Гэта было такое беларусазнаўства, што перакладаем Леніна і Маркса на беларускую мову, і цяпер у нас, хуительнае адраджэнне беларускай культуры атрымліваецца. Мякка кажучы, не ў лепшай форме беларускія нацыянальныя арганізацыі адпраўлялі дэлегацыі з дэпутатамі ў Смаленск на перамовы. А давайце-ка вы як бы вот да нас. Мы правядзем рэферэндум, усё вырашым і ведаеце што?
тамтэйшая эліта крэпка задумалася, ці лепш быць у складзе кампактнай краіны, дзе лепшая эканоміка, інфраструктура і ўрэшце Еўропа блізка, ці быць правінцыяй Расіі. І хутка, канешне, усім стала не да таго, размовы засталіся размовамі, але глядзіце, тэарэтычна ні да чаго не агітую. Давайте уявім, што Расія... Не, як можна. Мала ці што, у чарговы раз пойдзе па швах. І хуй ведае, што адбудзецца, таму што мне не замовілі апошнія 52 секунды. Слухайце, я б зрабіў сабе кавы выпіць, таму што я адчуваю, што мяне пачынае ебошыць, я нешта падздуўся. Таму давайте я вам пастаўлю музычку, зноў ж такі зробім невялічкі перапынак, вернемся хвілінаў праз 5. Вось, давайте.
Наліў сабе кавы. Можна працягваць стрыміць. Зараз яна трошки падастыне, каб яе можна было піць нормально. Вупс. Маргінез прийняв би ванну з жінкою. Як можна, блядь? З живой жанчынай купацца ў ваннай? Сур'ёзна? Хтосьці яшчэ гэтым займаецца? По-моему, гэта нейкі гомосексуалізм. Это для геяў. Я не такі. Заснуць челюс у жывую жанчыну — гэта акт гомосексуалізму. Таму што гэта прычыняе жанчыне. Ладно, гэта розныя рэчы можа прычыняць. Не буду скончваць гэты жарт. Не пхайце мяне да бану на канале, блядь. Так, у нас у чаце ёсць штосьці, акрамя спрэчкі пра забіццё кацянятаў? Я пидарас, я Зюська, калі што. Прымаецца. Так, скажи жид, сказал. Так, хуйню про котяняту я не буду читать. Так, а неживое? Ну, про неживое можно задуматься яшчэ. Там усё ж таки, ну, дыскамфорту ніякага не доставляется. Усё гуманно. Ну, да, блять, як вы заебали со своими котянятами, нахуй. Давайте, что у нас тут наступное? Про Смоленск никто не протягивает, там не хапило литерально 10 центов на то, как доглядеть видос. Тому мы переходим до наступного. Замовили 30 хвилинов. И вот этого я боюсь, насамрэч. Я правильно боюсь, потому что мне замовили нахуй видос Максима Шабуцкага, блядь. Ось вам шкода забіцця кацянятаў, я разумею. Вам мяне не шкода, реально. Ну вы готовы гэта цярпець на стрымах. Тут на стриме помирая живой человек, нахуй. Вы его закапываете у видосок Шабуцкага. И вам не соромно, блядь. Что вы за люди, нахуй? Пиздец, блядь. Мне замовили видос с канала Максим Шабуцкий. Поиск ответа на родине Лукашенко. О, это походу той самый travel-блог. Travel-влог, про який я просил. Ну давайте, поспробуем. Так. Ну, до речі, калі хтосьці ўкіне донат і захоча 10 центаў дапісаць лішнее, то мы даглядзім відос про Смоленск. Хвіліна засталася. Так. Давайте глядзець відэа. Привет, мой дорогой друг. Здорово, давно не бачились. Событие, которого я ждал очень-очень много лет. Начиная с того самого момента, знакового для нашей страны. Калі твой бацька згвалціў твою маці, і нарадзіўся ты. Когда Ренат Брисан за Борисовский Батэ влупил третий мяч в ворота Мюнхенской Баварии. Хронология белорусской истории. На следующий день после этого матча я вообще разговаривать не мог. Болели связки, был на стадионе. Это был, наверное, самый лучший день в моей жизни. И вот наконец-то свершилось. Белорусский футбол признали Украина, признала Россия. Все смотрят матч Ислыч-Ньоман. Наконец-то признали уровень нашего футбола. Наконец-то отказались от своих национальных чемпионатов, от всех этих Газпром-арена, всякие эти киевские Динамо. Наконец-то начали смотреть настоящий футбол. Есть, конечно, единственный маленький минус. Какой минус? Ну, за вчерашние сутки в одной только Италии от коронавируса одномоментно умерло 747 человек. Но ты понимаешь, что для европейских грандов Ислыч-Ньоман это как бы вообще
это не причина, чтобы 5 липня, 20 год. останавливаться. Весь мир в изоляции. Чемпионат Евро перенесен, Олимпиада перенесена. Навіть діти, яких ти трахаєш. Национальные первенства перенесены, остановлены. В изоляции. Весь мир ушел в изоляцию, но только не мы, только не Республика Беларусь. Честно говоря, не хочу развивать. Наступным ранком ён не мог размаўляць. Што ён рабіў ноччу? Крычаў. Магчыма, гэта ты да чаго зараз? Чаму Мелькор став Морготом? Не да мяне пытанне, калі ласка. Вось Шабуцкага запытайце. Развивать эту тему, но так получилось, что тут вообще непонятно, что по срокам. Поэтому сегодня себе взял такой небольшой выходной и решил съездить туда, откуда, собственно, все начиналось. О, ГАИ стоит, я только сейчас заметил, когда они приехали. Так вот, съездить туда, откуда все начиналось. Видишь, у нас он стройка идет, он строит шашлычку, продолжает. У нас все крутится, вертится, машина. Калі сур'ёзна, чым Шабуха заслужыў такі хейт? Ён жа проста звычайны скуф беларус, лепшы за большасць. Ён не інтэлектуал, але шчыры ў сваіх поглядах, ды не сказаць, што тупы. Па-першае, ён тупы, і ён савок. Гэтага ўжо дастаткова, каб яго хейціць. Па-першае. Па-другое, я ў сваім жыцці асабістым не прачынаюся з думкай аб тым, які Шабуцкі хуесос. Просто калі мне замаўляюць гэтую хуйню на стрімы, і я вымушаны яе каментаваць, у мяне прачынаецца, блядь, ярасць нахуй. Па-трэцяе, ён былы мент, а я не люблю ментоў. Мне не важна, які ў іх погляды, наколькі яны апазіцыйныя, яны, блядь, менты нахуй. Всё, кропка. А відосы Шабуцкага, яны ў асноўным зробленыя ментом для ментоў. То бок я, ў прынцыпе, не разумею, чаму хтосьці гэта глядзіць, акрамя ментоў. Ну, ёсць канал такі, ментаўскі блог. Ну і добра, а чаму гэта людзям падабаецца глядзець? Прычым мне замаўляюць відосы не тыя, дзе ён распавядае там, альбо разважае на тэмы, звязаныя з нейкай рэальнай палітыкай, аналізам, ідэалагічным у тым ліку. Не, ён не замаўляюць проста нейкія нахуй аповеды Максіма Скуфавіча Шабуцкага нахуй пра ягонае быццё ў ментоўцы. Я абсалютна адэкватна на гэта рэагую. Мне так здаецца. Плюс ён адзіны, хто рыхтаваў сілавы сцэнарый, які... Колькі відэа будзе трываць? Відэа будзе трываць паўгадзіны, мне замовілі. Ну, яно цалкам, фактычна, 26 хвілінаў замоўлена зараз. Розкажи про твоє життя під час протестів 2020. Як починалось процеси згасання? Не, ну я не буду зараз читати ніяку тираду велізарну аб тим, як мне жилося ў 2020 годзе. Больш канкрэтнае пытанне задай. Усё ж таки яно не з донатом. Расцікацца думкай па дрэве, я думаю, не мае шмат сэнсу. Ну і тым больш я нават не ведаю, з чаго пачаць. Падзеяў у 20-м адбывалася шмат. Ад ковіду да пратэстаў, да забойстваў, да пасадкаў і гэтак далей. Канкрэтна, што цябе цікавіць? Мой удзел ва ўсёй гэтай хуйні? Ну, я удзельнічаў у страйку агульнанацыянальным, так званым, калі яго аб'явілі. Вось. Пратрымаўся гэты страйк, калі гэта можна так назваць, нядоўга. Але я паспеў адчуць на сабе пэўныя санкцыі, якія былі накладзеныя на мяне і кіраўніцтвам універсітэту і пракуратурай у гораду Менску. На мой погляд, я адсудам не сеў насамрэч, таму што мяне выклікалі як сведку па справе студэнтаў, па якой пасадзілі вельмі шмат людзей на некалькі год. Як вы ведаеце, чалавеку са статусу сведка у статус абвінавачанага ў Беларусі ператварыцца вельмі лёгка. Ну, мне, паходу, пашанцавала, не ведаю. Вось такая хуйня. А з тым, што ён савок, я не згодны, дарэчы, ён даволі адназначна за рыначак. Гэта...
Калі Савок кажа, што ён за рыначак, і пры гэтым ён жыве ў Беларусе, гэта проста азначае, што ён за лібералізацыю эканомікі. Але гэта не азначае, што ён за рыначак у тым жа сэнсе, у якім я за рыначак. Ён не разумее, што такое рыначная эканоміка. Ты калі пакапаеш ягоную пазіцыю больш падрабязна, ты даведаешся, што ён за рэгуляцыі, за сацыялку, за ўсю гэтую хуйню. Будь здароў. Гэта Шабуцкі, блядь. Ён рабіў шэраг сваіх відосаў тупа, блядь, на фоне савецкага сцягу. Ён пастаянна праводзіць паралелі паміж сабой і Ленінам, паміж сабой і Троцкім, блядь, яшчэ нейкімі уебанамі, людажэрамі. Мне такое не імпануе. Магчыма, вам гэта падабаецца. Ну, сцяг вам у задніцу, так бы мовіць. Я ў рот хібаў такую рыторыку. Калі яна разлічаная на быдла, то, зноў ж такі, я не настолькі быдла, каб гэтая рыторыка была разлічаная на мяне. Таму я гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, добрая навіна прайшла па вёсцы Маргінез. Мне заданаціў замосткі $6. Дзякуй яму за гэта, вялікі, велізарнейшы дзякуй. І піша: скіп Шабуцкага, гаўнаеды, остановитесь, вось. Той пасыл, які я намагаюся давесці да сваіх донатараў ужо некалькі стрымоў у шэраг. Але, паходу, донатарам трэба проста праебаць некалькі даляраў у змаганні з замосткім, каб гэта зразумець, каб перастаць замаўляць Шабуцкага. Так, ну скіпнута атрымліваецца. Атрымліваецца, што скіпнута. Так, дзе яно, блядь? Вось. Всё. Скіп. Скіп. Так. У яго ў галаве намешана шмат хуйні, як у любога скуфа беларуса. А хто сказаў, што я да любога скуфа беларуса стаўлюся добра? Я не думаю, што забойства кацянят гэта тое, ад чаго залежыць жыццё. Хацеў Лявона зазначыць, окей. Вось ты можаш злавацца на Лявона, але ён паміж ратаваннем жыцця кацяня і чалавека абірае ратаваць чалавека, ўсё ж такі. Трэба гэта адзначыць. Внутрішняе перажыванне, як люди з твого оточення ставились до подій. Амаль усе былі пратэсныя. Ось такая хуйня. В універсітэце, калі была тая самая забастоўка, выходзілі, ну, першы дзень амаль усе. Там літаральна на заняткі прыходзіў 1 чалавек, 2 чалавекі. А потым, вядома, ўжо на спад пайшло. Ну, сімвалічна папратэставалі, ніякага страйку фактычна не адбылося. Так. Бо на пачатку гэта гучала як проста школьніцкія крыкі: я марал, паглядзіся на мяне. Мой бацька плакаў, калі памерла наша карова. Окей, походу у вас уже наступила стадия прыняцця. Вы готовы абняць адзін аднаго і прымірыцца канчаткова. Нават вершамі пачаў размаўляць. Бачыце? Бачыце, што вашыя донаты цудатворныя робяць са мной. Текс. Ну, калі ў нас скіпнулі Шабу, то нам застаецца толькі адно, як бы глядзець вось гэтыя відосікі. Што у нас тут? У нас тут, я так разумею, музыкальная пауза намячаецца. Давайте. Так, відео з каналу Змітерм. Называется «Гузик Гр. Нейродюбель». Так.
Маргінес, я не хочу сказаць, што Шабуцкі 100% база, але і хейта такога моцнага я не разумею. У мяне няма моцнага хейту. По-моему, ты не разумееш, што такое моцны хейт. Мне не падабаецца, калі мне яго замаўляюць, прычым не самыя лепшыя відосы, якія ён прадукаваў. Мой хейт абсалютна апраўданы. Вось. А наконт таго, што ён не 100% база, ён увогуле ніякая не база. Калі паслухаць ягоныя выказванні наконт усялякіх канфліктаў унутры апазіцыі, там, блядь, звычайная ружовая хуйня. І тое, што ён выступае за нейкі збройны супраціў, ну, ахуительно. Блядь, ты ж самыя яйкі, толькі від збоку. Так, дарэчы, пра страйкі цікава. У нас, калі ў БДУІры былі страйкі, з усяго уніку, можа, 70 чалавек сабралася. Не, у нас на біяфаку шмат людзей было. Не буду казаць, хто канкрэтна. Так, абдымаю, але калі я пайшоў закапваць кацяня, блядь, ясна. Ідзі нахуй. Так, а ты був в Мінську на протести. Я быў у Менску на біялагічным факультэце. Вось. І мы страйкавалі біялагічным факультэтам, але доўга гэта не цягнулася. Ну і ў прынцыпе страйк студэнцкі гэта крынж. Страйкаваць павінны прадпрыемствы, дзяржаўныя усялякія структуры, а яны трымаліся моцна разам. Толькі усялякія уебаны выходзілі ў знак пратэсту, замест таго, каб уплываць на палітыку ўнутры гэтых структураў, блядь. Просто выходзілі, блядь, абвяшчалі, што яны пераходзяць да народу і ўсё, і нахуй ніякай улады пасля гэтага не мелі. Вось так выглядала забастоўка ў Беларусі ў 2020 годзе. Да крынжаце на карацей. Ну, я не ганаруся ніводным з сваіх рашэнняў у той час. Насамрэч. Нашмат больш разумным падыходам было проста не ўдзельнічаць ва ўсіх гэтых пратэстах, уездах, страйках. Просто, ну, зрабіць выгляд, рэальна ўключыць ігнарамус і зрабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Гэта было б толькі для ўсіх лепей. Так. Давайте, слухаем. Так, у мяне тут трэба падкарэктаваць. Слухаем. Давайте. Інтро ад Максима Шабуцкага. Што ты будзеш рабіць? Ты гуляла ў хакей, ое, толькі дошкай мін няма. Памыліўся сапёр не раз, а два, і застаўся цябе толькі гузік. І застаўся цябе толькі гузік. І застаўся цябе толькі гузік. Толькі гузік. Толькі гузік. Прайшло як пара піва, і ўспаміны на дзіва, дзеля мяне ў акенцы свет. Кожны вечар твой партрэт, цяпер усюль камунальныя паслугі. Я набываю з касцетаў пугі, на радыё быў, аб'явы шпурлялись, мабыць, Смаленску ты схавалась. І застаўся цябе толькі гузік. І застаўся цябе толькі гузік. І застаўся цябе толькі гузік.
толькі гузік, толькі гузік. Сустрэліся мы нібыта на сайце, толькі за грошы, жонкі прабачце, дзе ж ты ў раніцы еўра шхавалі, піва і маузер не зарэгістраваны. Сейка пазбегла, крыку зязюлі, штаны ад Версачы ды з крамбамбулі. І застаўся ад цябе толькі гузік, і застаўся ад цябе толькі гузік, і застаўся ад цябе толькі гузік, толькі гузік, і застаўся толькі гузік, толькі гузік. Так, супер. Дзякуй за відэа. Цудоўная кампазіцыя. Так. І наступнае, што ў нас было таксама замоўлена па першай таго ж донатару. Дарэчы, хацеў сказаць, пакуль слухаў, прыйшло ў галаву наконт беларускага Леніна, блядь, пратэсту 20-го году. Я яшчэ тады, калі мы выходзілі на ўсе гэтыя страйкі, наслухаўся дохуя тэйкаў аб тым, што трэба карацей пушыць такія лозунгі, што вось 1917 карацей можам паўтарыць, каб улада спужалася і прыняла ўмовы пратэстуючых. Вось это да слова аб беларускім Леніне. То бок, ну, ёсць досыць вялікая частка беларускага грамадства, якая не бачыць абсалютна нічога сарамлівага ў тым, каб ставіць сабе ў прыклад рэвалюцыю бальшавікоў. Ну, што ж я з гэтым зраблю-то, блядь? Я не магу атупець, разумееце, прымусова атупець. Ну, хіба што галаву проста аб сцяну разбіць, альбо якую-небудзь, нахуй, лоботамію зладзіць такую, ну, канкрэтна жорсткую, каб мне проста лобныя долі выдалілі, ну, тады я сапраўды магу прыняць, што гэта адэкватная пазіцыя, і што яна мае сэнс, скажем, нават у сэнсе распаўсюду нейкіх апазіцыйных умоўных поглядаў. Не, гэта ўсё проста працяг саўку. Ну, якая тады розніца, які сэнс укладвацца у пратэст, у рух, які у сваёй аснове нічым ад лукашызму не адрозніваецца. Гэта людзі з той жа самай палітычнай культурай, не толькі погляды аб гэтым сведчаць. Гэта людзі з той жа самай палітычнай культурай, што і лукашысты. Проста ў іх няма ўлады. Мы зараз можам бачыць, колькі усялякай шкоды і неадэкватных проста ўчынкаў робяць апазіцыянеры без улады. Уявіце сабе, што яны прабілі з ёй. Апазіцыянеры я маю на ўвазе не апазіцыянераў тыпу Пазняка, там людзей, якія змагаюцца з руснёй ва ўкраіне. Не, я маю на ўвазе гэтых апазіцыянераў, якія ў 20-м годзе выводзілі людзей на масавыя пратэсты без аніякай стратэгіі перамогі. Вось такая хуйня. І Шабуцкі ад гэтых людзей нічым не адрозніваецца. На ўзроўні каштоўнасцяў, на ўзроўні культуры. Тая самая хуйня. Вось. Вы там нешта яшчэ пісалі наконт пратэстаў.
А тебе менти пиздили або твоїх сябрів, не буду це коментувати, пробач. А той страйк на заводі, де Лукашенку кричали «Уходи», коли був пік проти... Страйк на заводі, там так само ён шмат не протримаўся, але гэта, дарэчы, па-мойму, яшчэ да страйку, то бок гэта быў страйк да страйку, да таго, як Ціханаўская аб'явіла агульнанацыянальны страйк. І гэта быў той самы момант, калі страйк рэальна мог спрацаваць на карысць беларускіх пратэстаў, але момант быў праёбаны, і фактычна аб'яўлены страйк быў толькі недзе восенню, здаецца, то бок, месяц ужо пратэсты хуяраць па ўсёй краіне, і толькі ў восені, там, калі ўжо, здаецца, Ціханаўская сама з'ебалася з Беларусі, яна аб'яўляе нейкую агульнанацыянальную забастоўку. Крынж. А калі быў пік пратэстаў, я думаю, гэта першыя дні пасля выбараў. Асноўныя там і стычак было найбольш, такіх канкрэтных сур'ёзных стычак з сілавікамі. І проста масавасць была вялікшая. Людзі былі гатовыя на большае. Потым пайшло на спад. Потым пачалася гэтая крынжовая павестка аб тым, што трэба выходзіць кожную нядзелю, пахадзіць па месці і потым вярнуцца дадому. І, карацей, на гэтым моманце ўжо ясна ўсё было насамрэч. Там кічыліся, усе хвасталіся тым, што вывелі на вуліцу 200 000 чалавек. Па-мойму, гэта наадварот сведчыць аб тым, што вы поўныя ідыёты. Калі вы здольныя вывесці на вуліцу 200 000 чалавек у самім толькі Менску, гэта Беларусь, нагадваю, гэта не Москва, нахуй, і Менску жыве не 10 мільёнаў чалавек, 10 мільёнаў чалавек жыве ва ўсёй Беларусі. А у Менску жыве там, 1,2 мільёны прыкладна. 200 000 чалавек, нахуй. І вы не ўзялі ўладу ў свае рукі. Вы... Хто там? Вось такія людзі, з майго пункту гледжання. Так. Так, пра кабылу, блядь. Так, маргінез карысць не толькі фізічная, бывае псіхалагічная таксама, а так згодны, так па сутнасці катоў і зрабілі хатнімі жывёламі. Блядь, ты зноў павінен быў Замоскаму, паходу, адказваць. Што, блядь, адбываецца, ты нахуй? Тоді під час протестів, на твою думку, хто міг змістити Лукашенко? Путін. Так. Ты што, дурачок? Протести на зімовых канікулах. Што, блядь, якія зімовыя канікулы? Я памятаю, пиздежа было шмат аб тым, што карацей пратэста яны падстухлі не таму, што людзей расхуярылі і яны больш не хочуць выходзіць пад дубінкі без сэнсу. А таму, што, блядь, надвор'е пагаршаецца, холодно становіцца на вуліцы і, карацей, вясна прыйдзе. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Што нібыта вясна прыйдзе і пратэсты адновяцца з новай сілай, карацей. Я думаю, не трэба распавядаць аб тым, што гэтага не адбылося, блядь, што гэта быў тупы пиздеж. Так. Донат прыйшоў. Так, алоя, заданаціў $2 па другой. Люблю тую песню. Давай. По другой. Так, я спадзяюся, тут нічога занадта жорсткага не будзе. На ўсялякі выпадак я асуджаю. Видос каналу Рок Энциклопедия называется Зигимонт Ваза Дер Дритте Крик. Так. Давайте. Так, колькі там, до речі, было? Колькі там было? $2. Ну так. По другой. Глядим, слухаем.
за него ўжо, што там злева за ружо, дазваляецца спарон, падмяняецца закон. Стой, вакол зашмат людзяў і небяспечных зацікоў, і не кладзіся болей спаць, можаш раніцца і не ўстаць.
нечаканае завяршэнне. Дзякуй за гэтую цудоўную кампазіцыю. Некаторыя яе моманты выглядалі дзіўнавата, але цалкам няблага. Так. Плотны зігамонт, зігамёт база, асуджаю. А в іншых містах як проходили протести? Да, у розных формах насамрэч. Там усходнія рэгіёны былі менш актыўныя, але таксама хапала. Не буду распавядаць канкрэтна пра свой рэгіён, але у малых мясцовасцях, там у Пінску, здаецца, увогуле пізды далі амапаўцу. Таму па-рознаму, не, насамрэч это быў сапраўды агульнанацыянальны пратэст. Просто яго злілі нахуй. Вось такая праблемка. Так. Бля, мне адначасова смешна, але і прыкольна. Упершыню гэты гурт чую. Таксама упершыню я яго чую. Текс. Бой Next Door на вакале. Вось он сапраўдны трус Крым. Сапраўды. АСМР. Не тое, што ваш Лёўкін. Так. Добра, можа, ўстаўкі крыху недарэчныя, згодна. Не, ты што? Ну, што ты нагаворваеш? Цудоўная песня. Асабліва момант, дзе бабіна пачынае гралапаніць. Гэта ж мастерпіс. Асуджаем гвалт у дачыненні да жанчын. Падтрымліваю. Так, можна больш крыку ў мамы басіста на вакале? Пытанне да басіста на вакале. Пытанне просто да басіста. Маргінез, з заканчэннем вучобы скончацца і стрымы. З чаго ты гэта ўзяў? Якім чынам моя вучоба звязаная з моей стрымерскай дзейнасцю? Што перашкаджае мне пасля сканчэння вучобы? Зноў ж такі, хаця трэба падкрэсліць, што маецца на ўвазе, не ведаю, сканчэнне бакалаўрыяту, ці сканчэнне магістратуры, ці дактарантуры. Вучыцца-то можна вельмі шмат часу яшчэ. Я вас паспею заебаць, паверце. Так, Маргінез будзе праходзіць практыку на супавой кухні. Да, ўжо, блядь. Ужо прайшоў. Усе практыкі Шабускага. Так. Вяртаемся ў першую чаргу. І у нас тут відос з каналу Нейрадзюбель. Называецца «Підарасы». Асуджаю гомафобію на ўсялякі выпадак. Слухаем. Існують комісари у лесе, і вовки проміж ими живуть. Непрозрыстая сломанная песня про меня так само смеют. У подъездах, у парках, руинах выпивают портвейн-дышая, громадяне моей краины. Пидорасы, роты по вынику, пидорасы пьют горбату, и палец, и палец хату. Пидорасы пьют горбату, мают рацию FM. А под днем, под блохитным, пидорасы пьют горбату, запивают нечем танным, мают расы рады FM. У подъездах, у парках, руинах выпивают портвейн-дышая, громадяне моей краины. Пидорасы, роты по вынику, пидорасы пьют горбату, и палец хату. Пидорасы пьют горбату, и мают рацию FM.
ранее усіх на праці? Підараси, підараси. Хто живей за всіх остатніх? Підараси, підараси. Хто не має відпочинку? Підараси, підараси. І не ходить у декрет. Підараси п'ють гарбату. І паліться, і палять хату. Підараси п'ють гарбату. І мають рацію FM. Підараси п'ють гарбату. І паліться, і палять хату. Підараси п'ють гарбату. І мають рацію FM. Цудоўна, дзякуй за гэтую выбітную кампазіцыю. Текс. Паглядзелі і гэта. Текс. А што цяпер на Ютубе будзеш стрыміць? Я стрымлю і на Ютубе, і на Твічы. А я просто супраць палітыкі рэстрыму. Я не рэстрымлю, у прынцыпе, свае стрымы на некалькі пляцовак, таму што па маім глыбокім перакананні гэта толькі псуе статыстыку. Плюс гэта гемарой, то бок трэба, каб на экран выводзіўся чат адначасова з 2 пляцовак альбо з 3, як гэта, напрыклад, робіць беларусіяна. І у мяне падыход іншы, я лічу, што трэба проста ўсіх людзей збіраць на адной канкрэтнай пляцоўцы. Ось. Ну, падчас адной трансляцыі. То бок адна трансляцыя, адна пляцоўка. Хаця розныя фарматы можна ладзіць на розных пляцоўках, уласна кажучы. То бок, умоўна, відос, песня, якую мы толькі што праслухалі, мы не маглі праслухаць на стриме на Твиче. Таму такі відос я магу глядзець на Ютубе. Для Твичу я пакідаю рубрыкі карацей. Я думаю, там будзе рубрыка інтэрв'ю, яна там застанецца. Там застанецца Мозгінез. Там застанецца... Я вось не вырашыў яшчэ наконт гульнявога контенту. Магчыма, ён будзе на Ютубе таксама, але паглядзім. На Ютубе таксама будзе рубрыка пра фільмы. А відосы такія сола з праглядам відэа, з піздзяжом, з чатам я пакідаю на абедзве пляцоўкі. Просто у кожнай ёсць свае нейкія перавагі. Я просто вырашыў актывізаваць і YouTube у тым ліку. Просто таму, што я магу стрыміць 2 разы на тыдзень. І 1 раз я стрымлю на Ютубе, а як бы другі раз на Твічы. Чаму б не? Так, коли були протести, то ти на першому курсі був? Ні, я був тоді на другім, здається. Це був другий курс. По-моєму. Так, початок другого. Я застав. Так, Шабуцькому треба йогою зацікавитися. Йогою пишеться праз йо. А ці ще нейкий New Age шизої. Пожадана з уживаннем галюциногенов. Да, по-моему, яму і так неблага. Ён ужо рэволюцыянер. А так можа зрабіцца імператарам сусвету і будзе неяк няёмка. Во, гэта будзе контент. Опа. Так. Донет. Аковы гатовы. Заданаціў $1 з пакрыццём камісіі. І піша, калі ўжо пачалі слухаць беларускі панк, дадам по другой. Так, да, можна было і па першай, у нас першая чарга пустая. У нас, у прынцыпе, усе чэргі пустыя зараз. Мы ўсё праглядзелі, што было замоўлена. Ось, але відосик зараз паставім. Адразу. Так, тільки дочитаю, що ви тут писали. Як думаєш, якби скинули Лукашенко, то Рашка могла б ввести війська з Росгвардією? Залежить від того, хто б скинув, тому що, по моїм меркаванні, калі б Бабарыка сел на посаду президента, то нават ніякі войскі не прыйшлося паводзіць, і ён просто сам бы ўсё зрабіў. То бок беларусы просто самі б долучыліся да Рашкі. І актыўна ваявалі б супраць Украіны ў 22-м годзе.
Так, у Майнкрафт дадаюць новую зброю дзіду. Што ты думаешь на гэты конт? Я думаю, что гэта адзідзительна. Дзіды воевали. Жиза. Так, давайте видос. Видос с каналу Грубанау. Называется Deviation, осень, вересень, понеделок, ранок. Слухаем. Осень, вересень, понеделок, ранок. Я обудился и сразу не пьяный. Я обудился и сразу не пьяный. Потому что, блядь, осень, понеделок, ранок. Осень, вересень, понеделок, ранок. Я обудился и сразу не пьяный. Я обудился и сразу не пьяный. Потому что, блядь, осень, понеделок, ранок. Початок тижня, брата, чекає. Ранок, подворок, ще раз радки. В рваных кишенях моих наголицах. Осень, понеделок, ранок. Я обудился и твероза не пьяный. Я обудился и твероза не пьяный. Потому что, блядь, осень, понеделок, ранок. Осень, вересень, понеделок, ранок. Я обудился и твероза не пьяный. Я обудился и твероза не пьяный. Потому что, блядь, осень, понеделок, ранок. Черговый день без переменов. Еще один день, крок за кроком. Без переменов, шага не репрессий. На белых кухнях забрали вода. Осень, вересень, понеделок, ранок. Я обудился не твероза не пьяный. Я обудился не твероза не пьяный. Потому что, блядь, осень, понеделок, ранок. Осень, вересень, понеделок, ранок. Я обудился не твероза не пьяный. Я обудился не твероза не пьяный. Потому что, блядь. Бля, ён так гралапаніў, што у мяне як бы ўзнікла адчуванне, што ён нечым не задаволены, як бы, разумееце. Ну так крычаў. Не. Значит, паслухалі мы гэтую цудоўную кампазіцыю. Дзякуй. Ты ж ведаеш, што Deviation заснавалі браты Пачобуты. Слухай, калі б ты ведаў, наколькі мне похуй, і ты б заплакаў і скончыў жыццё самазабойствам, самагубствам, а я гэтага б не хацеў, таму без каментароў. Маргінезка рэакцыі, хвіліна 35 Не. Трэба запісаць якую-небудзь хуйню, я думаў запісаць, ведаеце, для патронаў штосьці такое, тыпу, вставляць под канец відосаў, хайлайтаў не толькі спіс з падзякай, а менавіта у голас іх зачытваць. Як вам ідэя? Ну, акрамя таго, можна на пачатак відосу тыпу нешта там. І, гой, кідайце грошы.
ну, нейкую свою адаптацию фразы «деньги мне плати, блядь». Я думаю, гэта б мела сэнс. А чэргі пустыя, дарэчы. Таму заклікаю вас замаўляць відэа. У нас ёсць яшчэ хвілінак 20. А дзядка глядзелі ўжо? Ну, штосьці глядзелі. Ён же, по-моему, новага контенту ніякага не выпускае. А са старога мне замовілі, адзін быў цікавы відос, у прынцыпе, пра бабарыку, і адзін нейкі пра турму. Пра турму мне не цікава, адразу кажу, што мне там проста няма чаго каментаваць. Іншыя якія-небудзь больш палітычныя, ідэалагічныя відосы можаце замаўляць. Разбярэм, паабсіраем анархістаў. Так. Інтэрв'ю дзядка, не інтэрв'ю не глядзелі ўвогуле. І я не глядзеў сам таксама. Зрабі шаі, каб іх Пазняк зачытаў. Ну, была насамрэч у нас ідэя зрабіць відос, дзе Пазняк напрыканцы сваёй тырады пра Маргінэс і агентуру, якую я на алерты паставіў, пад канец бы казаў «блядь». Вось, але там, у нашага хлопчыка нешта не атрымалася. Карацей, праект затух. Усе прэтэнзіі да яго. Інтэрв'ю з Мелказёравым маю на ўвазе. Не, інтэрв'ю мы не глядзелі. Можаш яго замовіць, але сёння мы яго не паглядзім дакладна. То бок мы можам пачаць максімум, але дабіць зможам толькі ў наступную суботу, хутчэй за ўсё. Ну, альбо ў сераду, але там паглядзім, мы будзем абмяркоўваць фільмы, паглядзім, наколькі доўга будзем сядзець, ці будзе магчымасць падрубіць відосы, не ведаю. Але ў наступную суботу дакладна павінна атрымацца. Зараз пагляджу свой раскладзік. О, дарэчы. Мабыць, не ў суботу гэта будзе, а потым у панядзелак будзем святкаваць ДР каналу, шановнае гаспадарства. Гэта будзе 20-го. Вось, карацей, на 20-го дакладна можна гэта замаўляць. То бок, можна і зараз замаўляць, але сёння мы толькі пачнем. Размінай сваю капілачку для майго тоўстага літога талера. Ну, я спадзяюся, там будзе дзядок, а не шабок. Давайте, я чакаю, я ўжо размяў, блядь, сёння ўсе свае адтуліны і дзірышкі. Можаце пхаць мне столькі грошай, колькі захочаце. Так, шкада, што канал не дажыве да свайго ДН. Так, Team 4025 прыйдзе мяне захуярыць просто ў вакно нахуй стрэліць. І ўсё, я памру ў сваім уласным ложку. Это 19, 10, 20, 25, карацей. Чакаем. Масавая адпіска заўтра 11. Не, ну гэта акурат не перашкодзіць адсвяткаваць ДР каналу. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта Маргінэс, якія зашлі ў тупік. Блядь. Ако вы гатовы заданаціў $3 з пакрыццём камісіі і піша, ну тады пакуль што на паўгадзіны закіну па першай. Дабэй. Давай, мабыць, мы сёння і даглядзім тады гэта. Окей. Я думаў, ты нешта іншае замовіш, а ты адразу інтэрв'ю закінуў. Окей, тады няма праблемы. Зараз хвіліну 15 паглядзім гэта, а потым будзем дабіваць у наступны раз. Значыцца, відос з каналу «Жыццё Маліна». Называецца «Дзядок». Білі 6 гадзін, 10 год у турме, 5 месяцаў у падполлі, учынак Статкевіча і чаму ўсё будзе ок. Ну давайте, спадзяюся, тут будзе што адкаментаваць, таму што па турме, там, па здзекваннях над людзьмі
каментаваць амаль няма чаго, просто акрамя таго, каб сказаць, што менты підарасы, палітычныя нейкія моманты, чаму б і не абмеркаваць. Хаця неяк я так гляджу па тайм-кодах, походу тут усё будзе пра турму ёбаную, блядь. Ладно, погнали. Погнали. Зараз выведу. Глядзім. Микола, яким був план? Можна шпіонське кіно знімати. Дідок виглядає так, ніби ти і не сидів. Западная шлюха. Тебе б'ють у гэтым... Секунду яшчэ. Одну секунду. Я ўнясу гэты відос у чаргу. Гэта ж я правильно разумею, што па першай ты замовіў? Окей, запішем у першую, калі будзе жаданне падняць вышэй, пішы. Так, это атрымліваецца 30 хвілінаў. 3 доллара. Все. Протягиваем. Момент. Быстрее, я сказал. Як ты гэта перажыў? Ну як ты падрыхтуешься до смерти? Ты себе лічыш мазахістам? Гэта фактор выжывання. Микола Дідок, ремень. Ну все, прывітанне, мама. Гэта канал «Жыццё Маліна», меня па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы нечакана для сябе, але так. Я думаю, ў гэты раз тебе будуць зваць неяк па-іншаму. Тупо, блядь, болото стабільнасці, нахуй. Можна было б уже і памяняць сваё імя за ўвесь гэты час. Так. Склаўся лёс, апынуліся ў Вільні. Наш сённяшні госцік – гэта Мікола Дзядок, анархіст, блогер, журналіст, падпольшчык, філосаф і шмат яшчэ хто. Чалавек, якога катаваў губазік, чалавек, якога білі ў турме, і чалавек, які ўсё гэта перажыў, захаваў моц, надзею і веру. Шабуцкі мент, значыць підарас. Ну, залежыць ад таго, што ты ўкладаеш у слова підарас, які сэнс. Так, я глядзеў гэта інтэрв'ю. Тут літаральна ўсё будзе пра турму, мелказёраў поўны дэбіш і разумова адсталы, каб пазваць дзядка і задаваць пытанні толькі пра турму. Ну, ад Мікіты Мелказёрава чакаць нечага больш сэнсоўнага дачынення да абмеркавання палітыкі не прыходзіцца. Я ўпэўнены, што ў Мелказёрава проста мозгу не хапае, каб цікавыя пытанні задаваць. Магчыма, мозгу не хапае ў ягонай аўдыторыі. Усё ж такі гэта канал папулярны. А наколькі я разумею, людзям цікава пра турму слухаць, там, 96 тысяч праглядаў. Ну, гэта не тое, каб шмат, але і немало, насамрэч. Ну, для Мелказёрава я маю на ўвазе. Соевыя міленіялы з эміграцыі патрабуюць шок-кантэнт. Так, гэта я. У Беларусь. Слава Украіне! Жыве Беларусь, пачынаем глядзець, будзе вельмі і вельмі цікава. Я хацеў цябе распытаць пра менавіта саму працэдуру вызвалення. Скажы мне, ласка, СІЗА КДБ, па-першае, гэта твой дэбют там, да? Ты раней там не быў. У тебя было 6? 6. З амерыканкай 6. Па-першае, вось гэтай суткі можаш пісаць, што ты памятаеш з іх? Пасля заўтрака, сняданка, мяне выцягнулі, ну, забралі з камеры. У такім становішчы, так, да? Не, у Калядзішах. У Калядзішах мяне забралі. У Калядзішах мяне забралі. Я не зразумеў, што азначаў гэты жэст, шчыра кажучы. З камеры пасля сняданку, павялі на зборны пункт, аддалі рэчы, і я зразумеў, што мяне везуць у іншую установу. Потым мяне завялі ўжо там, дзе прыязджаюць, выязджаюць аўтазакі, там стаялі трое ў цывільным, ужо чалавек у цывільным у турме, гэта ўжо злом шаблону. А ты сапраўды па ботам зразумеў, што... Не, это ўсё было яшчэ на Калядзішах. А потым ўсё, яны ўжо мне апранулі мех, зацягнулі кайданкі. Распальцоўка Мелказёраў блатнай. Не сумняюся, паглядзіце на ягоную фрызуру. Садзілі ў машыну, павезлі ў СІЗА КДБ. І ўжо СІЗА КДБ воджы, ўжо КДБшнікі мяне адразу заламалі з матам, што забыл уже, как хадзіць надо. І так, ну я бачу 3 пары абутку, адні з іх відавочна так, мне на атмасферным узроўні гэта адчуў. І ну ўсё, мяне закінулі, прашманалі, ну далей стандартныя працэдуры, закінулі ў бокс, прашманалі,
Бокс быў вельмі спецыфічны. Значыцца, там не прыступкі ў яго вядуць, а такі... Што знаходзіцца ў чорным боксе? Выбачаюся. Схіл, і па схілу расстелены дыван чырвоны. А сам бокс цалкам абабіты мяккім, вось такой таўшчыні. А на дзвярах бокса вісіць чырвоны вялікі квадрат. Я такіх памяшканняў ніколі не бачу, і калі мяне туды закінулі, я ачмурэў просто, я... Сюррэалізм нейкі. Мякка кажучы, быў здзіўлены. Вось. І калі я папрасіўся прыбіральню, гэтаксама той КДБшнік, кантралёр амерыканкі, мяне вывеў вось у такой вось позе. І калі я стаяў у прыбіральні, рабіў свае справы, ён адчыніў акенца і крычаў: «Быстрее, быстрее, быстрее!» Я сказаў. Я не ведаю, як назваць гэтых людзей. І я таксама павёў назад. То бок, это было больш жорстка, чым на калядзічах. Я ведаю, але лішні раз паўтарацца не буду. Нібыта была нейкая установа, развітацца з імі максімальна прэсава, развітаць іх з родзінай. Абсалютна верна. Каб памяталі радзіму ў лепшым святле. І ўсё, і калі мяне вярнулі бокс, і туды мяне ўжо закінулі з метра Дашкевіча, я ўжо зразумеў, што адбываецца. Потым нас паднялі ў камеру на 13 чалавек і пачалі дакідваць усіх астатніх хлопцаў. Якой была там атмасфера? Цудоўнай. Атмасфера, не ведаю, як сказаць, просто у кожнага... Газовая, я б сказаў. У кожнага такі боль. Усе так былі рады адзін аднаго бачыць. І ў той жа час, гэта яшчэ не свабода, але все разумеюць, што нас выкінуць, ніхто не даст нам назад вярнуцца. Такія змешаныя пачуцці, але пры гэтым усіх ізалявалі, усіх далбілі. Там некаторыя па 3 гады ў адзіночках не могуць, просто іх рот не закрываецца ніколі. Гаворыць, бо ён бачыць жывых, нармальных людзей сярод сябе. Неяк так. Такая атмасферка вельмі спецыфічная. Скажи мне, ласка, я правильно разумею, што па сутнасці, вельмі прыкра гэта казаць, але табе вызваленне не свяціла бы, каб не вось тое, што адбылося нядаўна, таму што табе шылі яшчэ нешта. Мяне пайшоў да заканчэння мой тэрмін, і я ўжо пачаў бачыць, што мяне рыхтуюць на 411. Гэта не было абсалютна ніякай нечаканасцю для мяне. Гэта абсалютна было чакана. Але было троху нечакана, што... Чаму ты думаеш, вызваленне вязняў зараз забуксавала? А хуй ведае. Па-мойму, я апошні чалавек, які ў прынцыпе мог бы адказаць на гэтае пытанне, не ебу. Магчыма, тыя ўступкі, якіх Трамп чакаў ад Лукашэнкі, не былі здзейсненыя. Альбо Трамп расчараваўся ў гэтым накірунку урэгулявання канфлікту і вырашыў пайсці іншым шляхом. І адпаведна у Лукашэнкі згубіўся сэнс вызваляць новых палітвязняў. І зноў ж такі, я не тое, каб гатовы прыняць вось так сходу думку аб тым, што вызваленне рэальна забуксавала. Усё ж такі паміж першым вызваленнем і другім вызваленнем з апошніх прайшоў пэўны час. Трэба проста набрацца цярпення. Магчыма, да канца году мы пабачым яшчэ адну пачку палітвязняў вызваленых. Я гэта цалкам дапускаю. Так, паддайце донатаў на падаўжэнне відосу ползу. Давайте. Толькі сёння мы ўжо не паглядзім. Мы пасядзім яшчэ хвіліну 8. І потым я пайду адпачываць. Але я б шабу чэкнуў. Я б яго чыкнуў, але самі ведаеце. Да мяне... Хутчэй насамрэч Шабускі б мяне сам чыкнуў. Гадзінку. А як наконт ідэі паглядзець Шабускага самому? Не прыходзіла ў галаву такое? Тыпу, можна рэальна сядзець і цэлымі гадзінамі, цэлы дзень глядзець відосы Шабухі. Табе нават не патрабуецца за гэта плаціць нейкаму дзіўнаватаму хлопцу у кашуле з нікнеймам Маргінез. А хоць бы сям'я Трумпа выкупіла Беларусь калій, як зараз кажуць, да я не супраць. Гэта было б проста ахуенна.
Ну так, ну санкцыі адразу ўсе былі б знятыя. Прынамсі так. Жувалі яшчэ кучу артыкулаў, паднялі мой YouTube, паднялі, аж на мне следчы паказваў мои допісы ў лайф-журнале за 2006 год. Я спадзяюся, там допісы былі не такія, як у іншага вядомага анкапа, расійскага толькі. Просто нейкія беспантовыя, я кажу, ну к чему это, аб чым гэта? Ну и, карацей, я уже докладно ведал про 411, 285 и 130. Скажи мне, як человек з юридичної адукації, колькі гэта гадоў плюс могло быць? Максимум от 7 до 12. Самый тяжкий артикул ішов от 7 до 12, это меня долепили до справы РД. Нібыта я там ўсё арганізоўваў і так далей. Ну так, з 7 до 12. Там былі допісы як у Стрыжака. У сэнсе іншага дзядок не анкап, калі што. Окей, прабачце. У іншага анархіста, скажем так. Жах. Я хочу вернуцца таксама да атмасферы. Бо дзядок сапраўды, ну, прынамсі, наколькі я ведаю, анархакамуніст, калі ён не змяніў сваіх поглядаў у турме. Не ведаю, ці пра гэта будзе ў інтэрв'ю. Складваецца адчуванне, што мелказёраў не мог задаць гэтае пытанне. Ты гавно, Мікола Статкевіч, трывога, страх, шклоўская калонія, здзекі ў турмах. Ну, мабыць, тут будзе вось навошта дзядок змагаецца за Беларусь. Карацей, тут ніхуя пра анархізм у тайм-кодах, але, магчыма, прынамсі, ускосна гэтае пытанне будзе агучанае. Вот гэты, не ведаю, філасофскі аўтобус, у які вас загрузілі, як там да вас ставіліся? Смешна троху садзімся, побач з намі рассадзілі гэтых альфаўцаў у масках. Вот, ты не ведаю, бачыў, не бачыў гэты відос з ЖС Преміум, вот везде вотермарка паўсюль. Так, бачу. Выглядае, как бы, як гэта было... Выглядае, што все клас, все нормально, едем, да, все добра. Ну, нам нет, адразу слухай, ну, зусім, конечно, не клас, слухай, люди в робе, все, ну, ты разумееш, што адбываецца, але як было з твайго пункту гледжання? Ну, вось, ад пачатку пачну, калі нас выводзілі з валадаркі, спецназаўцу, якому мяне перадалі, які мяне яшчэ больш закруціў, ён ведзе мяне да аўтобуса і кажа, і сказаў мне, што я говно. Не ведаю, чаму ён так вырашыў, ну, гэта ягонае меркаванне. Закінуў пры гэтым у аўтобус, і потым падышоў к старэйшы, сказаў, што вас паведуць. Я так разумею, мне аб гэтым казалі ў чаце, тыпу, што ён нібыта даў права мусору мець сваё меркаванне наконт таго, што дзядок гаўно. Я б гэта не інтэрпрэтаваў неяк крытычна, похуй, тыпу. Павезуць сейчас в условленае место, где с Я думаю, з людзьмі ў турме сапраўды адбываецца нешта такое, што ламае іхні характар, і яны пачынаюць на любы гвалт у дачыненні да сябе глядзець з разуменнем, якога людзі, якія, напрыклад, такога гвалту не дасведчылі, не прымаюць. И проведут встречу, и на этом наше мероприятие будет завершено. По сторонам глядеть, в окно не смотреть, но боковым зрением можно. Ведите себя хорошо, потому что вас мы теперь везем демократично, без наручников и мешков. Ну и все, ну так уже ближэй до мяжы я уже там недзе подглядаў окенца. Але, ну, гэта не толькі палізнявольныя, але і альфаўцам сидзелі в перемешку неяк, як яны вас кантралявалі? Ну так, ну сидзелі, каб мы там не... Потым нас перасядзілі ў іншы аўтобус. Для самай мяжы нас перакінулі ў іншых два аўтобусы, бо наш бус асобна ехаў з амерыканкі. А калі мы прыехалі пад мяжу, там нас чакаў яшчэ два бусы, нас перакінулі. Два бусы таксама прикольны момант. Ну, як ведаеце, там Мінск-Вільня ездзяць, але ўсе апазнавальныя знакі заклееныя скотчам. Так вельмі стрёмна выглядае. Все, і там былі яшчэ хлапцы з Новополацка. Все, ну там уже быў рэальна лайт. Там адзін спецназавец на весь аўтобус, а не так, як по папярэднім па 5-6 яны побач з намі сядзяць. Адзін з 15, ну і все, ён уже там не перашкаджаў нам не размаўляць, ні ў акенцах глядзець, уже там пофіг было. Ну, уже ось гэты маленькі кавалачак да мяжы, мы ехалі абсалютна спакойна, ніхто нас не шапаў. Ты выказваўся на гэты конт, але распавядзі мне, калі ласка, як гэта адбывалася в лайве з Міколам Статкевічам.
ты со свайго кропкі гледжання ты 10 дзеў. Крыху. Хайлайт ёсць на канале майго меркавання пра Астаткевіча. Я не буду паўтараць свае меркаванні з таго відосу. Не хачу занадта шмат часу гэтаму прысвячаць. Вось, мабыць, пару словаў выкажу яшчэ. Ззаду, ля вакна, я бачу, што ён там наперадзе пачаў кіпішаваць, нешта ругацца з кіроўцам. А вы да гэтага, мелі магчымасць з ім там паразмаўляць? Калі каротка, я адмоўна стаўлюся і да Астаткевіча, і да ягонага ўчынку. Так, ён нешта такое казаў, што я не паеду, я не згодзен, але яшчэ, кажучы, не прыдаў гэтаму вялікай увагі. Думаю, можа так эмацыяніруе. Аказалася, гэта было ягонае свядомае рашэнне. І вось ён там пачаў некалькі разоў падчас, яшчэ ўжо калі мы пад'язджалі за мяжу, ён гучна заявіў, што я супраць, я пратэстую. Все, пачаў дзверы ці то выбіваць, ці то на сябе выцягваць. Все, і выйшаў і пайшоў кудысь. Разам з ім Максім Вінярскі. Вінярскі потым вярнуўся. Вось так адбывалася. Наколькі ты ачмурэў ад таго, што гэта адбылося? Ці у цябе агалом такі шакаваны быў, што не да таго? Ад вызвалення? Ад Міколы Астаткевіча. А не, в прынцыпу, я не скажу, што я так ужо моцна ачмурэў. Я падумаю, ён ведае, што робіць. Значыцца, ён нейкі план у него ёсць, это явно не рашэнне прынятае на эмоцыях. Ты, на жаль. Конечно, там реально стратегія, просто не ебаться. Добра, давайте мы на сёння скончым. Я падстаміўся, мне трэба ісці адпачываць, трэба спаценькі і ўсё такое. Даглядзім відос у наступны раз. Прыходзьце на серадовы стрым, ён будзе на Ютубе таксама. Будзем з беларусіянай і, магчыма, з жоўтым кутом абмяркоўваць фільмы, а менавіта «Дзіцяці розмары», «Барбар» і «Weapons» 25-го году. Вось. То бок вы можете таксама гэтыя фільмы паглядзець перад стрымом, каб просто мець разуменне, аб чым вядзецца гаворка. А на сёння будзем скончваць. Зараз пастаўлю якую-небудзь музыкальную кампазіцыю на завяршэнне. Так, можна назву фільма ў чат? Я напишу ў тэлегу яшчэ. Будзе анонс. Будзе анонс, мабыць, заўтра. Типу, там нескладанные назвы. Rosemary's Baby, по-моему. Barbarian, Barbar і Weapons. Weapons з'явіўся, выйшаў у гэтым годзе. Вось. Текст. Давайте подумаем, что вам поставить. Что вам поставить на завершение этого стрима. Хе-хе-хе. Дякую, до речі, усім тим, хто донатив, всім тим, хто писав повідомлення у чат. Я вам усім вельмі удзячны. Гэта вельмі матывуе для працягу стрімерскай дзейнасці. Что б вам такое? Что б вам такое? Блять, я хотел, я мог, конечно, поставить то, что я ставил у паузы, але, блять, там же что хуя. А тайм-кодов нихуя. Текс. Чакаю алерт з Шабуцкім. Мабыць, зраблю. Трэба падумаць. Прапануйце якія-небудзь выразкі, фразачкі.
Я так просто одразу сходу не узгадаю, што ён такога угарнага сказаў за сваю кар'еру відэаблогерскую. Да, мабыць, іншы плейліст мне я могу знайсці, блядь, эту зараз. Блядь, просто пиздец, что это за хуйня? Просто ебануться. Я вам зараз покажу, что это за хуйня. Ой, блядь. Вар'яцтва ніколі не змяняецца, карацей. Так. Так, я больш-менш ведаю, што я зараз пастаўлю. І будзем з вами развітвацца. Тыкс. Так, не гэта. О, давайте. Усім добраноч, салодкіх сноў. Дзякуй, што былі сёння з намі. І да новых сустрэчаў, мае дарагія маргінезікі. Пакуль. Made out of